Беларускі пэн-цэнтр, Еўрарадыё і Радыё Свабода прадстаўляюць кнігі з шорт-ліста прэміі Ежы Гідройца 2018 года. Цяпер не толькі чытаць, але і слухаць. Альгерд Бахарэвіч. Сабакі Еўропы. Частка першая. Мы лёгкія, як папера. Хто б ведаў, як мне надакучыла ваша беларуская мова. І хто б ведаў, з якой асалодай я пішу гэта. Надакучыла, дакука, нуда. Яна мне абрыдла. Брысь, мова, брысь. Ты удосталь нацешылася. Табой не заробіш, не заб'еш, не пабавішся, цябе ўжо не забудзеш. Нібы незнаёмая жанчына ў прывакзальным тумане, выкрадальніца пакінутых на хвілінку дзяцей, некалі ты з'явілася з ніадкуль, узяла мяне за руку і павяла ў тлумны запляваны падземны пераход, поўны бляклых вітрын, азяблых галубоў і прадаўцоў лятарэек. А я ўсё азіраўся туды, дзе засталіся стаяць чамаданы, надзеяныя, начыненыя будучыняй, ужо нічые. Ты разлучыла мяне з роднымі, ты прымусіла мяне прымроіць нейкі народ, празрысты, няўлоўны, няісны. Год за годам мы хадзілі з табой па свеце, начавалі ў дзіўных месцах, нейкіх мухамалочных вёсках, у бібліятэках, закінутых замках, у нейкіх падазроных заездных дамах, дзе давядзецца. Ты купляла мне танныя цацкі і карміла, пакуль я не вырас. Ты вучыла мяне гаварыць ціха, а думаць хутка. Удзень ты прымушала мяне жабраваць і кленчыць, а ўначы абяцала мне царства, і вось урэшце, куды ты мяне прывяла. У гэтую цёмную, нібы задымленую, здымную аднапакаёўку, у доме з мемарыяльнай дошкай у горадзе М у часы ўсеагульнага мораку. І ваша расейская мова мне канчаткова апрыкрала. Хто б ведаў, як яна мяне дастала. Што ёй не скажаш, усё ўжо было. Усё адгукаецца тысячай бязглуздых рэхаў і даўно астылых літар. Гатовыя канструкцыі, чыгуннае ліццё, мова труба, пакладзеная ў поперак нашых жыццяў. Ты заўжды чагосьці хацела. Яшчэ ў жываце ў мамы, калі я яшчэ і чалавекам не быў, а так, злепленым чучалкам, ты ўжо настойліва стукалася, чытала мне маралі, душыла сваімі ватна-марлевымі павязкамі, заражала мяне страхам. Мова, якая заўжды прыходзіць нібы з вопшукам, мова, якая заўжды мае права. Брысь, расейшчына, брысь, бляшаная мова жэсаў і пажескіх карпусоў, мова вялікай і ліпкай літаратуры, голас мільёнаў маленькіх і лютых сваёй дробнай злобаю людзей. Ангельская, яна агоркла не менш. Тое, што вы завяце ангельскай, усяго толькі раздзьмутае, як пухліна, гумовае сэрца, якое натужна пампуе мільярды словаў штодня, нежывое сэрца, над якім павесілі лямпу, халодная люмінесцэнтная свецень, мова фаст-фуд. Ад ангельскай паўсюль плямы, быццам света, это ўсяго толькі куча сурветак на нечым стале. Ангельская мова на транстлушчах і штучных дабаўках. О, яна ўмее падмазаць. Як шмат людзей думаюць, што ведаюць ангельскую і лічаць, што гэтага хопіць для шчасця. Наіўныя дурні. Як шмат мы маглі б сказаць, калі б адмовіліся ад вашага інглішу, калі б сказалі раз і назаўжды сваё «не» гэтай оргіі паразумення. Іспанская? Астматычны кашель забойцы, якога-небудзь чэснага монстра Чэ. Смех мясніка Тарэадора. Нямецкая? Горкая рэдзька, якая некалі ўявіла сябе геніем і звышчалавекам, а цяпер усяляк выпінаецца, каб зноў падавацца нармальнай. Французская? Недалушчанае пісьмо звонку, недалужны філазофскі жаргон у сярэдзіне. Польская? Пыха другасных паэтаў, ад якой словы ажно трашчаць, пырскаюць, лопаюцца, як кілбаскі на патэльні. Што это вы там всё пішаце? Ён уздымае вочы ад тэлефона і незадаволена рыпіць крэслам. Пішу, млява апраўдваюся я,
прыкрываючы далоні і шэрыя аркушы. «Піпішу!» – перадражнівае ён. «Напіпісалі ўжо на 3 ліста, дайце сюда!» Ён рашуча выцягвае паперкі з-пад маіх рук, твар ягоны крывіцца, нібы ён зараз заплача. «Что это? Что это, я вас спрашиваю? Ну, ешь вашу не скажу, ну что это такое? Ну за что мне вот это все, а? Вы глухой? Или больной? Я вам что сказал? Напишите, при каких обстоятельствах вы познакомились с... А вы что пишете? Брысь, какие-то килбаски, рассейщина. Блин, да я тут не понимаю ни слова. Тут не разобрать вообще ни хрена. Давно не писал от руки. Ён за салодай камечыць мае аркушы, і мне робіцца шкада напісанага. Нават больш, чым сябе. Я люблю паперу. Яна мяне супакоівае. Мне душна, страшна і смешна адначасова. Ён робіць з паперы круглы скрутак і кідае некуды за маю спіну. Але я ўсё роўна ўздрыгваю і адхінаюся, быццам ён цэліў мне ў твар. От руки он не писал. Да тут что от руки, что от ноги. Тема не та. Тема, понятно? Мне факты нужны. А это бред какой-то. Я же вам русским языком сказал. Ён абхоплівае галаву руками і заплюшчвае вочы. Государаў муж прымае за мяне муку смяротную. Государаў муж у роспачы. Государаў муж маўчыць. Государаў муж карае мяне цішынёй свайго душнага кабінету. Мінае хвіліна, а мо і 2, і я пачынаю чуць, чым жыве гэты дзіўны будынак, у якім на кожным паверсе па гасударавым мужы. За сцяной нервовы жаночы рогат, недзе далёка наверсе шуміць кран і заходзіцца дрыль. Мабыць, некага там выводзяць на чыстую вадаправодную ваду і свідруюць вачыма. Напэўна, калі б я зараз ціхенька падняўся і выслізнуў у калідор, мой гасудароў муж бы і не заўважыў. Раптам у яго булькоча ў жываце. Я адразу праймаюся да яго сімпатыі, быццам у сваім пузе пад пінжаком ён мае і іншага сябе, маленькага, не гасударавага, а цалкам звычайнага чалавека з усімі сваімі звычкамі, пстрычкамі, прышчыкамі, ручкамі, ножкамі, кучкамі, калючкамі. Можа, у яго нават кошка ёсць, а ў кошкі мячык. У нейкае імгненне мне падаецца, што ўсё гэта і праўда можна было б вырашыць проста і лёгка. Зараз я ціха выйду адсюль і нікому нічога не скажу, а ён адплюшчыць вочы, усміхнецца і выкрасліць мяне з гэтых ягоных пратаколаў. Пойдзе на абед і палезе ў тэлефон, як быццам нічога не было, і забудзе мяне, а я забуду яго, і мы больш ніколі не сустрэнемся. І як толькі я пачынаю верыць у тое, што гэта магчыма, ягонае чэрава сціхае, ён прачынаецца і злосна ўтароплівае ў мяне свае вочы. «Послушайте меня внимательно, Олег Олегович. Повторять больше не буду. Погиб человек. Это не шуточки. Нам известно, что вы имеете к этому делу самое прямое отношение. Поэтому я вам сказал, возьмите бумагу и напишите четко и ясно, когда и при каких обстоятельствах вы познакомились с...» И он корпается у паперах. «Вот, с Козловичем Денисом, Бундесом Станиславом, Кашкан Натальей. Вы понимаете, Олег Олегович? Может, напомнить вам, а? Что именно произошло, а? Напомнить?» Я нічога не адказваю. Імёны мне і праўда нічога не кажуць. Яны чужыя. Я ніколі не называў іх так. «Хорошо, я напомню». Он зловесно навобмацак дастае нейкую тэчку. «Вот Козлович Денис Валерьевич. Вы же с ним знакомы, правда? Здесь на фотографии он трошки не в форме, но узнать можно. Любите смотреть на трупаков, а, Олег Олегович? И книжки читать любите. Любите, я знаю. А здесь у нас и книжка, и фишка, и трупишка». Я адварочваюся. Ён задаволены, ён думае, што я ўжо амаль гатовы. Яшчэ крыху паднаціснуць, і з мяне пацячэ сок. З вачэй, з пальцаў, на паперу, на ягоны твар, кіслы сок віны, з якога ён, вінароб, зробіць слаўны напой. І справядлівасць засядзе за сваю раскошную бяседу, будзе баляваць, бля, бо мы ж усе любім справядлівасць. Краем вока я, канечне, зірнуў на фота.
Не мог не зірнуць. Я ж чалавек інфармацыйнай эпохі, як і ён. Мы ўжо не можам проста адвярнуцца і не вярнуцца. Лішніх карцінак, літар, гукаў больш не існуе. Не існуе чужых справаў і таямніцаў. Нам паўсюль трэба сунуць свой нос, інакш мы не заснем. Мы ўвесь дзень толькі і робім, што чытаем. Таму я крадком зірнуў на здымак, і ён заўважыў, што я зірнуў, заўважыў, не мог не заўважыць. Хітравокі, магутны гасудараў муж сочыць за маёй рэакцыяй. Адкуль яму ведаць, што я эйдэтык, што мне дастаткова кінуць зусім кароткі позірк на нешта, каб гэтае нешта пераскочыла ў маю свядомасць і замацавалася там назаўжды. Лепш, вядома, каб гэтае нешта было літаркамі на паперы ці на экране, а не мёртвым голым хлопцам, якога я зусім нядаўна спакушаў няіснымі скарбамі. Козлік, козлік, што ж ты нарабіў? Давай дамовімся хоць цяпер, што это была гульня. Падымайся, сатры з сябе з гэтага асфальту, з гэтага здымку, з маёй памяці. Давай дамовімся, што мы ніколі не былі знаёмыя. Тады і гэты па той бок стала знікне, растане ў паветры строгі муж гасудараў, і мы ўсе пойдзем дамоў. Можна, мы ўжо ўсе пойдзем дамоў. Я, конечно, иностранными языками не увлекаюсь, задуменна кажа ён, хаваючы фото ў тэчку. Но даже я, могу сказать, у него на коже написано что-то не по-русски. Ножиком нацарапано. Ножик там нашли. А вот что там за текст, хрен разберешь. Это не английский, не немецкий, не французский. Мы, ясен перец, покажем знающим людям, но пока что расшифровать не получается. Видите, Олег Олегович, я от вас ничего, я вам как родному, а вы? І яшчэ адзін ліст паперы. Ён кладзецца перада мной акуратна, нібы мне трэба падпісаць нейкую дамову, і ад аднаго майго росчырку залежыць, ці будзе нам з ім выгода, нам і нашаму дзіўнаму прадпрыемству, у якога пакуль што няма канкурэнтаў. Интересно, да? Ён зноў утаропліваецца мне ў вочы. Я это сам переписал от руки. Прямо с кожи этого Козловича. И не жалуюсь. Может, скажете, что это? Поможете нам? Что здесь написано? Вы же умный, языками владеете. Владеете же? Кто кем владеет, это еще вопрос. Что вы там бормочете? Какой допрос? Просто беседуем. Вот, полюбуйтесь. Тое, што я бачу, прымушае мяне скалануцца. Ён нецярпліва перагінаецца праз стол, касавурыцца то на гэты кароткі тэкст, то на мяне. Вядома, я ведаю, што напісана на тым аркушы. Мова бальбута простая. Дастаткова мець трохі фантазіі, быць хаця б на каліўцы паэтам. І, зразумела, засвоіць каранёвую сістэму, але гэта лёгка. Каранёвая база гучыць, як на прыёме ў дантыста. 32 зубы, 130 словаў. А вось у неандертальцаў зубоў было 44. Як чыжоў у Харамса, кажу я. Что вы сказали? Да так, ничего. Лічбы, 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 лічбы супраць словаў. Я ўсё прадумаў. Каранёвая сістэма супраць карнай. Як жа мне хочацца пісаць, усё патлумачыць, за ўсё апраўдацца. Расказаць камусьці так, каб з самага пачатку, бо інакш ніхто не зразумее. А гэты боўдзіла забраў паперу. Я ўжо не адварочваюся. Тупа гляджу на падсунуты мне тэкст. На паперы словы выглядаюць салідна. Быццам гэта не я іх прыдумаў. Быццам я тут ні пры чым. Смешна будзе, калі яны дабяруцца да праўды. Перапісана, канешне, няўмела, з памылкамі, а можа і арыгінал быў такі. Козлік любіў прапускаць літары. Усе маладыя, хворыя на дысграфію, а ўсё яно, сецева, тое сецева, якое адмяніла законы пісьма, скасавала правапіс разам з этыкай. У што ж ты гуляў са мной, козлік? Да какие там языки, я спрабую ўзяць сябе ў руки. Вы меня с кем-то путаете, я не полиглот. Ён не верыць. Да ну, а мне говорили. Я зусім забыў, што апрача козліка ёсць іншыя. Каштанка, буня. Няўжо і яны сядзелі вось так у душным кабінеце і адварочваліся і ўдавалі, што не маюць ніякага дачынення да таго, што адбылося. Ну, может. Нет, не знаю. На что-то похоже, но на что? Нет, не могу сказать. Может, это баскский.
но я им не владею. Только слышал, что это очень трудный язык. Не знаю. Да я вообще в школе немецкий учил. Апошнія словы гучаць амаль гістэрычна. І ўсё ж я адчуваю гонар, таму што ўсё ўсур'ёз. Нарэшце мяне і мой твор успрымаюць усур'ёз. Няхай гэта ўсяго толькі маленькі чалавек у душным кабінеце. І тады ён раптам пачынае ў голас чытаць тое, што напісана на аркушы, гэтым сваім драўляным голасам, ставячы націскі так, быццам хоча мяне прынізіць. Ён чытае так, быццам груба зрывае адзенне з нейкай безабароннай істоты, і яе цела пакрысе праступае скрозь змрок ягонага ідыятызму, цяжка пазнавальнае, але яшчэ жывое цела. А ён мучыць, рве сваім паганым языком слова за словам, цягне і паглядае на мяне зларадна. А Судараў муж паглядае на мяне, быццам чытае цяпер са злых зморшчын на маім лбе, а не з аркуша шэрай паперы. Скалечаныя ім словы грымяць у мяне ў вушах. Цыдулка, якую пакінуў Козлік, зусім кароткая, але гэтае бяздарнае чытанне хутка даводзіць мяне да шаленства. Гэта трэба чытаць зусім не так. Трэба нараспеў, мякка, гэта ж музыка. Не абавязкова ведаць значэнні словаў, каб іх правільна вымавіць. У вас жа няма слыху, хочацца мне крыкнуць яму ў твар. Але я стрымліваюся. Прымружыўшыся, Судараў муж доўга глядзіць на мяне, а потым складвае ўсё ў тэчку. Не хотите вы помогать, Олег Олегович? А придется. Есть свидетели, которые, согласно их показаниям, неоднократно, которые видели вас с Козловичем, Кашкан и этим, как его, Бундесом Станиславом. Что-то же вас связывало? Да еще как связывало. Ничего особенного, просто знакомые. Знакомые. Да уж, слишком знакомые. Вас часто видели вместе, в самых разных местах. А еще эти трое неоднократно приходили к вам домой, то есть в незаконно снимаемое вами помещение. Чем вы там занимались? Ничем, языки учили. А говорите, не полиглот, только немецкий. Что ж вы все врете, а? Я ж вас насквозь вижу. Что за языки? Разные. Какие? Это не важно. То есть садились и учили, и больше ничего? Ничем больше не занимались? Может, вы языками не в том смысле занимались, а? Язык — слово неоднозначное. Нет, мы говорили, и все. На каком языке? Которого не существует. Но вы на нем говорили? Да. Значит, он существует? Нет, то есть, конечно, да, но только никто о нем не знает. Он существует, да или нет? Нет. Ясно. Замечательно. Действительно, чего-то я к вам прицепился. Все ж нормально. Это я просто какой-то подозрительный. А вы невинная овечка, жертва полицейского государства. 40-летний неженатый мужчина приглашает к себе домой 2 молодых людей и 1 несовершеннолетнюю. Говорит с ними на языке, которого, не существует. А потом один из парней ножиком режет себе на коже какие-то слова и голый выбрасывается из окна. Прекрасно. Вопросов нет. Никакого криминала. Обычное дело, тут и думать нечего. Простое, как мычание. Наверное, надо извиниться перед вами и отпустить на все 4 стороны, чтобы вы пошли домой и дальше говорить на несуществующих языках, водить к себе новые партии несовершеннолетних и учить их писать на коже ножиком от руки. Я не учил ножиком. Понимаете, мы говорили, это искусственный язык, я его придумал. Зачем? Я адводжу вочы. Я разгублены, як дзіця. Я баюся такіх хуткасцяў, у мяне тады далоні робяцца, як з паперы. Таму я не знаходжу нічога лепшага, як толькі прамармытаць з масленай усмешкай. В смысле? Я спрашиваю, зачем? Да гэтага пытання я і праўда не быў гатовы. Напэўна, я нават пабляднеў. Нахмурыўшыся, неўразумела выставіўшы наперад бровы, ён глядзеў так, быццам толькі што злавіў мяне на хлусні. Я чакаў, што зараз давядзецца прачытаць яму лекцыю пра эсперанта і іншыя канлангі, расказаць, што я не адзін такі вырадак у свеце, які цікавіцца штучнымі мовамі. І мімаходзь намякнуць, што штучнасць мовы ў дадзеным выпадку тэрмін некарэктны. Трэба гаварыць менавіта пра constructed languages. Штучнасць — это
мёртвы стан, ілюзія. А нас было 4 жывых, без усялякіх ілюзій. Чамусьці я спадзяваўся, што ўцяміць усё гэта будзе пад сілу ягонаму юрыдычнаму, юрліва-бюракратычнаму розумчыку, у мішку ягонаму, мелкай умачкі государавай, мозачку, у якім няма месца ні фантазіі, ні красе. Але нейкія ж кніжкі ён чытаў. Ёсць жа кошка ў ягоным доме, і мячык у кошкі, ён жа не дурны. Прамычанне — это ж не кожны ў гэтым государавым доме так завярнуць зможа. Я не адчуваў да яго ненавісці. Усё ішло, як ішло. Некуды прывяло. І тут гэтае бязлітаснае, недарэчнае, такое крыўднае «зачем?». А і праўда, навошта? Людзі прыдумляюць канлангі, каб ашчаслівіць іншых людзей, каб даць шанец людзям на паразуменне, каб адпомсціць Богу, ці дзеля інтэлектуальнай забавы, каб вырашыць мастацкую задачу, запоўніць пустыя клетачкі, каб усё сышлося і можна было пайсці піць гарбату і падумаць пра вечнае, пра тое, як зарабіць грошай і застацца жывым. Людзі ствараюць мовы, каб ведаць, што ў іх унутры. Але навошта ўсё гэта было мне? «Дайте мне бумагу», — попросил я дрыготким голосом. «Пожалуйста, я боюсь говорить, мне надо писать». «Нет», — он похитал головой, — «снова вы мне про колбаски начнете, про чемоданы с будущим. Сделаем так. Есть у нас здесь один кабинет. Он пока что пустой, после ремонта. Я дам вам диктофон и закрою там на 1 или 2. А вы расскажите. Все как есть. Представьте, что пишете. И начинайте говорить, не забывая о том, что ваша задача — ответить на все мои вопросы. А дальше все будет зависеть только от вас. И никаких красивостей. Договорились?» Я киваю. Вось як яно выйшла. Варта было яму загаварыць вось так, дзелавіта і спакойна, і цяпер ён для мяне як родны. Мне нават хочацца руку яму паціснуць ці нават абняць. Усё жыццё я мару гаварыць так, быццам я пішу. Я чуў, што за гэтыя віды дзейнасці адказваюць розныя паловы мозгу. Але праблема ў тым, што ўсё чутнае мне заўжды падаецца хлуснёй. Я ведаю, што немагчымае магчыма, а інакш і жыць няма чаго. Ён правёў мяне ў пусты кабінет, дзе не было нічога, апрача стала і крэсла, і ўключыў сваю машынку. Я назваў сваё імя і не без цяжкасці ўспомніў, які сёння дзень. «И никакой литературщины, только факты, имена и даты», — строго нагадал ён, зачиняючи за собой двери. «Да-да, конечно, я понял», — поспешливо замахал я руками. Мне хотелось, каб ён як мага хутчэй сышоў. У дзвярах павярнуўся ключ. У закратаванае акно зазірнула сонца і расклала на стале сваю дошку для кітайскай гульні. Цяпер я быў адзін, сядзеў і не ведаў, з чаго пачаць. Машынка на стале записывала маё дыханне, стук сэрца, далёкія гукі дрылёў і кранаў, дробат пальцаў. Некалькі хвілін я моўчкі глядзеў на яе. І на нейкі момант мне падалося, што я ўжо ўсё сказаў. Уся гісторыя ўжо там, у гэтай д'ябальскай скрынцы. Нехта з таго боку паторгаў ручку дзвярэй і раздражнёна патупаў назад па калідоры. Падсунуўшыся да стала, я цяжка дыхаў і не мог нічога сказаць. І тут я заўважыў нітку. Яе кончык тырчаў з прачыненай шуфляды пустога стала. Аднаму Богу ведама, як яна туды трапіла, гэтая сіняя нітка, што зачапілася за цвічок у драўлянай шуфлядзе. Асцярожна, імкнучыся не парваць няўлоўны тонкі сіні хвост, я вызваліў яе, выцягнуў і наматаў на ўказальны палец. А потым разматаў і наматаў зноў. Яна была даўжынёй у далонь. Гульня мяне захапіла. Я ўжо не думаў пра словы, я гуляў са сваёй сяброўкай і ніткай, а нехта іншы, каму надакучыла на нас глядзець, пакашляў і пачаў гаварыць. Напаўвуха я прыслухоўваўся да яго маналёгу, часам мне нават хацелася перапыніць яго і паправіць, але нітка была важнейшая. Зрэшты, з самага пачатку гэты нехта выбраў не той тон, не тыя словы, ён бессаромна падхлушваў і выстаўляў сябе значна разумнейшым, чым ёсць. Яго паслухаць дык усё так проста, як у кніжках. Але трэба даць яму выгаварыцца. Толькі няздара пачынае аповед з кавы.
кава. Маўляў, бачыце, якія багемны, бажавольныя, рамантычныя, еўрапейскі, якія кава-пяюн, кава-піяка, без кавы я нікуды, без кавы я калека, ні пачаць, ні скончыць. Кава. Але калі разабрацца, так яно і было. Раздзел 2. Аднойчы я запарыў кавы, сеў за стол і прыдумаў сваю мову. Прыдумаўшы, я адкінуўся на спінку крэсла і няспешна агледзеўся. У попельніцы скурчыліся 5 недапалкаў. Безыменная кветка на падваконні задумалася пра Blut und Boden. У маім ціхім, нецікавым двары было ўжо цёмна, у доме насупраць даўно ўключылі святло і завесілі фіранкі. Як у прымерачных кабінках. Голыя людзі за фіранкамі прымервалі на сябе адно аднаго. Цісне, не цісне, нармальна. Сайдзёт для сельскай местнасці, як казалі мае гарадскія бацькі. Ноутбук ціха вуркатаў у цішыні кватэры, асвятляючы мой твар. Шэры твар чалавека, які прыдумаў сваю мову. На нейкі момант я пабачыў сябе нібы збоку. Быццам я сяджу каля вогнішча, і вакол лес, і я ведаю толькі 3 словы, і мне хапае. У такія імгненні, калі ты сядзіш перад уключаным ноутбукам у цёмнай кватэры і глядзіш у акно, часам можа падацца, што ўсё на свеце прыдуманае табой. Што менавіта ты толькі што настукаў на клавішах гэты дзіўны свет, які жыве сваім жыццём. Небяспечнае адчуванне. І як жа балюча бывае, калі разумееш, што ты тут наогул ні пры чым. І сапраўды навокал не было нічога, да чаго б я прычыніўся. Усё, ад даху над галавой да наймізэрнейшыя мікрасхемкі, ад вулічных ліхтароў да колца запальнічкі, было прыдумана, змайстравана, пабудавана, пафарбавана і названа іншымі. І людзі за фіранкамі не збіраліся станавіцца да мяне ў чаргу. Пра іхныя намеры я наогул нічога не ведаў, як і яны пра мае. Звычайна я меў у сваім распараджэнні толькі час, пустыя клеткі, у якія трэба было сябе ўпісаць. Клетак мала, а цябе шмат. Трэба ісці на хітрыкі. Гэтым разам, аднак, выйшла інакш. З таго моманту, як я сеў за стол з кубкам кавы, мінула 2 гадзіны. Падавалася, што навокал нічога не змянілася, апрача асвятлення. Я застаўся ранейшым, і свет быў такі самы, як за 2 гадзіны перад тым. Такі самы, і ўсё ж зусім іншы. Там за акном хадзілі людзі, і кожны з іх карыстаўся чужой мовай, а я меў сваю. Сам па сабе гэты факт нічога не вырашаў, і ўсё ж напаўняў мяне дзіўнай радасцю, быццам мяне прызналі вінаватым у злачынстве, на якое я ніколі б не наважыўся. Я адчуваў стому, велічную стому Бога, вясёлую стому Творцы. Раптам я адчуў, што галодны. Пайшоў на кухню, паўсюль уключаючы святло, дастаў з лядоўні кавалак каўбасы і пачаў прагна жаваць, запіваючы танным віном проста з пакета. За сцяной запрахаў сабака, зазвінелі ключы, там расклеілі рот тэлевізару, і ён адразу ва ўсім прызнаўся. Я націснуў кнопку электрычнага чайніка, стары чорны савецкі лічыльнік каля дзвярэй затрашчаў, закруціўся, як кружэлка, з якой зараз пальецца ці то вальс, ці то джаз, ці то марш. Нешта, што даўно ўжо не ў модзе. Раптам
Мне зрабілася страшна, што файл з маёй працай мог знікнуць. Я кінуўся назад да стала, праверыў, ён быў на месцы. Прыдуманая мной мова свяціла мне ў твар, як поўня. Я акуратна скапіяваў файл на флешку і схаваў яе ў надзейным месцы. А потым выключыў ноутбук, адчыніў акно, выкінуў недапалкі. Хутка мелася прыйсці Верачка. Але ні яна, ні суседзі, ніхто ва ўсім свеце не мусіў даведацца, што сёння ўвечары я запарыў сабе кавы, сеў за стол і прыдумаў. Я назваў яе Бальбута. Аднаму Богу вядома чаму, а Богам быў я. Лінгваканструяваннем я пачаў захапляцца яшчэ ў дзяцінстве. Памятаю, мы з прыяцелямі выразалі з паперы фігуркі людзей, размалёўвалі іх і гулялі на падлозе ў дзяржавы, ваявалі, мірыліся, гандлявалі, прырасталі землямі, дывановымі сібірамі, горнымі хрыбтамі канапаў і іншымі каланіяльнымі ўладаннямі. Трэба было абзавесціся як мага большай колькасцю народу. З-пад нашых нажніцаў на падлогу сыпаліся салдаты, сяляне, чыноўнікі, святары, маракі, купцы. Больш за ўсё, вядома, мы любілі рабіць салдатаў. Прыдумлялі ім абмундзіраванне і зброю, знакі адрознення, чыны і нават характары для самых гераічных. Гульню прыдумаў я і імгненна падсадзіў на яе астатніх. Мы маглі поўзаць па падлозе гадзінамі, перамяшчаючы нашыя войскі і пасяленцаў, будуючы гарады і ўвесь час ведучы перастрэлкі і бітвы. Тыш, тыш, тыш! Тысячы фігурак былі падуладныя нашым загадам. Нам было гадоў па 12-13, эпоха кампутарных гульняў яшчэ не надышла, але мы атрымлівалі ад нашай забавы такі кайф, якога не адчуеш ад сучасных стралялак, аркадаў і стратэгій. Мы гулялі пасля школы ў мяне дома. Зроблены намі свет трэба было прыбраць да прыходу бацькоў з працы, інакш згортвацца даводзілася ў спешцы пад нагамі ў дарослых, і можна было ў мітусні забыць, якія на сёння ў нашым свеце усталяваныя межы. Часам дарослыя прыходзілі раней і ўсё ж заспявалі нас за гэтай групавой памарокай. Спачатку яны не звярталі ўвагі, што робіцца ў іх пад нагамі, але з часам нашая гульня пачала іх насцярожваць. Пэўне існавалі нейкія невядомыя нам бацькоўскія нарады, бо бацяня аднаго з прыяцеляў, сустрэўшы неяк на вуліцы нашу кампанію, мы акурат ішлі да мяне з поўнымі кішэнямі фігурак, спыніў нас і з нейкай лагоднай лютасцю ў вачах сказаў, гледзячы ў вочы нікаму іншаму, а мне, і ухапіўшы мяне вышэй за локаць. «Слышь, вы ж здоровые хлопцы, что вы хернёй маетесь? Шли бы уже девок тискать. Набухайтесь, возьмите, или там, не знаю, лбы себе поразбивайте. Что вы все по полу ползаете?» «Папа, иди куда шел», — промармытаў мой прыяцель. Мы стаялі і сарамліва лыбіліся, не ведаючы, што сказаць. Ён быў папа, з правам караць ці мілаваць, з пляўкамі замест вачэй, пралетарскімі кулакамі, з пенісам, перагарам, прынцыпамі. А мы былі ніхто, падлеткі з папяровымі цацкамі ў кішэнях школьных пінжачкоў. «А ты, батьку, рот не затыкай! Будешь с ним и дальше ползать, не мужик из тебя получится, а хуй бумажны!» Ён сціснуў маю руку яшчэ мацней. Ён быў выпіўшы. Ён лічыў, што мае бацькі абыходзяцца са мной недастаткова сувора. Але што ён мог зрабіць? Толькі адпусціць мяне, залезці да сына ў кішэню пінжачка і вытрасці з яго цэлы народ салдатаў, вандроўных манахаў, палкаводцаў, купцоў, кавалёў, вытрасці проста на асфальт, на які кагосьці нядаўна званітавала свежай смуроднай вясной, кагосьці вялікага, хто плыў цяпер па небе і ў каго мы ўжо 13-ы год блыталіся пад нагамі.
Ён патаптаў фігуркі, умясіў іх у лужыну, гэты ўсемагутны айцец, сапраўдны бог, непапяровы. На асфальце цяпер была брудная каша з фантазіяў ягонага сына, і ён меў поўнае права прымусіць свайго атожылка стаць зараз на калені і злізаць яе. Я глядзеў на гэтага бацьку, як загіпнатызаваны. Такая ўлада мяне захапляла. Ён заўважыў мой позірк, плюнуў і пайшоў прэч. Цвярозам ён мяне баяўся і называў за вочы так: «Этот больной». З павагай і пагардай адначасова. Бывае і так. Мы жылі ў нядаўна пабудаваным мікрараёне на самым краі гораду, тут усе ведалі ўсіх, тут цяжка было мець таямніцы. Ён баяўся, што я заражу ягонага сына сваёй балезню, сваёй папярова-хуёвасцю, сваёй папярова-паўзучасцю, сваёй ненармальнай любоўю да кніжак. Як я ўжо сказаў, ідэя гульні належала мне. Прыяцелі зайздросцілі і ўвесь час намагаліся неяк паўплываць на правілы, а мне гэта не падабалася. Таму часам мы падымаліся з падлогі, і супрацьстаянне працягвалася ў паветры, і ўжо не папяровыя людзі, а суворыя багі станавіліся адзін супраць аднаго, сціскаючы кулакі. І менавіта мне належала іншая ідэя. Пачаць рабіць для гульні не толькі папяровых салдатаў, манахаў і рабочы люд, але і жанчын. Што і казаць, над жаночымі фігуркамі мы сядзелі значна даўжэй, бо паспрабуй ты выражы ўсе гэтыя таямнічыя выгіны і кашэчыя абрысы, усе гэтыя карункі загадкавых целаў, прыдуманыя некім для нашага пакарання. Целаў, ад адной думкі, пра якія пацелі далоні, балелі смочкі і ныла паміж ног. Варта руцэ дрыгнуць, і замест жанчыны маеш апухлую бясформенную старую ведзьму. А старыя не лічацца. У нашых гульнях наогул не было ні старых, ні дзяцей, толькі здаровыя, белыя, папяровыя мужыкі, якія думалі пра забойства сабе падобных. Якая ж гэта хвароба быць хлопчыкам? Маё цела нагадвала мне тады веснавое дрэва. Я бачыў нешта роднае майму беднаму хлапечаму целу ў першых пупышках на галлі, у тым, якім увесну баліць, распускацца, у іхным пушку і іхным ранішнім сакавіцкім стогне, які, здаецца, чуў толькі я сам. Якая ж гэта была пакута? Пакута 13-годдзя. Бо фантазія ў нас тады працавала так, што не патрэбнае было ніякае порна, ніякія стымулятары. Аднойчы я не вытрымаў і пачаў рабіць фігуркі аголеных кабетаў. Усе заржалі і з палёгкай пачалі пераймаць мяне, а потым ляжалі жыватамі на сваіх імперыях і параўноўвалі, у каго што выйшла. Мы валяліся на падлозе чырвоныя, як быццам з нас здзерлі скуру, і чамусьці не хацелася глядзець адзін аднаму ў вочы, і рабілася страшна, што зараз вернуцца бацькі і заспеюць нас за гэтай гульнёй. Мы настолькі гэтага баяліся, што знішчалі жаночыя фігуркі пасля кожнай гульні, і наступны раз іх трэба было майстраваць наноў. І мы майстравалі, апантана і няўклюдна, і больш не разумелі, хто мы – багі, рабы ці вар'яты, і гучна смяяліся, і лаяліся, і лезлі на сцены ад чагосьці невымоўнага, страшнага і непазбежнага. Аднойчы, паспеўшы знішчыць усе аголеныя фігуркі якраз перад прыходам бацькоў, я, седзячы з мамай і татам перад тэлевізарам, з жахам заўважыў, што адна фігурка засталася ляжаць пад канапай. Як я мог не дагледзець яе, не заўважыць? Што будзе, калі мама знойдзе яе? Яна прыбіралася часта, ледзь не кожны дзень. Я ўжо не мог глядзець фільм, я думаў толькі пра гэтую забытую фігурку. А бацькі сядзелі побач са мной, як прыкаваныя. З цяжкасцю дачакаўшыся, калі фільм нарэшце скончыцца, я доўга не сыходзіў з пакоя, але ніяк не мог застацца адзін. Потым мяне паслалі на кухню па варэнне, затым бацькі выходзілі, але па адным, кожны раз па адным, я ніяк не мог выбраць момант, каб схапіць тую злашчасную фігурку і схаваць у штаны. Я згараў ад сораму. Нарэшце, застаўшыся ў пакоі без бацькоў, я палез пад канапу, але фігуркі там не было. Ніякай фігуркі, толькі чысціня. І гэтая абсалютная чысціня палохала мяне больш, чым любы скандал.
Яна была там, я яе бачу, куды яна падзелася? Адказ на гэтае пытанне доўга не даваў мне спакою. Пазней, калі я ўжо быў цалкам сабе дарослым чалавекам і часам заставаўся дома адзін, я некалькі разоў не вытрымліваў і клаўся на падлогу, быццам шукаў тую згубленую жанчыну. Яе нідзе не было. Я браў нажніцы і паперу, і вакол мяне зноў вырасталі імперыі дзяцінства, мае салдаты, сяляне, жрацы няісных рэлігій, а я ляжаў з заплюшчанымі вачыма і маркотна прыслухоўваўся да сваіх адчуванняў. Часам мне падавалася, што сэрца коле нешта знаёмае. Я чакаў знаёмага, забытага ныцця ўнізе жывата, ляжаў, баючыся спужаць мінулае, якое, я думаў, вось-вось прашмыгне міма па пустой кватэры. Але ўрэшце прыходзіла толькі расчараванне. Туды не вяртаюцца. Прынамсі на самоце. Патрэбныя ворагі або саўдзельнікі, але ніхто не здольны выклікаць іх старства ценяў. Прычым тут лінгваканструяванне, запытаецеся вы? Прычым тут бальбута? Хіба яна нарадзілася ўжо тады? Вядома, не. Да бальбуты было яшчэ як да месяца. Як заточанаму зубу алоўка да папяровага месяца. Рэч у тым, што тады, падлеткам, гуляючы ў нашыя дзіўныя гульні і перасоўваючы па падлозе папяровыя фігуркі, я меў да прыяцелю адно важнае патрабаванне. Калі ўжо мы маем свае дзяржавы і народы, мы мусім прыдумаць ім мовы, нецярпліва тлумачыў ім я. Гэта падавалася мне такім відавочным, да слёз, але, на жаль, толькі мне аднаму. Прыяцелі нехаця пагаджаліся, ды што толку? Ім хапала 2-3 бязглуздых фразаў, чыста для дэкору, бессэнсоўных фразаў, якія яны самі не ў стане былі запомніць. І калі я пачынаў іх распытваць, як будзе на іхных мовах сёе ці тое слова або выраз, вельмі хутка яны не вытрымлівалі. Я добра памятаю іхныя сіплыя, распсыхаваныя галасы. Я толькі гульню ім псую сваімі капрызамі. Цяпер я, канешне, ўсё разумею. Іх захапляла іншае. Тыш, тыш, тыдыш, улада, стрэлы, войскі і голыя жаночыя фігуркі. Прыдумаўшы свайму народу пару словаў з галавы, яны лічылі, што гэтага цалкам дастаткова і раздражняліся, калі я лавіў іх на жудасных неадпаведнасцях моўнага ладу. У мяне ж усё было сур'ёзна. У тоўстых сшытках я складаў слоўнікі і граматыкі падуладных мне папяровых людзей. І строга сачыў за тым, каб усё ў маёй краіне было паводле правілаў. Калі нейкі з маіх генералаў выдаваў пісьмовы загад, мне даводзілася не раз зазірнуць у свае сшыткі. Мае генералы не мелі права на памылку. Прынамсі, на моўную. Сяброў гэта раздражняла. Іхныя спехам нарэзаныя народзікі шпарылі па-расейску, хоць і мелі на паперы свае нацыянальныя мовы. Нешта нагадвае, праўда? У маіх войсках і таемных службах нават былі адмыслова выразаныя і размаляваныя спецыялісты ў цёмных акулярах, каб вывучаць мову ворагаў. Але ім проста не было чым заняцца, і яны праціралі на дыванах свае папяровыя штаны. Такім чынам, сябры не збіраліся марнаваць час і паперу на такія дробязі, як нейкае там лінгваканструяванне. І, напэўна, лічылі мяне тым яшчэ занудам. Але ў гульні мае яны гулялі з падлеткавым імпэтам, бо ніхто іншы не мог прапанаваць ім нічога падобнага. Адзін з сябрукоў уладзіўся ахоўнікам у вялікім гіпермаркеце. Калі я яго сустракаю, дык раблю выгляд, што мы незнаёмыя. Іншы спіўся і памёр у Маскве. Ён любіў перакручваць словы. Гэта ягоны выраз, які ён паўтараў з тупой асалодай і нейкім кішэчным смехам. Нармалды. З націскам на «ы». Нармалды. Нармалды, Алешка, всё нармалды. Усе смяяліся, апрача мяне. Пад іхны дурны смех я разважаў, адкуль ды навошта тое ненармальнае нармалды і як яно магло прычапіцца да нашай расейскай мовы. Відавочна нешта дзікае, цюркскае, дурны дзядоўнік з далёкага стэпу, прынесены сляпым ветрам з аднаго канца імперыі ў другі. Трэці прыяцель з'ехаў у Ангельшчыну і неяк праз шмат гадоў знайшоў мяне ў Фэйсбуку. Ён даволі доўга даставаў мяне, пішучы мне ў прыват бадзёрыя пытанні наконт таго, чаго я дабіўся ў жыцці. І ўсё па-ангельску. Чаму раптам па-ангельску? Каб не прынялі за нашага? Але хто яго пабачыць тут, у прыватным чаце?
Неўзабаве мне зрабілася ясна. Яму не хапала маёй зайздрасці. Ён хацеў прызнання свайго саксесу. Яму карцела паказаць, што ён кое-чего дабіўся в жизни. Чамусьці яны ўсе, з'ехаўшы, курчаць сябе такіх уже еўрапейцаў, што на ваніты цягне. Я уважліва разгледзеў фота прыяцеля, які усміхаўся з-пад нейкіх пальмаў. Ды ў яго на лбе было рускім языком напісана: «Дзіця гаўна мікрараёна, савок па нараджэнні, чыстакроўны славянін, то бок сын яўрэйкі і татарына». Аблічча не змянілася. Змянілася мяно. На канцы ягонага прозвішча з'явілася прыгожая «Офф». Быў Сырнікаў, а стаў Сырніков. Цікава, ці памятае ён нашае поўзанне па падлозе, нашыя пакты, перамогі, перамір'і, нашыя падарожжы з папяровым порна на потных падушачках пальцаў ад плінтуса да плінтуса. Мне хацелася ў яго распытаць пра ўсё гэта, нашае далёкае, але я адказаў толькі «Факов, Сырніков». Навошта мне эмігранты? Я сам эмігрант, бо ўсё жыццё уцякаў ад усіх іхных моваў да сваёй адзінай. Так, ужо 13гадовым фрыкам у трэніках я прыдумляў мовы. У тым узросце маёй улюбёнай кніжкай быў словарь юного філолага, а асабліва той яго артыкул, які называўся «Іскусственныя языкі». Я і цяпер памятаю ягонае размяшчэнне ў кнізе. Ён займаў правы бок, злева была карцінка, а працяг быў на наступнай старонцы. Я перачытваў яго зноў і зноў і добра памятаю заўсёднае пачуццё гаркоты, калі перагортваеш тую старонку. Артыкул быў крыўдна кароткі і хутка сканчаўся. Я прагнуў больш інфармацыі, але яе нідзе не было. Ні ў школьнай бібліятэцы, ні ў раённай, ні ў гарадской. Усё тое самае, мізар. Мне заставаўся толькі мой белы, бедны, усёведны слоўнік, какашачныя пляміны ад какавы і варэння на запаветнай старонцы і крошкі ад печыва, навечна сплюснутыя тугім карашком, і антрапаморфныя часціны мовы на малюнках. Неўзабаве ён ужо сам разгортваўся там, дзе трэба, каб зноў выдаць той самы мізар, даўно завучаны на памяць. І ўсё ж менавіта з гэтай белай кніжкі я ўпершыню даведаўся пра эсперанта і Заменгофа, пра Валяпюк і пастара Шляера, пра Ідо ды інтерлінгву. Мяне зачароўвалі гэтыя словы. Іда эсперанта гучала для мяне як жаночае імя, а Валяпюк як імя юрлівага ляснога бога, які гоніцца за нявіннай німфай, а насамрэч за той яшчэ німфаманкай. Я быццам бы чуў незнаёмыя незразумелыя словы, якія зляталі з іхных вуснаў. Было нешта распуснае і трывожнае ў вобразе, які паўставаў перада мной, варта мне было ўзяць мой слоўнік у рукі. Слоўнік ніводнага разу не схібіў. З ім я забываўся пра мярзоту роднага мікрараёну і шаленства маёй страшнай сярэдняй школы, і пра нудныя абавязкі, і пра чырвоныя павязкі дзяжурных, з якімі мы, вучні, былі падобныя да маладых нацыстаў. З цвёрдай вокладкай, увесь такі пазітыўны і правільны, поўны каляровых ілюстрацый, нечым падобны да дзіцячай бібліі, гэты спакушальны слоўнік для старэйшых школьнікаў усім сваім выглядам абяцаў хлопчыку ці дзяўчынцы, якія абяруць філялогію, месца ў шэрагах інтэлігенцыі, заўжды чыстыя рукі, кабінетную славу і белы білет, што да чорнай працы. Я рана перастаў яму верыць. І ўсё роўна мовы мяне заварожвалі, а больш за ўсё заварожвала тое, што гэта і праўда рэальна стварыць сваю. Пазней я зразумеў, чаму ў мяне нічога не выходзіла. Я рабіў дзіцячую памылку, не вартую сур'ёзнага лінгваканструктара. Я хацеў, каб мовы, якія я прыдумляў, былі як жывыя, падобныя да ўжо існых. Гаворкі, якія ствараюць ілюзію жыцця. Мовы, якімі быццам бы карысталіся мільёны людзей, сотні пакаленняў, мовы сівыя і дрымучыя, з прыхаванай недзе ўнутры перад гісторыяй. Канструюючы, я нібыта рабіў гукавы фон для серыялу, аздабляў штучнай мовай дадзены мне паводле кантракту штучны сусвет. Я не быў вольны. Я хацеў, каб усё было як у людзей, маючы пад рукой толькі няўмела выразаныя мной папяровыя фігуркі. Мне і ў галаву не прыходзіла, што я і мае прыяцелі таксама былі героямі вартымі мовы, што мы і былі гатовай перад гісторыяй, цалкам прыдатнай для нараджэння чагосьці новага. Стварыць мову
цяжкая праца. У тыя часы і крыху пазней, калі ў маім жыцці яшчэ не надышоў доўгі перыяд паразы, я некалькі разоў спрабаваў стварыць нешта вартае і ўвесь час сутыкаўся з адной праблемай, якой так і не здолеў даць рады. Чым больш мая мова нагадвала жывую, тым больш умоўнасцяў, адпаведнасцяў і правілаў яна патрабавала. Я нецярпліва і неахайна распрацоўваў лексіку і граматыку, спадзеючыся намацаць нарэшце ратавальнае дно. Але мова ненасытная, яна патрабуе яшчэ і яшчэ, і ты пагружаешся і цягнешся ў спадзеве адчуць цуд, а да дна яшчэ жахліва далёка, і ты проста тонеш. Захлынаешся ў бясконцасці мовы, у яе абяцаннях. Цяпер я ведаю, што каб прыдумаць мову, трэба спачатку самому вызначыць яе дно і адштурхнуцца ад яго і забыць, дзе яно, на якой глыбіні. Даць мове самой перамяшчаць сваё дно то бліжэй, то далей ад таго, хто ў яе пагрузіўся. Сапраўдны лінгва-канструктар не робіць мовы як жывыя. Ён стварае жывыя мовы. Бальбута атрымалася такой жывой, што нехта ад яе нават памёр. Раздзел 3. Кожная сканструяваная мова мусіць адпавядаць 5 важным патрабаванням. Па-першае, яна мусіць быць лёгкай для вывучэння, не мець выключэнняў і іншых нелягічных складанасцяў, якія нічога не дадаюць да яе прыгажосці, а толькі загрувашчваюць новую створаную намі прастору. Прастора нованароджанай мовы, пакой з белымі сценамі, падлогай са светлага дрэва, шмат сонца і вокны да столі, паветра і святло, нічога лішняга. Па-другое, яна мусіць быць мілагучнай. Менавіта немілагучнасць загубіла некалі Валя Пюк. Музыка трымае мову ў свеце, злучае яе клеткі, не дае вярнуцца ў хаос. І тут патрэбныя кампрамісы. 9 з 10 еўрапейцаў маюць у якасці ідэалу мілагучнасці і музычнасці раманскую спадчыну. Як бы ты ні ставіўся да гэтых пашлякоў, у нечым яны маюць рацыю. Паўнагалоссі і націскі, чысціня галосных, рыкі зычных, усё гэта можа адпрэчыць толькі дурань. Хоць для мяне ідэалам у гэтым сэнсе заўжды была літоўская. Пявучая і старажытная мова суседзяў, яе гукі нават фізычна прыемна вымаўляць. Пэўне, на бальбуце гэтая мая любоў неяк адбілася. Па-трэцяе, мова мусіць быць паэтычнай. З аднаго боку мець паэзію ў самой сабе, з другога мець здольнасць самой ствараць паэзію, мець патэнцыял вобразнасці, сілу казаць пра невымоўнае. Мова не мова, калі яна не мае таямніц. Якой бы яна ні была багатай і складанай, мова мёртвая, калі яна адкрытая толькі для абмежаванай колькасці інтэрпрэтацый. Калі на яе немагчыма перакладаць, і з яе цяжка перакладацца. Па-чацвёртае, яна мусіць мець пэўную філазофію. Змяняць асобу таго, хто і валодае, ставіць пытанні, звязваць са светам, уплываць на мысленне. Па-пятае, яна мусіць даваць свабоду. Кожны, хто захоча ёй авалодаць, мусіць мець права рабіць ёй што захоча, змяняць і прыстасоўваць да сваіх патрэбаў. Мова немагчымая без гнуткасці. Яна змяя, якая адолее сваім грымучым целам любую сцяну, любую адтуліну, любы рэльеф. Змяя, для якой няма перашкодаў ні пад зямлёй, ні на зямлі, ні ў небе. Такім чынам, кожная новаствораная мова мусіць спалучаць у сабе мілагучнасць і вольнасць эсперанта, розум і прытомнасць такіпоны, лёгкае вар'яцтва славянскіх гаворак і шматзначнасць усходняга іерогліфа.
бальбута адпавядала ўсім 5 патрабаванням. Яна і праўда атрымалася даступнай і лёгкай. Яе правілы можна засвоіць за некалькі хвілін, а лексіку за дзень. Фанетыка адвольная, толькі «л» заўсёды мяккі, «й» — гэта «й» і чытаецца як «й», а не інакш. Націск заўсёды на перадапошні склад, але ў словах з «утима», «утика» і «утикама» толькі на «у». Скажы «бальбутика» — гэта значыць словы, або мовы, або лацінская графіка, знаёмая кожнаму. Пісьмо без дыакрытыкі, бо гэта лішняе. Ніякіх дыграфаў, дыфтонгаў, артыкляў, сопляў, дубляў, дробных дуэляў. Кожны назоўнік у намінатыве мае канчатак «ута», пры змяненні «утима». Скажы «бальбута бальбутима». Найлепшая мова, мова мовы, ці песня песняў. Для назоўнікаў, што азначаюць занятак або прафесію, я прыдумаў адмысловы прафесійны суфікс «альн» для мужчын і «алінга» для жанчын. Скажы «бальбальн», «бальбалінга», «тайно бальбальн», «тайно бальбалінга», «паэт», «паэтка». А мо проста апантаны амбіцыямі няздарны лінгвіст-аматар? Ну, а множны лік «утика». Я ўжо казаў, прасцей не бывае. Словы ў множным ліку, калі змяняюцца, набываюць канчатак «утикама». Бальбутика – словы, бальбутикама – словаў, грымута маў бальбутикама – музыка маіх словаў. Ну і фанаберыя – музыка, маіх словаў. Кожны прыметнік сканчаецца на «ое», прыслоўе на «ою», дзеяслоў на «угзу». Прыметнікі і прыслоўі не змяняюцца. Змены нічога не дадаюць для іх разумення, дык нашто майстраваць для бальбуты лішнія віньеткі, загрувашчваць цвяточкамі мой збіты цвікамі лёгікі твор. Бальбута – канструктывізм з элементамі ар-дэко, а не нейкі імперскі кічавы псеўдакласіцызм. Так вырашыў я, першы бальбутанін. Ведама ж, з дзеясловамі выйшла крышку складаней. Мінулы час дзеяслова ўтвараецца дадаваннем перад ім часціцы «бім», будучы час «бу». Скажы «бу-бальбузу» – гаварыць му, «бім-бальбузу» – гаварыў. Умоўны лад дзеяслова, мой любімы лад, робіцца так. Бярэм дзеяслоў і дадаем да яго спераду «біф». Прызнаюся, гэта я прыдумаў чыста для прыгажосці. А яшчэ для таго, каб надаць туманнасці і хітрыкам бальбуты крышку шчырасці. Той, хто валодае бальбутай, заўжды гуляе сам з сабой. Як сканструяваная мова, бальбута спалучае ў сабе рысы як апрыёрных, так і апастэрыёрных канлангаў. То бок яна і бярэ з чужых крыніцаў і дае жыццё новым. Яе лексічная база складаецца з 200 словаў, якія даюць нам усе неабходныя карані і козыры. Утварэнне іншых і перадача ўсіх магчымых значэнняў у руках таго, хто кажа. Тут і ўключаецца паэтычная сіла бальбуты, бо толькі маючы ўяўленне пра паэзію, адкрываючы ў сабе таямнічыя рэзервы фантазіі, актывізуючы ўсе свае даўно атрафаваныя органы, адказныя за цуд, можна выказаць на бальбуце тое складанае, што ў табе ёсць. Асвяціць сябе ўнутраным агнём гэтай мовы і яе, узніклую з пустэчы, полымем знойдзенай у сабе сілы. Патэнцыйна кожнае выказванне на бальбуце – гэта гатовы верш, калі табе хочацца ад жыцця чагосьці большага, чым жратва, прыбіральня, асалода і сон. Вось ён слоўнік, той зачараваны замак, дзе ляжаць скарбы бальбуты, бальбутика бальбутима, скарбы, якімі можа карыстацца кожны, і ад гэтага іх зробіцца яшчэ больш. Як бачым, філасофія бальбуты заснаваная на разнастайнасці, свабодзе і паэзіі. У ёй няма слова «мусіць», у ёй няма слова «мы», толькі бясконцая колькасць вольных і унікальных «я». У ёй няма слова «бог». Калі некаму заманецца займець Бога, ён назаве яго сваімі словамі, тымі, якія спатрэбяцца менавіта яму і нікому іншаму. У ёй няма ні маралізатарства, ні маралі, няма словаў, якія б ацэньвалі, добра нешта ці кепска, правільна ці не. Усё мае права на існаванне. Свет складаны, і гэта нядобра і нядрэнна. Так ёсць. А калі хочацца выказаць, што адчуваеш, выказаць ацэнку, можна скарыстаць іншыя словы, якія пагасяць эмоцыі, супакояць, і застанецца толькі праўда.
Бальбута экалагічная і талерантная. У ёй няма розніцы паміж чалавекам і жывёлай, паміж пустазеллем і раслінамі з чырвонай кнігі, няма перавагі адных над іншымі, няма моўнага прыгнёту, няма ўлады дакладнага і канчатковага называння. Бальбутай цяжка некага прынізіць, а вось апяяць, калі ласка. Слова «прыгожы» ў ёй азначае толькі асабістае стаўленне да аб'екта. Бальбута – мова густу, мова свабоды, паэзіі і шчасця. Бальбута адкрытая. Калі лянота, лацінскія тэрміны можна бальбутызаваць і не адчуваць сябе прысаромленым. Што да ўласных імёнаў і назваў, дык іх, згодна з правіламі, можна пісаць як хочаш. Нават калі тваё прозвішча Шчыміржыцкоўскі. Як каму называцца – ягонае права, якое трэба паважаць. Што ж, свабода – это нож са мноствам лёзаў. На бальбуце можна гаварыць і лёзунгамі. Беларус і стузу, каўне фузу не кусузу, фузальнутика уйма тутикама істу коп'ю, Дойчланд гур уйма, Росія статузу торг, фу Америка уйма ною. Або нават так, дузу трибутика стутима о тайнута, угустрилутика о нехитрута. Самое слово бальбута азначае мова, а яшчэ слова, імя, назва, выказванне, пасланне, ліст, маўленне і гэтак далей. Ад бальбута мы можам утварыць іншыя часціны мовы з мноствам значэнняў. Бальбузу – гэта і гаварыць, і называць, і клікаць, і чытаць спавешчання. Бальбоя – моўны, іменны, гаваркі, балбатлівы, слоўны, выказаны. Бальбою – вусна, словамі, моўна. Бальбута дузу тау альгутима бальбузу. Былі б толькі іншыя словы, якія сваёй логікай і сілай створаць сітуацыю свабоды. У бальбуце ўсё вырашае кантэкст. Бальбута стымулюе чалавека гаварыць і не баяцца, падштурхоўвае эксперыментаваць і аддаваць даніну разнастайнасці і бясконцасці свету. Браць шмат словаў, усе, што пад рукой, і не баяцца вокрыку. Што да ліку, дык я вырашыў, што для лічбаў і колькасцяў варта прыдумаць асобную схему. Сучасны чалавек і так увесь час мае перад вачыма напісаныя лічбы. Дык чаму б замест таго, каб ужываць складаныя архаічныя формы, проста не агучыць тое, што бачыць зрок і візуальна фіксуе мозак. 0 – зіронг, 1 – онг, 2 – донг, 3 – тронг, 4 – кронг, 5 – сконг, 6 – сонг, 7 – сідонг, 8 – этонг, 9 – нонг, 10 – дзонг. Вядома, для сотняў і далей спатрэбілася яшчэ некалькі словаў. 100 – стонг, 1000 – тысонг, мільён – мільёнг. І калі мы кажам 153, на бальбуце гэта будзе стонг сконкі тронг. А калі, напрыклад, 1279, тысонг, донкі сідонг, нонг. Нас было 4. Бім, кронг, ау. Даслоўна, было 4 я. Але спачатку быў я адзін, Бог. Уксутима ау онкуру бім, Бог, сута да кавута, амглута да негримута. У пачатку я толькі адзін ды ўсё быў, адзін ды ўсё, чалавек і кава, час і цішыня. Да донг бім ме сута кроскуе, ме сутко. А другім быў ён, козлік, козлік, козлік. Раздел 4. Нацешыўшыся ў потай з новастворанай мовы, вылепіўшы з яе гнуткага месіва, як дзіця з падоранага плястыліну паўтузіна наіўных фігурак, я крыху супакоіўся і цвёрда вырашыў нікому пакуль што пра бальбуту не казаць. Удасканальваць яе пакрысе,
каштаваць раз-пораз яе нечуваны смак і ні ў якім разе ні з кім не дзяліцца. Трэба было зрабіць паўзу. Хай адляжыцца, перастане быць сном, набярэцца сілы прыняць усе прызначаныя ёй выклікі. А лепш, думаў я маркотна і з нейкай садысцкай асалодай, няхай назаўжды застанецца маёй і толькі маёй мёртвай красою. Але створаная мной мова не выглядала мёртваю. Не, халера на яе, яна не ляжала нерухома на пасцеленым мной ложы, у вясельным убранні, халодная і дасканалая. Не, яна спакушала, яна вібравала, не давала засяродзіцца на нечым іншым, клікала з цемры, вабіла сваімі салодкімі галоснымі. Яна танчыла перада мной, яна звінела, нездарма я навешаў на яе столькі звонкіх зыкаў, яна густа і жарсна трубіла ў свой рог, і мне рабілася ўсё больш ніякавата. Яе здольнасць да жыцця была ідэальнай, яна магла ўсё і належала мне аднаму. Як ашалелы ўсходні сатрап, кожную ноч я прыходзіў у яе пакой, ключ ад якога існаваў толькі ў адным асобніку, любаваўся ёй, насычаўся, перасыпаў з далоні ў далонь яе золата, шоўк і срэбра, нюхаў яе матэрыю, гладзіў яе скуру і адчуваў страх. Або яе скрадуць, або я раздам яе натоўпу. Раздам усім убогім, тупым і безаблічным, раздам у адным жудасным п'яным парыванні і больш ніколі не змагу вярнуць. Апошні раз я быў у цябе, кляўся я шторазу пасля сваіх візітаў, і ўсё роўна, варта было верацца сысці на працу, я кідаўся адчыняць клетку. Неяк узімку я не вытрымаў і пачаў перакладаць на бальбуту вершы і розныя кароткія тэксты. Бальбута быццам толькі гэтага і чакала. У ёй нарэшце завіравала кроў, яна прымала любую форму, у якую я ёй прапаноўваў, ёй не былі патрэбныя загады і напаміны, яна з усмешкай выгіналася, мякчэла або, наадварот, цвярдзела, варта мне было толькі ўявіць, чаго я ад яе хачу. Яна валодала прасторай слова і перастварала любы вобраз, які мне заманулася прынесці ў яе залатую клетку. Мая бальбута. Яна была такой паслухмянай, такой паслужлівай. Штодня я назіраў чарадзейства. На маіх вачах вокамгненна вырасталі новыя расліны, істоты, краявіды, нікім не зведаныя, нікому не бачныя, іх мог спазнаць толькі я. Аднаго майго жадання хапала, каб уся гэтая раскоша і таямніца згарнулася і зноў саступіла месца рэальнасці. Я быў яе каралём, дыктатарам, адзіным яе каханкам, першым і апошнім, яе сэрцам, яе забойцам. Неяк у сакавіку, трасучыся ў тралейбусе, я думаў пра бальбуту, думаў, як я прыйду да яе сёння ўначы, і тут на прыпынку увайшоў нейкі чалавек, які падаўся мне такім звычайным, што я нават адвярнуўся, так мне зрабілася нядобра. Гэта быў мужчына, не лысы, але досыць рэдкавалосы, апрануты небагата, але ў новае, з рынку, такое, каб не вылучацца, з вачыма не дурнымі, але не сказаць, каб разумнымі. Цела ягонае было цалкам прапарцыйнае, але прапорцыі зжэрлі ягоную індывідуальнасць. У яго не было ні шнараў, ні радзімак, ні барады. Твар быў жаўтавата-шэры, але не занадта шэры і не занадта жоўты, а акурат такі, каб злівацца з колерамі гораду. Ягоную знешнасць цяжка было запомніць. Ён быў невысокі, але і не нізкі, хутчэй сярэдняга росту, сярэдняга веку, сярэднія клясы, сярэднія адукацыі, сярэдніх памераў, сярэдніх патрэбаў. І нарадзіўся ён, відаць, таксама ў сераду. Такі сабе сярэдні мінімальны беларус, базавая чалавечая велічыня. Ён быў звычайны нават у параўнанні з тымі, хто сядзеў вакол мяне і напаўняў сабой тралейбусныя вантробы. Ён быў такі звычайны, што я ажно фізычна адчуваў ягоную банальнасць, ягоную ўсярэдненасць, ягоную нармальнасць. Ён быў такі, быццам сама паўсядзённасць прызначыла яго сваім прадстаўніком, сваім паслом у гэтым гарадскім тумане, нібы яна сцвярджала праз яго сваю змрочную ўладу ў натоўпе. Сярэдні мужычок ухапіўся за поручань і пазяхнуў, агаліўшы не надта добрыя, але ўсё ж яшчэ цэлыя зубы.
Сцвердзіўшыся на новым месцы, заняўшы месца пад сонцам, ён пачаў пужліва і гідліва азірацца. Так яны ўсе робяць, калі не бачаць непасрэднай пагрозы. Паміж намі адразу ўзнікла нейкае супрацьстаянне. Хоць я бачыў яго ўпершыню, і ён мяне таксама. Нешта такое з'явілася ў паветры, быццам на нас з ім нехта глядзеў. Ён таксама адчуў штосьці не тое, пачаў кідаць на мяне позірк за позіркам, ён не разумеў, чым тут рэч, але каркам сваім лавіў нейкія хвалі маёй агіды і маёй залежнасці ад яго. Позіркі рабіліся ўсё больш нядобразычлівыя, і ўсё больш страху і нянавісці з'яўлялася ў ягоных неглыбокіх вачах. Я не мог адвесці ад яго позірк. І тады раптам уявіў сабе, што ён, гэты звычайны чалавек, вось гэты вось містер Норма, нармалды, зараз скажа мне штосьці на бальбуце. Мяне быццам па галаве выцелі. Быццам тралейбус паляцеў у прорву, быццам мною стрэлілі з гарматы ў неба. Ён, гэты звычайны мужычок, мог бы гаварыць на бальбуце, мог бы ёй валодаць, мог бы гаварыць на бальбуце свае сярэднія словы, думаць сярэднія думкі, фармуляваць на бальбуце свае сярэднія патрэбы. А чаму, уласна кажучы, не? Мужычок быў жывы, як плесня, і бальбута была жывой. Зараз ён раскрые рот, і я пачую... Гэтага не магло быць. І ўсё ж магло. Ягонага мозгу цалкам хапала, каб засвоіць вызначаныя мной правілы. Памяці было дастаткова, каб вывучыць усе словы. Ягоны рот мог вымавіць гэтыя гукі не горш за мой. Ягоная мова магла зрабіцца бальбутай, як і любой іншай. Любой іншай, чаму б не маёй? Гэта было неверагодна балюча і неверагодна прыемна. Мяне апанаваў сорам, вельмі падобны да таго, які я адчуваў некалі ў дзяцінстве. Салодкі сорам папяровага хлопчыка, які малюе папяровых жанчын і таропка камечыць, баючыся, што яго заспеюць за гэтым заняткам. Не ў стане адвесці вачэй, я глядзеў на мужика ў тралейбусе і ў думках даваў яму прамовіць на бальбуце то адну, то другую фразу. Ён лыпаў вачыма, ён шалеў ад майго гіпнозу, ён падумаць не мог, што здольны на такое гаварыць на мове, якой няма. Мой патэнцыйны бальбутанін, як жа ты мяне тады напужаў. Праўда, якая адкрылася мне ў той момант, апякала маю свядомасць. Усяго толькі адна памылка светабудовы, усяго толькі магчымасць памылкі, толькі ўяўленне пра памылку, і бальбутай можа загаварыць кожны. На мяне навалілася раптам страшная рэўнасць, якая не проста ўзрушвала, яна фізычна ўзбуджала, і я нічога не мог зрабіць гэтым узбуджэннем. Я дзяліўся тым, што любіў, і мне хацелася, каб яны бралі гэта ў мяне на вачах. Жэрлі, чвякалі, авалодвалі, рабілі сваім, клалі сабе ў рот. Я быццам сачыў за чужым любоўным актам, і мне ўсё было мала. Я прагнуў працягу. Адарваўшы мокрыя рукі ад поручня, на наступным прыпынку я ўсё ж выбег на вуліцу. Містер Нармалды з ягонай звычайнасцю і ягонай нянавісцю мог нарэшце ўздыхнуць спакойна. Але не вы, дарагія мае мінсквічы. Я ішоў скрозь натоўп і спрабаваў прымераць бальбуту на кожнага, хто спяшаўся насустрач, на супленых мужчын, жанчын з невідушчымі вачыма, на дзяцей і старых, і ні пра кога не мог сказаць з пэўнасцю, што ён не мог бы гаварыць на бальбуце, калі б яго навучылі. І тады я наважыўся. Гэта было дурное рашэнне, але я не мог нічога з сабой зрабіць. Звонку яшчэ прытомны, яшчэ прыстойны, я ўжо даў згоду на ўдзел у гэтай оргіі з самім сабой. Змакрэлы і, напэўна, хваравіта бледны, з заміраннем сэрца я спыніўся каля Макдональдсу і дастаў тэлефон. Удаючы, што тэлефаную некаму, я стаяў у цэнтры гораду сярод размаітых чалавечых істотаў, якія абыякава агіналі мяне, спяшаючыся па сваіх справах, і гучна і нахабна размаўляў на бальбуце. На мове якой не было, з суразмоўцам якога не існавала, упершыню ў жыцці. Слова,
фраза, размова. Плынь дзіўна меладычных гукаў, якую заглушала гучнае мармытанне гораду. І зноў нічога не змянілася. Яны ішлі на мяне, паўз мяне, спускаліся ў падземны пераход, гаварылі, маўчалі, кашлялі, пляскалі нагамі на сакавіцкай слоце, і ніхто не звяртаў на мяне ўвагі, быццам бы я па-расейску балбатаў, далі Бог. У цэнтры вялікага гораду, на вачах ва ўсіх, упершыню гучала няісная мова, і нікога гэта не хвалявала. Ад таго, што нікому няма да мяне справы, ад таго, што ніхто, ніводзін чалавек з тых, што праміналі маю постаць у брудным плашчы і няўклюдна завязаным шаліку, не здагадваўся, што адбываецца, мне зрабілася млосна. Узбуджэнне дасягнула нейкай мяжы, за якой я ўжо не мог сябе кантраляваць. Мне тэрмінова трэба было пабыць аднаму. Я забег у грамадскую прыбіральню, заплаціў і схаваўся ў кабінцы. Я абмацаў сваё цела, яго гусіную скуру, усе яго цёплыя выступы, засунуў рукі сабе ў штаны, пад пахі, на спіну і пакрысе вярнуў сабе адчуванне сваёй цэласці. Супакоіўшыся, я задумаўся. Яны не маглі разумець, што я, усміхаючыся, крычаў там наверсе ў тэлефон. Але нейкае імгненне яны ўсё ж чулі гэтыя дзіўныя гукі. Яны, вядома ж, падумалі, што я замежнік. Іхная памяць на секунду-другую адзначыла неахайнага спацелага іншаземца, які стаіць каля Макдональдсу і размаўляе з нейкім па-свойму. Яна прыклала незнаёмыя гукі да свайго прымітыўнага набору стандартных узораў, іхныя мазгі ацанілі немагчымасць вырашыць задачу, і нягеглы іншаземец быў выкінуты з памяці, бо быў ідэнтыфікаваны як занадта кароткі, нецікавы, непатрэбны ім бескарысны эпізод. Ці мала каля Макдональдсу іншаземцаў, та іх тут ужо даўно прызвычаіліся. І ўсё ж яны мяне чулі, мае суайчыннікі, чулі. А я гаварыў, вёрз лухту пра надвор'е, кошты і ежу, быццам былі людзі, якія маглі мне адказаць. Так я ўпершыню вывеў бальбуту ў свет, голай, жывой, на кароткім ланцужку. Здаецца, ёй спадабалася. Яна хацела яшчэ. Я не мог ёй адмовіць. Вечарамі я выходзіў у горад, лезу самую гушчыню, у віры локцяў, заплечнікаў, патыліц, прыладжваўся да насельнікаў падземных пераходаў, даставаў тэлефон і размаўляў на бальбуце. Яны азіраліся, у іхных вачах успыхвала і гасла цікавасць. Можа, яны прымалі мяне за італійца, а можа, за таго, хто выгульвае турыстаў па Менску, бальбуце пляваць на вымаўленне. А можа, і ім было пляваць, каго я выгульваю, няісную мову ці няісных людзей. Так мінуў мокры люты, пракрочыў міма сакавік, горад прасох, паўсюль на леташняй шорсткай траве, на асфальце, на дрэвах і спінах з'явіліся пляміны, нібы ад пральнага парашку. Пачаўся красавік, вярнуўся холад. Вылазкі ўжо не прыносілі ранейшага ўзбуджэння. І вось акурат у гэтым часе, калі гульня пачала мне надакучваць, я абсалютна нечакана атрымаў на электронную пошту невялікі, але жвавы ліст. «Што ж, спадару», – пісаў мне хтосьці невядомы, нават не павітаўшыся, «дзякую, неблагая задачка. Не ведаю, каго вы надумалі дурыць, але ж праект досыць саманадзейны. Што да мяне, дык нават мая прыродная лянота не настолькі склеіла мне мозак, каб не разгадаць мілы тварык новага конлянгу. Маю чамусь даўнюю сімпатыю да іхных нетутэйшых пысаў. Праўда, жыццё іхнае, як у матылькоў. Блукаю часам па могілках выдуманых моваў і, ведаеце, спадару, дарослую магілку там рэдка калі пабачыш. Усё памірае на стадыі народзінаў. Больш чым пэўны, што і вы сваё дзецішча даўно пахавалі, так і не даўшы яму ні голасу, ні колеру, ні лапкай махнуць. Ну так, пераклад. І што далей? Лінгва-канструяванне, да жалю, это ж для вас усіх хіба гульня на вечар. Але, відаць, імя айцец паспеў прыдумаць, а? Дык жа дашліце мне назвіска дзеля навуковага інтарэсу, вам хоць нейкі ўспамін, а мне ў калекцыю імёнаў мёртвых новы экспанат. А лепш дадайце да назвы яшчэ некалькі перакладаў разам са слоўнічкам. Хочацца пабавіцца ў вольную хвілінку. Ведаю, што не адкажаце, таму развітаюся так.
бу-нестрыкузу. Але ж маю права спадзявацца, а хто не мае. З усімі паклонамі Каятан Пакаянскі. Я перачытаў гэты ліст некалькі разоў, адчуваючы шторазу ўсё большую паніку. Няўжо я сапраўды бачу гэта? 2 словы на бальбуце, што настукала на клавіатуры, зусім не гэтая вось знаёмая да агіды мая правая рука, а нейкая іншая, чужая. У свеце быў хтосьці яшчэ, хто валодаў маёй мовай, хай сабе і толькі 2 словамі, але ён іх напісаў, і я не ведаў, хто ён такі і навошта гэта зрабіў. Бу-нестрыкузу, не чакаць му. Да мяне не адразу дайшло, як ён мяне вылічыў. Але потым я прыгадаў, неяк сакавіцкай ноччу, адурэлы ад халоднай кавы, я пакінуў на адным набрынялым гнілымі амбіцыямі сайце свой пераклад забытага вугорскага паэта, гомасексуала і няздарнага самагубцы Імре фон Штукара. Мне падалося, ён добра гучаў на бальбуце. Я не раз шкадаваў, што зрабіў гэта, але мяне суцяшала, што мой пераклад усё роўна застанецца нябачным. Бо той сайт існаваў як чорная дзірка, у якой тэксты знікалі хутчэй, чым іх нехта мог пабачыць. Гэта была дзіўная старонка. Супольнасць хворых на манію велічы, вар'ятаў, дзе ніхто не чытаў іншых, ніхто не чытаў жывых і ніхто не меў нават кроплі таленту. Ды там нават самога сябе чытаць лічылася кепскім густам. І ўсё ж гэтая няўмела зробленая, прымітыўная і набітая вірусамі да расейскай рэклямай старонка, якой, я быў пэўны, ніхто не кіраваў, ажно трашчала ад самых розных тэкстаў на самых розных мовах. Это быў вялікі сметнік літаратурных крыўдаў, самазваных геніяў і няспраўджаных надзей. І каб натрапіць на мой пераклад, трэба было добра паблукаць у ягоных слізкіх і цёмных лабірынтах. Я зарэгістраваўся на ім даўно, яшчэ калі жыў адзін, і, мабыць, там дагэтуль вісеў мой мэйл. Кім трэба было сябе лічыць, каб дабрацца да верша нікому невядомага вычварэнца Імре фон Штукара на бальбуце, якую трэба было мець апантанасць, якой выпадковасці дзякаваць. Спачатку я вырашыў нічога не адказваць. Знайшоў свой пераклад і выдаліў яго, але ніякай палёгкі не адчуў. Я не ведаў, што рабіць. Спрабаваў уявіць сабе таго таемнага Каятана. Вось жа яму хапіла розуму і імпэту, каб, скарыстаўшыся маім сціплым перакладам, зразумець некаторыя правілы бальбуты. Пэўне, гэта чалавек маіх гадоў і, магчыма, нават маіх амбіцый. Не без таленту, дастаткова ацаніць стыль ягонага пісьма. Стварае сабе імідж гэткага эстэта. І трэба ж файнае хобі збіраць назвы ненароджаных конлангаў. Каятан. Ну, гэтаму мы не верым, знайшоў дурня. Хутчэй нейкі Андрэй, ці наогул Санёк, Санёк-пянёк, хіцер-зміцер. А мой і Александр Эдуардавіч, з прозвішчам праз злучок. Яны такое любяць, гэтыя Эдуардавічы. Інтэлігенты хрэнавы. Верагодна, майго ўзросту, нежанаты, расчараваны цынік, любіць выпіць, курыць люльку. Не, магчыма, ён інвалід, падумаў я, і адразу паверыў у гэтую спакушальную версію. У яго процьма вольнага часу, вось і мардуецца чалавек рознай лухтой, можа сабе дазволіць. Вядома, я сам зрабіў памылку і выдаў сябе, апублікаваўшы свой тэкст. Але, магчыма, калі прамаўчаць, імпэту ў таемнага Каятана неўзабаве паменшае, а там, глядзіш, і зусім прападзе жаданне лезці да мяне ў сябры. І ён забудзе пра дурацкі пераклад, і пра тое, што мае мой паштовы адрас, і пра тое, што ён мне некалі напісаў. Знойдзе іншыя цікавосткі. Невядомы чалавек, які чакае, што я дам яму ключ ад клеткі, той клеткі, дзе хаваю сваё жывое, сваю любоў і сваю смерць. Ад кожнага ягонага слова ішла небяспека, і ён ведаў гэта. Ён смяяўся з мяне, седзячы недзе ў варожым мне свеце, можа быць, нават за гэтай самай сцяной. Мінула некалькі дзён, і я зразумеў, што змаўчаць будзе цяжэй, чым мне падавалася. Спакуса мучыла мяне. Я меў шанец пабачыць чалавека, які прамовіць словы бальбуты проста ў мяне на вачах.
Я пачую гэта, пабачу, як варушыцца вусны, як язык выштурхоўвае ў паветра словы створанай мной мовы. Не стварэнне мовы робяць цябе Богам, а магчымасць бачыць, як мовай гавораць незнаёмыя табе істоты, як яна ажывае ў іхных ратах. Ліст прыйшоў у панядзелак. У пятніцу я напісаў адказ. І ўжо ўвечары мы ліставаліся з тым, каму першаму наканавана было размаўляць са мною бальбутай. І я ніяк не мог зразумець, хто каго злавіў у сваю сетку, я яго, або ўсё ж ён мяне. Хто з нас мусіў чакаць ад другога падпарадкавання. Чамусьці мы дамовіліся сустрэцца у панядзелак а 6 вечара. Дагэтуль невытлумачальнае рашэнне. Што замінала нам камунікаваць онлайн і абмяркоўваць усё на свеце? Навошта было гэтае знаёмства? Неяк я правёў адмысловае даследаванне, спрабуючы зразумець, чыя гэта была ідэя сустрэцца і пазнаёміцца, развіртуаліцца. Знайшоў тыя нашыя першыя мэйлы. Высветлілася, што ідэя была мая. А ён вінаваты ў тым, што не адмовіўся. Наадварот, пагадзіўся занадта хутка, падазрона хутка. Нібы ад таго, як я выглядаю, залежала ці працягваць яму кантакт са мной. Палёгка. Ён жыў у тым самым горадзе, што і я. Мы дамовіліся сустрэцца на плошчы Перамогі за столікам каля Шчодрага. Быў там такі універсам з кавярняй проста каля выхаду з метро, дэмакратычнае месца, таннае піва, кава, малочныя кактэйлі. Ён напісаў, што будзе трымаць у руцэ кнігу. «Якую?» – запытаўся я. Ён не адказаў, хацеў мяне падражніць. Я наўмысна прыйшоў раней. Не падыходзячы да столікаў, я заняў пазіцыю каля парапета. Сеў на халодны мармур, закурыў з дрымотным выглядам, удаючы, што ніякага Шчодрага для мяне не існуе. А існуюць толькі дзявочыя ногі, што прабягаюць міма. Травень толькі-толькі расшчодрыўся на цеплыню. А сам уважліва вывучаў, што робіцца пад парасонамі. Столікаў было 3. За адным сядзелі нейкія празмерна валасатыя мужыкі, усе ў цёмных акулярах, сядзелі і жвава жэстыкулявалі, пра нешта спрачаючыся. Адзін у пэўны момант нават пагрозліва прыўзняўся, але іншыя прымірэнча схапілі яго за локці. За другім столікам бабуля раздражнёна назірала, як унучка есць марозіва. Стол пакрываўся белымі плямамі, як фарбай, дзяўчынка аблізвала сабе запясце, мезенец, указальны палец, раптам вафля зламалася, як быццам у дзяўчынкі пальцы хруснулі, і бабуля здрыганулася ад нечаканасці. Трэці столік быў пусты. Амаль у 6 мужчыны сышлі, не перастаючы спрачацца. Але марозіва ў дзяўчынкі ўсё не сканчалася. Трэці столік занялі 2 дамачкі, якія замовілі сабе па шампанскім. Кніг у іх не было. Я выкурыў 3 цыгарэты, калі да першага століка падышоў нейкі хлопчык, гадоў 18, і пачаў азірацца. Я адвярнуўся, хоць падазрэнні мае раслі, але мне хацелася пакуль што ім верыць. А калі зноў паглядзеў на столікі, дык з прыкрасцю прастагнаў і саскочыў з парапета. Няўклюдным падлеткавым рухам хлопчык дастаў з заплечніка кнігу, вецер прабег яе адным павевам і паляцеў далей. Хлопчык быў лішні, смешны, як прышч, і адчуваў гэта. Занадта вялікія рукі, якія ён не ведаў, куды падзець, згрэблі кнігу і скінулі на асфальт. Ён палез падымаць, вострыя калені ўперліся ў столік. Я паспеў разгледзець, што ён у шортах, голая белая курыная скура рэзка кантраставала з атрутнай жаўцізной шкарпэтак. Мне раптам стала шкада сябе. Я ледзь не плакаў ад расчаравання. Уся гэтая задума з нашай сустрэчай падалася поўнай лухтой. Як я буду выглядаць ва ўласных вачах, калі падыду да гэтага смаркача? Пра што мне з ім гаварыць? Як усё бяздарна, фальшыва і небяспечна. «Здравствуй, как тебя зовут? Я тот дядя, який придумав бальбуту. Хочеш, я буду тебе вучить, мой мальчик?» Козліку было 19. Але тады, калі я ўпершыню пабачыў яго ля Шчодрага, мне падалося, што яму няма 16. Чортаў вундеркінд, ён думаў, што абвядзе мяне вакол пальца.
А я таксама яшчэ той геній, знаўца людзей, паддаўся на прымітыўную дзіцячую фальшыўку. Навошта мне дзеці? У нас з Верачкай не магло быць дзяцей. Уяўляю, што гэта былі б за дзеці, калі б яна загадала мне іх завесці. Ішчадзія, беспашчадзія, іх высокаблагародзія монстры. Хуткім крокам, больш не азіраючыся, я ішоў у напрамку дома-музея першага з'езду РСДРП. Расчараванне душыла мяне. Я ўжо быў амаль гатовы да таго, што пачую сёння бальбуту ад незнаёмага чалавека. Упершыню і, магчыма, апошні раз. Але гэты пацан? Не, ператвараць бальбуту ў дзіцячыя цацкі не ўваходзіла ў мае пляны. Я сыходзіў усё далей ад шчодрага, ад фарсу, у які ледзь не ўляпаўся, ад кпінаў, якімі нястомна ўзнагароджваў сам сябе. Ну і абэлтух. Над камуністычнай хаткай падымаўся дым. У музейным садку пяклі шашлыкі. Запахла нашай менскай рэчкай, нібы яе толькі што дасталі з даўно нямытай лядоўні. І тут нечая вялікая і нервовая рука легла мне на плячо. «Извините, вы же меня ждали!» Я рэзка развярнуўся, і ён наляцеў на мяне, няскладны як верш. «Никого я не ждал», — кінуў я невыразным голасам, хаваючы вочы. Вусны не слухаліся, быццам я 100 год іх не разлепліваў, далоні пацелі, і салодкі пах шашлыку напаўняў рот густой слінай. Здаецца, нават плюнуў яму на бараду. Ён адступіў, пахілы, ускудлачаны і невысокі, ён нагадваў кактус. Я пагардліва паглядзеў на яго і паўтарыў ужо гучней. «Што тебе надо? Денег нет, иди к метро, там постреляй». Ён скрывіўся. Здавалася, што ён зараз заплача. «Знаю я вас», — не сунімаўся я, порываючыся ўцячы да ракі. «Турист из какого-нибудь Питера, одолжите на метрошку, весь город загадили». «Я вам писал», — голас ягоны дрыжэў, «и вот книга». Якія мы ранімыя. Я рашуча пайшоў да набярэжнай. Робячы шырокія, няўпэўненыя крокі, ён ценем паскакаў побач. «Я не турист, я вам писал». Ён пакрысе ўзяў сябе ў рукі. Голас ягоны гучаў так шчыра, што мне зрабілася гідка. Ён быў у маёй уладзе, гэты пацанчык. «Он мне писал, чего же более. Вихри снежные крутя. Что ж вы по-маскоўску гавэнду ведяце, пане Каятане?» Здзекліва казаў я, гідліва выставіўшы плячо і спрабуючы ад яго ўцячы. «Ідзі гуляй, смаркач!» «Мне і праўда цікава», — не адставаў ён. «Я спаць не магу. Усё думаю пра ваш эксперымент, пра гэты ваш конлянг. Як вы яго назвалі?» «Ідзі адсюль, эсперантыст», — агрызнуўся я, «і ні на што не спадзявайся». Так мы дабеглі да свіслачы. Ён, высока выстаўляючы юныя гладкія калені і учапіўшыся ў сваю смаляную хіпстэрскую бараду, і я, сівагаловы, лысаваты, з выстаўленым у ягоны бок пагардлівым плячом. Тупыя клоуны. Вось хто мы былі. Але горад не заўважаў нас. Горад дзявочых ног, свежапафарбаваных лавачак і летняй гумы. Я дайшоў да берагу і спыніўся. «Доўга ты будзеш за мной бегаць?» «Не праганяйце мяне!» — раптам закрычаў ён, шырока расплюшчыўшы вочы. Вось цяпер горад азірнуўся. Падазрона і насмешліва. Неба зрабілася шэрым, стала так ціха, што мы абодва спалохана скалануліся. «Што ты крычыш, гістэрычка?» Я адштурхнуўся ад каменнай агароджы і пайшоў у бок дзіцячага парку. Ён пастаяў крыху, а потым дагнаў мяне. І тут на нас абрынуўся град. Мінакі пабеглі хто куды, каля музейнай хаткі ратавалі шашлык, а я шпарка дайшоў да тунелю пад мостам і стаў там, закурваючы цыгарету. Ён прыбег, цяжка дыхаючы, і пачаў назіраць, як я пстрыкаю запальнічкай. У тунелі мы былі адны. Я стаяў, гледзячы на суцэльную сцяну дажджу, глядзеў, як па асфальце скачуць градзіны, буйныя, як пігулкі. Што яны лечаць, які боль сунімаюць? Толькі цяпер мой Каэтан зразумеў, што ўвесь гэты час трымаў у руцэ сваю недарэчную кніжку. Ну, вядома, Роберто Боланьо. Першы клясык 21-го стагоддзя, Трэці райх. Што ж, палавіўшы лаечкі ў фейсбучыках, можна і такое пачытаць. Добра, што хоць не Франзена.
Хочаце паглядзець? Ён з надзеяй працягнуў мне кнігу. Я яе ўжо чытаў, працадзіў я, чакаючы, калі скончыцца град. Ён узрушана і неяк па-добраму усміхнуўся. У тунэлі пад мостам было цёмна. Ён пакорліва стаў да сцяны, схаваўшыся ў паўзмрок. Было чуваць, як над намі едуць машыны. Падчас дажджу горад робіцца шматкроць гучнейшы. Я наўмысна гаварыў з ім шэптам, каб ён не мог нічога разабраць. Будзем лічыць, што это памылка. Зараз град пройдзе, і мы разбяжымся. І ты забудзеш і мяне, і маю адрэсу. Ясна? Град лупіў па вышчарбленым асфальце. Цярплівы хлопчык. Мне падалося, ён ківаў. А яшчэ я зразумеў, што ў яго ніколі не было жанчыны. Можа, па яго цнатлівых руках, а можа, па калене, якое нясмела дрыжала ад холаду. Мне хацелася, каб сюды, у тунэль, увайшла нейкая дзяўчына і пад маім уладным позіркам апусцілася на асфальт і ўчапілася ў ягонае калена з зубамі, як у яблык. О, як бы мяне гэта пацешыла! Нешта змянялася паміж намі, няўлоўна і хутка, і мне рабілася неяк няўтульна. Хутчэй бы скончыўся гэты дождж, гэты град, гэты палон. Я паеду дамоў, паспею яшчэ пабавіцца з бальбутай да верадчынага прыходу. Град гуляў з намі. Даючы падманлівую надзею, ён пачынаўся з новай сілай, нібы хтосьці сачыў за намі. Я дакурыў цыгарэту і кінуў яе ў кут. А потым я раптам пачуў ягоны голас. Выставіўшы бараду, ён чытаў нараспеў. Акоў клінкута, деў натузу, тау, тайно бальбутика да уйма сау оное, скутое на трибутима доброе, динаграмутима сау неокузне кау, обут тау квайле гое да самое, да успругутима таубу павузу мау комут коное. Ён помаўчаў, смакуючы эфект. Сказаць, што я быў агаломшаны, было не сказаць нічога. Я быў прыбіты, прысаромлены, ебанута. Это быў мой пераклад. Тое, што ён гучаў цяпер у цэнтры гораду, у гэтым цёмным пераходзе, дзе ніколі не выветрываўся смурод мачы, дзе на запляснелых сценах жыў змрок, дзе нікога не было, апрача нас з гэтым хлопчыкам, адчувалася мною як цуд. Я глядзеў на яго вялікімі вачмі, я быццам лашчыў яго па твары, па ягоных ружовых шчоках, па барадзе, па вейках. Я пакуль мала што разумею, збянтэжана і радасна прамовіў ён, але я паўтараю гэта кожны дзень. Это файна, разумееце, і я хачу больш. Ніколі не вучыўшы бальбуту, ён слушна расставіўся націскі. Пераклад гучаў музыкай, сапраўднай музыкай, часам грубаватай, часам занадта ў тон вуліцы над намі, але асэнсаванай і дзіўнай музыкай, у гэтым не было сумневаў. Мой любімы верш Імре фон Штукара уміг перамяніў злое наваколле. Цяпер я мог кіраваць гэтым горадам. «Мяне завуць Дзяніс, Дзяніс Казловіч», — сказаў гэты мілы хлус Каэтан Пакаянскі, і я засмяяўся. Ён здзіўлена прыўзняў бровы. «А вас?» «Бальбута», — сказаў я, заплюшчыўшы вочы. Горад і козлік. Я і падумаць не мог, што менш чым за хвілю атрымаў такую шыкоўную здабычу. «Мова завецца бальбута. Я цябе навучу. Аубу дузу тау ведутима, мау кроское маута, мау оное сута уистутима, мау мее сутко, мау балбален». Раздел 5.
Едучы дамоў да Верачкі, да пылу і пыхі сваёй аднапакаёўкі, я думаў пра Козліка. І адначасова зноў і зноў пракручваў у галаве ягоны голас. Яшчэ і яшчэ, раз за разам, нібы я запісаў яго на свае запаленыя нервы, нібы ён цяпер навечна быў у мяне ўнутры. Цяпер на пасажыраў мне было пляваць. Існаваў рэальны Козлік, Козлік з ручкамі-ножкамі, які прагнуў вучыць маю мову. Наш вечар быў доўгі, мы абышлі з ім увесь парк, выйшлі на Першамайскую, паглыбіліся ў двары, пракрочылі па роварных дарожках уздоўж каналу, пакуль не ўперліся ў будоўлю і не павярнулі назад. Мы ніяк не маглі развітацца, быццам гэта быў пацалунак, а не шпацыр. У гэты першы вечар я шмат даведаўся пра Козліка, а сам расказваў толькі пра бальбуту, старанна пазбегаючы асабістага. Нейкае несвядомае пачуццё, якое цяжка было назваць страхам, нешта агідна дарослае, старэчае, прымушала мяне быць асцярожным. Быццам бы я яму не да канца верыў. Быццам сваёй прыгожай дэкламацыяй фон Штукара ён мяне абвёў вакол пальца. Я пакідаў сабе прастору для ўцёкаў. Ці мог я падумаць, што мая прастора выявіцца ўрэшце дзіравай, як прагнілы, спісаны ва ўтыль намёт. У свае 19 Козлік паспеў пакаштаваць столькі цікавостак, што я яму нават крышку пазайздросціў. Ён быў студэнтам філфаку, кінуў, мог загрымець у войска, збіраўся зноў паступаць ужо на юрыста. Але ўсё гэта было хіба прыкрыццём, бо насамрэч ён вучыў эсперанта. Кінуў, калі адчуў, што яно занадта нагадвае італійскую з гішпанскай, ведаў пару сотняў вершаў у арыгінале на 20 мовах і мог прачытаць іх на памяць, але апрача беларускай ды русішу валодаў толькі ангельскай. Адольваў адзін за адным дзіўныя раманы. Боланьо і Кнаусгар былі пройдзеным этапам, цяпер ён узяўся за 3000-старонкавый квэркус Гіён і Гіен, шэдэўр занудства. Цягам 3 гадоў ездзіў кожнае лета не кудысьці, а ў Кыргызстан, абавязкова наведваючы па дарозе гуляй-поле. Маляваў грашовыя знакі няісных краін і спрабаваў памяняць іх у Беларусбанку. 2 гады быў веганам, дазваляючы сабе 4 разы на год смажаных інсектаў. Паводле Козліка ён вучыўся іх гатаваць і спажываць паводле Бібліі. Аднойчы прыкаваў сябе да нейкай скандальнай скульптуры ў маленькім польскім гарадку, патрабуючы яе знесці. За месяц да таго мясцовыя актывісты прыкоўвалі сябе, патрабуючы яе не знішчаць, і іх паслухалі, а яго не. Усю дарогу ён намякаў на існаванне нейкіх незвычайных калекцый, сабраных ім выключна дзеля задавальнення сваіх эстэтычных патрэбаў. Ад гэтага мне рабілася неякавата, але я вырашыў, што рабіць мяне экспанатам ён усё ж пабаіцца. Ён мяне слухаўся. І слухаў так уважліва, нібы я быў Христос, а ён мой апостал, апостал Козлік. Мовы, кніжкі, эпатаж, імкненне прыдумаць яркую абгортку для шэрага свету. Карацей, фрык у адстаўцы. Хоць, вядома, нельга было верыць усяму, што ён пра сябе панарасказваў. Задыхаючыся, заікаючыся, трасучы сваёй грэцкай кучаравай барадой, ён усё балбатаў і часта сам смяяўся са сваёй гісторыі, і было ў ягоным смеху нешта нездаровае. Але, па шчырасці, якая розніца, праўдай былі аповеды і байкі ці не? Ён сам сказаў, што ўсё гэта перажыў у маладосці. У 19, вядома ж, асабліва востра адчуваеш сваю старасць. Важна было, што ён усур'ёз захапіўся бальбутай. На развітанне паабяцаў яму даслаць матэрыялы, ды якія там матэрыялы, адзін няшчасны файл. Ён быў вельмі ўзбуджаны і доўга ціснуў мне руку. Я заўжды верыў у вар'ятаў. Пэўне, гэта і ёсць тое, што трымае мяне на свеце, той адзіны факт, што даводзіць мяне да святарнага трапятання яшчэ з дзяцінства. У кожнай чалавечай супольнасці, кожнай зграі, кожным калектыве, завецца ён пясочніцай або бальнічнай палатай, школьнай клясай або казармай, пасажырскім аўтобусам або піянерскім атрадам, камандай або бандай, горадам або нацыяй, натоўпам або патрыархальным кланам. Дык вось,
У кожнай такой супольнасці заўжды знойдуцца тыя, хто ўсё будзе рабіць не так, ці хаця б нешта, але не так, не так, не так. Ляпіць не тыя замкі, не з таго пяску, сябраваць не з тымі і не ў час, чытаць не тыя кніжкі не на той мове, выбіраць бескарыснае нават там, дзе карысць можа ўратаваць жыццё, паміж шчасцем і няшчасцем выбіраць хвосцік у літары «Ц», выварочваць сябе на выварат, лезці ў бруд, засоўваць пальцы ў разетку, ганяцца за няўлоўным, нечытэльным, неклікабельным, нефотагенічным, нетыповым, бесперспектыўным, безнадзейным, руйнавальным, невыгодным, несалідным і смеху вартым. Азірніцеся, трапіўшы ў супольнасць людзей. Хоць бы адзін з іх будзе вар'ятам. Няхай пакуль што ціхім, непрыкметным, няхай пакуль што ён заняты ўласным носам дзесьці ў куточку, няхай усё выдае на тое, што ты такі адзін. Не, у шчылінах паміж явай і сном рэчаў, у страшных скрынях сваіх чарапушак недзе сядзяць ненармальныя, якія, можа, зусім не лічаць сябе ненармальнымі, але нешта падазраюць пра сябе і не надта просяцца, каб іх выцягвалі на святло. Разважаючы пра гэта, я даехаў да свайго дому з мемарыяльнай дошкай і толькі тады зірнуў на гадзіннік. З хвіліны на хвіліну мусіла прыйсці Верачка. Яна б раззлавалася, калі б не заспела мяне дома. Я стрымгалоў узляцеў па сходах і ў цемры схапіўся за ручку дзвярэй. Ключ тыцкаўся, шукаючы шчыліну, але не знаходзіў, толькі слізгаў па штучнай скуры, якой некалі абабілі гэтую дзеравяшку, за якой было маё жытло. Дурная дзеравяшка, апранутая ў скуру, аддзяляла мяне ад майго сховішча. Верачка прыйдзе, а мяне няма. Магчыма, у мяне занадта дрыжалі рукі, а можа, дзверы проста не хацелі мяне пускаць, можа, я тут ужо і не жыў. Сустрэўшыся з козлікам, пазбавіўся прытулку. Магло быць і так, козлік быў здрадай, пра гэта я неяк не падумаў. Я пальцамі пачаў намацваць замок, пальцы знаходзілі, а ключ не. Быццам замочную шчыліну нехта прыкрываў, такога са мной яшчэ не здаралася. А Верачка была ўжо блізка. Я прыхіліўся да сцяны, сціснуў кулакі і выдыхнуў. Выдыхнуў асцярожна, баючыся, што разам са сваім страхам выдыхну і козліка, і гэты вечар, і ўсё тое, што сёння такім цудоўным чынам здолеў здабыць. Адным махам здабыў, адным выдыхам страціў. Такое бывае. Лёгкі, як папера, я трымцеў у цемры пад'езду, і скразнякі, прабраўшыся скрозь разбітыя вокны, ужо абнюхвалі мяне. Трэба было зрабіць яшчэ адну спробу. Недзе ўнізе грымнулі дзверы. Але было ясна, што гэта не суседзі, не, занадта ўжо цёмна зрабілася ў мяне на душы, сцягнула нібы плеўкай разам пальцы на нагах, як заўжды перад яе прыходам. І душна, так душна, што хочацца выбегчы на вуліцу. Я шырока раскрыў рот і расшпіліў куртку, каб злавіць скаразняк, але ён быў гарачы, сухі, быццам не веснавы сыраваты горад ляжаў вакол гэтага дому з мемарыяльнай дошкай, а пустэльня. Крокаў на сходах чуваць не было, і ўсё ж яна падымалася. Падвываючы, я стаў на калені, упёрся носам у дзверы і пачаў шукаць шчыліну замка. Падлога пада мной раптам захрабусцела, пад нагамі з'явілася нейкая пустэча. Я схапіўся за ручку дзвярэй і трапіў. Ключ павярнуўся, як бы нічога і не было. Я заскочыў у кватэру, адчуваючы, як падлога лесвічнай пляцоўкі сыходзіць у мяне з-пад ног, і як быў у ботах, кінуўся на ложак, накрыўся з галавой коўдрай. Я верыў, што змагу яе падмануць. Напрыклад, прыкінуцца п'яным. Яна ўжо бачыла мяне п'яным. І як толькі я заціх пад сваім даўно нямытым пледам, аберучы абхапіўшы сваё здранцвелае цела, яна ўвайшла. Яна ніколі не падыходзіла да мяне адразу. Не, яна доўга разувалася, вешала паліто, ішла ў лазенку, я чуў, як рыпяць дзверы. Я занадта доўга жыў у этой кватэры, каб вывучыць усе яе галасы. І нават праз гушчу пледа, за якім я хаваўся, нібы быў закапаны ў зямлі, я чуў, як яна напявае, ціха пад нос. Я ведаў, што ніякага носа ў Верачкі няма, але такую ўжо слабасць маем мы прыматы ператвараць свае страхі ў прымітыўныя вобразы, рабіць усё прыматападобным. Бога, мову, вусціш, смерць.
«Попробуй спеть вместе со мной», — пяшчотна і дзелавіта напявала Верачка, мыючы рукі. Тонкі няісны струмень разбіваўся аб дно ванны. Нібы яна танцавала вакол мёртвага фонтана. «Вставай рядом со мной». Песню я ведаў. Але напявала Верачка яе зусім не так, як яна мусіла б гучаць. Это быў голас салодкі і сумны, песня нагадвала хутчэй калыханку, парушаная гармонія песні ўсё паўтаралася і паўтаралася. Пад коўдрай рабілася ўсё гарачэй. Вось дзе яны звілі сабе гняздо, гэтыя падманлівыя скразнякі. Мне нібы ўвесь час нехта дыхаў у твар. Я разумеў, што доўга не вытрымаю. «Попробуй», ужо не спявала, а проста вуркатала Верачка ў калідоры. «Спеть вместе, вставай». На кухні загрымеў посуд. Мне хацелася скінуць плед. Я задыхаўся. Я ведаў, што хутка гэта скончыцца. Некалі, калі я яшчэ сачыў за сваімі зубамі, такім было чаканне ў крэсле. Боль, боль, боль і перадышка. І зноў боль, але разуменне таго, што ён скончыцца, што я ўсё роўна буду дома, не давала роспачы раскурочыць мне душу. Зубы. Зубы, іх ужо амаль няма. У неандертальцаў іх было 44, як чыжоў у Хармса, а цяпер іх лік 32. Тронк-донк, тронк-донк, тронк-донк б'юць званы ў святога Стэфана. Так было кожнага разу. Чаму ж цяпер так цяжка? Няўжо і праўда віною сяму козлік, і цяпер яна помсціць мне? Я ж не спазніўся, Верачка, я быў на месцы, я проста крышку выпіў і заснуў. З кім? Ды не з кім, Верачка, як заўжды адзін. Хіба мы не дамаўляліся? Я верны табе, Верачка. Яна граміць посудам, як катавальнымі інструментамі. Яна ўключае мікрахвалёвую печку. І лічыльнік, стары лічыльнік каля дзвярэй, эбанітава-чорны, бліскучы, пачынае круціцца, пробкі гудуць, колца ездзіць, вось-вось пальецца з лічыльніка ці то марш, ці то джаз, ці то вальс. Верачка хоча патанцаваць. Яна ідзе сюды. Хутка ўсё это скончыцца, яно заўжды сканчаецца. І тады я пачынаю маліцца, спрабую уявіць сабе твар козліка і малюся. На бальбуце. Я ўжо не ведаю іншых моваў. Брута мау, тау істузу у аутима, тау бальбута светузубу, тау стута айдузубу, тау фузу уима сау алузу, утутима дау аутима, ду науку сутима, русое динути. Малітва прымата. Верачка падыходзіць да ложка. «Попробуй, вставай». Верачка апускаецца побач. Я адчуваю, як б'ецца яе сэрца, як яна дыхае. Я ўціскаюся глыбей у праціснуты ложак, і ногі мае ў прагнілым абутку так пякуча смярдзяць, і плед, у які я выдыхнуў столькі страху, варушыцца. І тады я малюся ўжо па-іншаму. Амилута о истое, о истута амилута, амилута о интрута амилута, амилута о алута, амилое тау истузу. Леннан ратуй, Леннан прыйдзі, 32 зубы, 32 хвіліны, 44 вясёлыя чыжы, love is free, free is love. Магчыма, гэта і ёсць адказ, о дыктафоне, слуга государавага мужа. Можа, таму я і прыдумаў бальбуту, каб маліцца. Яна перастала напяваць. Мне здалося, яна плача. «Але я цябе не люблю, Верачка». Як сказаць ёй, што я яе не люблю? Як сказаць, што не любіш на мове прыматаў? Плед палез да ног, у твар дыхнула парфумай, плеўка між пальцаў напружылася, пстрыкнуў выключальнік, толькі лічыльнік патрэскваў у цішыні кватэры. Ці то вальс, ці то марш, ці то джаз. Як заўжды, уначы я прачнуўся, адчуваючы ва ўсім целе прыемную лёгкасць. Яна даравала мне, а можа, нічога не заўважыла. Усё было як заўжды. Плед ляжаў на падлозе, я быў разуты, а боты стаялі ў перадпакоі, ссунуўшы мыскі. Верачка ўжо сышла ў сваю начную змену, і я пайшоў на кухню, наліў сабе выпіць, стаў каля акна. Людзі спалі, адзін на адным. Я быў яшчэ не стары і досыць здаровы,
У мяне была здымная кватэра ў доме з мемарыяльнай дошкай, флэшка з мовай, схаваная ў надзейным месцы, і козлік дзесьці ў мікрараёне непадалёку. На стале ляжалі грошы, заплаціць за месяц гаспадару і на камунальныя выдаткі. Лядоўня была зноў поўная, а ў ванным пакоі капала вада. Я цудоўна выспаўся і ведаў, што мне нічога не пагражае. Я сеў за ноутбук і адразу ж знайшоў у пошце ліст ад козліка. Не мінула і 8 гадзін, як мы развіталіся, а ён ужо нецярпліва пісаў, што так і не атрымаў матэрыялу з правіламі і слоўнікам бальбуты і прасіў прабачэння за тое, што пакрыўдзіў. Я даслаў яму ўсё, што патрэбна, і дадаў некалькі словаў, а потым адкінуўся ў крэсле, падумаў, усміхнуўся і надпісаў зверху па-беларуску: «Дарагі козлік». Я адчуваў, што гэта яго здзівіць, але я дакладна ведаў, што ён не пакрыўдзіцца. Ён ужо быў зачараваны гэтай мовай і яе Богам, які ўзяўся за свой прамы абавязак вучыць і даваць закон. Ужо раніцай, папіваючы каву, я атрымаў ад яго новы ліст, гэтым разам цалкам на бальбуце. Я і цяпер памятаю, што там. У перакладзе на беларускую ён гучаў прыкладна так: «Гэта неверагодна, але я так і не змог заснуць. Усю ноч праседзеў за вашай кнігай. Гэта як апынуцца на поўнай цуда ў выспе. Толькі на першы погляд яна малая і нябачная. Насамрэч жа космас. Дзякуй. Здаецца, я сёння ўжо не змагу гаварыць і думаць інакш. Усе пытанні, якія маю, спадзяюся агучыць пры сустрэчы. Буду рады, калі вы падорыце мне права на адно слова. Разумею, што яго трэба заслужыць, гэтае права, але калі ў слоўніку бальбуты з'явіцца хоць нешта, створанае мною, вы, памятайце Стральцова, пабачыце шчаслівага чалавека. Ваш К. Раздзел 6. Ледзьве не кожны дзень мы абменьваліся з козлікам кароткімі пасланнямі, а тыдні праз 2 дамовіліся сустрэцца зноў. І, як ні дзіўна, я чакаў гэтага моманту з такой нецярплівасцю, што мне нават было сорамна. Магчыма, мой сорам і быў прычынай таго, што я паставіўся да яго насцярожана, і ён адразу ж адчуў маю стрыманасць. Бедны козлік. Ён толькі ўздыхнуў, усміхнуўся і зрабіў выгляд, што нічога не заўважае. Гэтым разам мы зноў умовіліся пабачыцца за столікамі каля шчодрага. І чаму мяне так туды цягнула, не разумею. «У вас свабодна?» – спытаў нехта над маёй галавою. «Занята», – прабурчэў я і паклаў на плястыкавае крэсла свой пінжак. Трэба было нешта ўзяць, піва або колу, але столік за гэты час маглі прысабечыць. Я сядзеў пад парасонам і глядзеў, як каля помніка перамогі шыхтуецца ганаровы каравул. Дзяўчаты ў форме з пустымі вачамі і агромністымі, як забінтаваныя пухліны, белымі бантамі на патыліцах, паслухмяна лупілі туфлікамі па плітцы. Мяне заўжды ўражваў іх выхад, бо існаваў нейкі найдзічэйшы кантраст паміж тым, што было ў іхных галовах: шопінг, мобінг, пэтінг, укантактик, гітлер-югент, блізкія вакацыі, і гэтымі пачварнымі белымі кветкамі, што ўжыўлялі ім у чарапы іхныя прапітыя брыдотныя камандзіры. Хлопцы выглядалі не так забаўна, хлопцам форма заўсёды пасуе. Козлік трохі спазніўся. Гэтым разам ён быў на ровары. І гэта мяне таксама раздражняла. Пасміхаючыся скрозь сваю занадта вялікую, непрапарцыйную дробным рысам твару бараду, ён прычапіў ровар і сеў насупраць, далікатна павесіўшы мой пінжак на спінку крэсла. Я думаў, мы адразу пачнем на бальбуце,
але ён трымаўся беларускай. «Ровар», — сказаў ён, нібыта нешта прыгадаўшы, «калі я да вас ехаў, дык усё думаў, як яго назваць па-нашаму». «І як?» — запытаўся я, неяк занадта пыхліва. «Я баюся», — прамовіў ён з усмешкай, «это вам вырашаць. Хоць слова ўжо, мабыць, даўно існуе». Нягледзячы на яго, я кінуў. «Па-мойму, ўсё ясна. Олодонкута». Ён кіўнуў. «Хіба ў цябе былі варыянты?» «Вядома», — сказаў ён, «я падумаў Донколо-Ута, а яшчэ лепш Донколо. Хоць гэта і крыху супраць правілаў. Маў Донколо блое даброе». «Олодонкута», — прамовіў я, гледзячы яму гэтым разам проста ў вочы. «Толькі так». Ён зноў кіўнуў. «Пайду замоўлю нешта. Вам узяць піва?» «Лепш давай грошы і пасядзі тут». Я ўзяў яму піва, а сабе 100 грам гарэлкі ў плястыкавым кубачку і сок. Мне не цярпелася пачаць размову на бальбуце, але, калі шчыра, я баяўся. Баяўся, што ў нас нічога не выйдзе. Гарэлка была добрым выйсцем, галоўнае, не перабаршчыць. Я выйшаў з гэтага халоднага шчодрага бару, кандыцыянер у іх зверскі, сеў, зрабіў глыток і паморшчыўся. Козлік усміхаўся і мружыўся ці то ад сонца, ці то ад майго прагнага позірку. І тады мы загаварылі, так, як я і хацеў. Гэта выявілася не такой ужо лёгкай справай. Бальбута дае сваім носьбітам шмат свабоды, а свабода, як вядома, ярмо цяжкое. Рухаючыся нібы ў тумане насустрач адзін аднаму, мы вялі размову навобмацак, натыкаліся то на плячо, то на спіну, то на выцягнутую руку, але рэдка калі ўдавалася зірнуць у твар. Мне ў козлікаў, яму ў мой. Дзіўная выходзіла размова. Козлік часта спыняўся, падбіраючы словы, ды і я адчуваў сябе неспрактыкаваным у вуснай гутарцы. Людзі мы з ім былі няпростыя і любілі размаўляць складана, а для складанасці трэба было ўвесь час будаваць у галаве мудрагелістыя канструкцыі, і не факт, што суразмоўца мог вокамгненна іх ацаніць і зразумець. Падсвядома мы, вядома, імкнуліся да спрашчэння кожнай фразы. Ці, можа, гэта я імкнуўся, а козлік шчыра намагаўся скарыстаць веліч новай мовы на поўную моц. Тым не менш, паўгадзіны павольнай, асцярожнай балбатні на бальбуце, ды яшчэ мае 200 грамаў гарэлкі і 2 козлікавы куфлі піва зрабілі сваю справу. Камунікацыя ішла ўсё лепш. Так, мы запіналіся, спыняліся, рыкалі, мыкалі, але ўсё ж разумелі адзін аднаго. Кантакт быў кантакт. «Вы жанаты?» — спытаў нечакана козлік, калі мы замаўчалі, каб адпачыць, і ўтаропіліся на мінакоў, якія беглі міма, адчуваючы да іх лёгкую зайздрасць, што, але пачуццё напружання ў імя паразумення на няіснай мове ім было незнаёмае. Яны падаваліся нам такімі лёгкімі і бесклапотнымі, быццам райскія птушкі. Райскія птушкі ў цэнтры Менску. «Вы жанаты?» — паўтарыў ён зноў на бальбуце. Ён ужыў для гэтага, на першы погляд, такога нескладанага пытання цікавую форму. «Тау істузу неонг?» То бок, ты жывеш не адзін, не сам? — спытаўся козлік, і я адразу зразумеў, што ён мае на ўвазе. Вядома, можна было спытаць «Тау і матузу краутыма? Ты маеш жанчыну?» Аднак козлік добра спасціг філазофскую сутнасць бальбуты. Да ўсіх прэтэнзій на тое, каб валодаць некім жывым, на тое, каб лічыць сябе нечым валадаром, правадыром, носьбітам ісціны ў апошняй інстанцыі або клейшчыкам ярлыкоў, бальбута ставілася не надта прыязна. Таму проста ты не адзін, і гэта магло значыць і шлюб, і сяброўства, і супрацу, і стан у гэтую самую секунду, і нішто нічому не супярэчыла. Такую я прыдумаў мову. Мову, што не прыгнятае. «Так», — адказаў я, падумаўшы, «вядома, я жыву не адзін, я жыву з Верачкай». Ён дзіўна страпянуўся, быццам ад холаду. «З Верачкай паперачкай», — прамовіў я чамусьці гэтым разам па-беларуску. І дастаў тэлефон, пакруціў у руках. Нібы паказаць хацеў, што не хлушу, што зараз гэтая штукенцыя можа пазваніць і загаварыць жаночым голасам. Ён кіўнуў.
Хачу пракаціцца на тваім ровары, сказаў я зноў на бальбуце. Ты не супраць? Вядома, не. Ён здзіўлена падняўся, адчапіў замок. Пакорліва даў мне ў рукі стырно, нібы я яго абяззброіваў. Дурное хлапчанё. Я закінуў нагу, як сабака каля слупа. Даўно я так высока не падымаў ногі, ажно нешта хруснула ў крыжы. І вось я ўжо імчаў па праспекце, паўз сцягі, людзей, разразаючы вецер. На поўнай хуткасці выехаў на мост праз Свіслач. Козлік застаўся дзесьці далёка за столікам каля Шчодрага, і я быў рады, што не трэба глядзець у ягоны чырвоны закаханы твар. Некалі ў маім папяровым дзяцінстве я, вядома ж, меў ровар, той самы савецкі бусел, на якім усе мы даехалі да канца імперыі. Але я тады жыў у самым аддаленым мікрараёне і насіўся толькі вакол яго бетонных дамавінаў, або праз паўжывы лес на бруднае азярцо па прамой і доўгай вуліцы Прамысловай, дзе стаялі адны заводскія карпусы. Я ніколі яшчэ не бачыў цэнтр гораду з роварнага сядзення, ніколі яшчэ не заваёўваў роварным стырном гэтых шырокіх плякатных вуліц, гэтай гордай прасторы, гэтай пустаты сапраўднага гораду. Таму, круцячы педалі козлікавай машыны, я адчуваў, што ў маім жыцці пачаўся нейкі зусім новы этап. Невядомасць біла мне проста ў твар. А ў галаве шумелі дрэвы парку Янкі-Купалы, бязладна шчэпленыя словы бальбуты, жывёльныя галасы машынаў, пранізлівы геаметрычны грукат менскай архітэктуры, кожная лінія, нота, кожны кут, рытмічны ўдар у скронь. Я павярнуў парк, скінуў хуткасць, даехаў да помніка Купалу і спыніўся. Сеў на лавачку, дастаў цыгарэту. Намертва расставіўшы ногі, Купала чакаў, што яму скажуць «знята», але ніхто не спяшаўся вызваліць ягоную тушу ад нязручнай позы. Тут былі толькі мы, каменны чалавек і я. За спінай бронзавага лупакі купаліся голыя дзеўкі, але ён не меў права павярнуцца. «Знята», – прамовіў я напаўголасу. Ён скасавурыў вочы, але не варухнуўся. Не я быў тут рэжысэрам. Ледзь бачныя скулы ягоныя напружыліся. «Тупута хітрутима, фініта ла комедія», – сказаў я трошкі гучней і усміхнуўся. А вось калі лупаку перакласці на бальбуту? Гэта табе не Імре фон Штукар і не Эзра Паунд. Прасцей, вядома, гэтае. «Кау воу айдузу уйма квайко п'ютима, беларусутика». А вось гэтае ўжо цяжэй, але ж і прыгажэй. «Мізой лютима, мізой спругутикама, маутутима беларусуе». Прыгожую я прыдумаў мову, маркотную, тужлівую, працяжную, як песня над балотамі пусткамі. Козлік знайшоў мяне толькі праз гадзіну. Я здалёк заўважыў ягоную разгубленую постаць, што мільгала між паркавых дрэваў, распораз зліваючыся з зелянінай, бо і футболка на козліку была зялёная, травеньская. Ён падышоў і сеў побач, круцячы ў руках роварны замок на гумовай каўбасе. «Верачка званіла», – схлусіў я. І варта мне было прамовіць яе імя, як быццам бы шчоўкнула нешта пад лаўкай, нібы дрэвы і каменны чалавек на пастаменце, і нават голыя купальніцы і шапка дзяржцырку за парканам з вазамі прысунуліся бліжэй і натапырылі вушы. Я адагнаў ад вачэй лянівую травеньскую інсекту і сказаў напаўголасу на бальбуце: «Хочаш, раскажу, як мы пазнаёміліся?» Козлік кіўнуў. Па-мойму, ён хацеў ад мяне ўсяго, і чым болей. І я, не павышаючы голасу, загаварыў. Словы клаліся на паперу надвячорка роўна, ладна, выляталі нібы самі сабой, быццам бальбута была маёй роднай мовай. Аднойчы я зразумеў, што прайграў. Некалькі гадоў таму ўвечары, калі не было яшчэ ні гэтых столікаў каля Шчодрага, ні бальбуты, ні верачкі, я ясна ўсвядоміў, што апошнія 20 гадоў майго жыцця былі эпохай паразы. Так, я называю гэта эпохай, бо маё жыццё да таго моманту было гісторыяй. Яно ішло за вялікай гісторыяй і адбівалася ў ёй. І вялікая гісторыя кіравала, а мая блыталася пад нагамі. А цяпер вялікая гісторыя далёка наперадзе,
а я застаўся там, дзе быў. Спачатку я апраўдваўся, што гэта не мая віна, мяне трымаюць звычкі, здароўе, час, абставіны. Але цяпер разумею, што проста прайграў. 20 гадоў запар я толькі і рабіў, што цярпеў паразу за паразай. Мне было прыкладна, як табе цяпер, мой козлік, калі адбылася першая параза, і я не звярнуў на яе ўвагі. Спачатку я паступіў на філфак, але так і не зрабіўся нікім, апрача як чалавекам з дыпломам. Белы слоўнік з майго папяровага дзяцінства казаў, што будучыня белая, і варта толькі захацець, каб нечага дасягнуць, усе дарогі адкрытыя. Ён хлусіў. Хлусіць дзецям – гэта ж так проста, і за гэта нічога не будзе, праўда? Я пісаў вершы, але іх ніхто так і не прачытаў. Тыя людзі, якім я іх паказваў, хвалілі мяне і называлі шматабяцальным, і што з гэтага выйшла? Нічога. Ніхто не сказаў мне, давай выдадзім кніжку, ніхто не напісаў пра мяне ні радка, ніхто не паспрабаваў нават зразумець, што я хачу сказаць. Ніхто нават не назваў мяне няздарам, проста маўчанне, цішыня. Нішто і нічога. Пішы, сказалі мне, а не хочаш, не пішы. Я працаваў над сабой. Я ставіўся да сябе крытычна, я прачытаў столькі разумных кніг, я ператварыў іх усе ў граніт, з іх можна было зрабіць некалькі вось такіх бронзавых і каменных істуканаў. Я верыў у веды, я змагаўся з амбіцыямі і верыў, што цярпенне і труд всё перетрут. Вынік быў нулявы. З гэткім самым поспехам я мог нічога не чытаць, лічыць сябе геніем і ляніва паплёўваць на астатніх. Ні ад таленту, ні ад амбіцый, ні ад самакрытычнасці, ні ад знаёмстваў, ні ад працавітасці, ні ад мэтанакіраванасці нічога не залежыць, козлік. Наогул нічога ні ад чога не залежыць і нікому на свеце нічога ніколі ні ад кога не трэба. Вось тое, што я зразумеў. На жаль, занадта позна. Я не зрабіў ніводнага велічнага ўчынку. Наогул нічога не зрабіў. Я ажаніўся і праз год развёўся. Я баяўся ісці ў войска, я быў пацыфіст і анархіст у душы, але ўсё роўна пайшоў. Я мяняў працы, але з кожнай сыходзіў. Не таму, што мяне выганялі, не таму, што я быў нязручны, калючы, занадта вальналюбны, не таму, што рабіў нешта, што не падабалася начальству. Не, проста фірма зачынялася, і я заставаўся без граша ў кішэні. Я браўся за ўсё, і ўсё адразу ж сканчалася. Я паспрабаваў быць падхалімам, прадажнай сволаччу, ціхім і непрыкметным канфармістам, але і гэта не падзейнічала. Нічога не змянілася. Мне не зрабілася ні лягчэй, ні прасцей, ні наадварот цяжэй, ні пакутаў, ні расчаравання, ні жадання даказаць. Нават змірыцца я не мог, бо не было з чым змірацца. Калі я быў падлеткам, дык марыў пра тое, што змяню свет і прымушу пра сябе гаварыць. Калі мне было 35, я зірнуў на сябе. Я быў такім непрыкметным, што пра маё існаванне ніхто не здагадваўся, акрамя бацькоў. Я адчуў, што магу некага забіць, і ўсё роўна нічога не зменіцца. Мне нічога не было цікавым і нічога не хвалявала. Нейкі час я марыў выйсці да рэзідэнцыі нашага галоўнага пераможцы, выйсці босым, у белым і падпаліць сябе. Можа, так эпоха паразы скончылася б. Але я не наважыўся. Вядома, не наважыўся. У той момант, калі вырашыў здзейсніць гэта, я ўжо ведаў, што ніколі нічога такога не зраблю. Паступова я аказаўся зусім без грошай, без працы, без дому. Жыў у бацькоў, еў тое, што гатавала маці, браў у бацькі грошай і бязмэтна бадзяўся па горадзе. Быў дажджлівы вечар. Я шукаў бар, дзе можна танна выпіць і закусіць. У мяне сканчаліся цыгарэты. Наперадзе раптам з'явіліся дзверы нейкай забегалаўкі. Я здзівіўся, раней яе тут не было. Але ў горадзе шмат чаго паадчынялася ў той час. Я ўвайшоў, зусім маленькае памяшканне, пара мужчын, пара жанчын, пах тлустых беляшоў. Я ўзяў белавескай і гарбаты без цукру, і цыгарэт, самых танных. Я стаяў, спрабуючы расцягнуць свой убогі кілішак, а потым чамусьці ўзяў і выпіў яго ўвесь. Прымружыўся, рыгнуў. Схапіў гарбату, апёк паднябенне, вусны, яна не хацела астываць, мая гарбата.
Так эпоха паразы пакідае па сабе сляды. А ты цярпі. Мяне ледзь не званітавала. Белавеская зусім сапсавалася. Некалі гэта быў напой багоў, а цяпер хер яго ведае, што яны туды дадаюць. На смак, як фарба. І тады я знайшоў нажніцы. Нажніцы і стос паперы. Яны ляжалі на стойцы перада мной. Яшчэ імгнення таму іх не было. Проста перада мной ляжалі нажніцы і папера, і я не ведаў, адкуль яны ўзяліся. Я ўзяў нажніцы і азірнуўся. З бару якраз выйшла нейкая жанчына. Мне падавалася, што, выходзячы, яна кінула на мяне кароткі позірк. Я кінуўся за ёй пад дождж. Яна ўцякала, нізка насунуўшы парасон. Яна была без абцасаў, і ўсё ж дагнаць яе было проста. Але чамусьці я адчуваў у нагах нейкую слабасць. Калені не слухаліся, а недзе ўнізе жывата з'явілася дужа прыемнае адчуванне. Там, унізе жывата, іншы я, сапраўдны я, ужо ведаў, што рабіць. Вядома, прайграць. Гэта ж эпоха паразы. Яшчэ адна няўдача. Я проста не змог яе дагнаць. Чыста спартовая параза. Цягліцы супраць цягліцаў. Не выйшла. Хто цябе асудзіць? Я схаваў нажніцы ў кішэню, запхнуў паперу ў заплечнік і паехаў да хаты. Ужо падымаючыся ў ліфце, я адчуў, што нешта не так. Маці плакала. Бацька паведаміў, што мая бабуля памерла. Я не ведаў, што яму сказаць. Праз некалькі тыдняў я атрымаў кучу грошай. Бабуліну хату ў прыватным сектары прадалі, і ў мяне на руках было 5000 даляраў. А ўвечары мне пазванілі з незнаёмага нумару і прапанавалі зняць кватэру. Назвалі адрас і паклалі слухаўку. Не, я не стаў ператэлефаноўваць, я не паставіўся да гэтага як да жарту, я не паспрабаваў выкінуць гэта з галавы. Мы ж не такія, праўда, козліку? Я бачыў сувязь паміж нажніцамі і гэтым званком. Мы вар'яты, козліку. І нашае вар'яцтва лёгкае, як папера. Там, дзе іншыя бачаць пагрозу, мы бачым цуд. На другі дзень я паехаў па названым адрасе. На доме была мемарыяльная шыльда ў гонар нейкага партакрата. Я дагэтуль не магу запомніць, як яго імя. Дамафон не працаваў, дзверы пад'езду былі разнасцежаныя. Я пастаяў крыху, назіраючы за тым, як з пад'езду выходзяць людзі. Звычайныя людзі з вечным падазрэннем у вачах, людзі, у якіх ёсць праблемы, якія нікуды не падзенуцца. Я падняўся на 3-й паверх, знайшоў дзверы без нумару. Гэта была тая кватэра, пра якую мне сказалі па тэлефоне. У замку тырчаў ключ. Я павярнуў яго і ўвайшоў. Унутры было ўбога, але цалкам прымальна. Я пасядзеў за сталом, гледзячы ў акно, патрэскваў лічыльнік каля дзвярэй, стары, савецкі яшчэ, бліскучая чорная афрыканская маска з пробкамі замест вачэй. Я распрануўся, лёг на ложак, заснуў, а потым прыйшла Верачка. І ўсё стала, як цяпер. Разумееш, козлік, я не хачу думаць пра тое, што адбылося. Я ведаю, што галоўнае не шукаць тлумачэнняў. Я толькі пажартаваць магу наконт нейкай нябеснай службы сацыяльнай дапамогі, якая выдзяляе штогод стыпендыі для тых, хто, як я, прайграў, каб мы не падохлі. Там, наверсе, цяпер, відаць, сацыял-дэмакраты пры ўладзе. Ці наогул камуністы. А заўтра ўсё можа быць ужо не так. Я хачу, каб яны там наверсе пра мяне забыліся. Я ведаю, што калі пачну шукаць, у чым прычына, усё можа скончыцца. А можа і не. Нічога ні ад чога не залежыць, козлік. Усё проста так або інакш, няма ніякіх прычынна-выніковых сувязяў. Я жыву, як жыву, паціху трачу грошы, якія атрымаў пасля бабулінай смерці, і нічога не хачу загадваць наперад. Я разумею, што Верачка ад мяне чагосьці чакае. Можа, ад таго, што я адрамантую кватэру. Ці што пайду на працу, ці што ўкладу грошы ў нейкі бізнес. Але іх ужо мала. Які там бізнес? А можа, яна чакае, што я нічога не буду рабіць? Я не ведаю. Цяпер я думаю, што ўсё гэта параза за паразай, страх, амбіцыі, барацьба за тое, каб выжываць, змяняцца, прыстасоўвацца, думкі пра самаспаленне і ўся іншая фігня.
Фігня гэта я, вядома, не перакладаў. Так і сказаў, фігня. У атачэнні нетутэйшых гарманічных бальбутыянскіх каўканняў і патрэскванняў фігня прагучала такой какафоніяй, што Козлік ажно ўздрыгнуў. І ўся іншая фігня, усё гэта было для таго, каб аднойчы ўвечары я запарыў сабе кавы, сеў за стол і прыдумаў бальбуту. Ён паглядзеў на мяне пяшчотна, так спагадліва, як сын у вочы бацьку. Вось як бывае. Спачатку выразаеш фігуркі з паперы і насяляеш імі імперыі ад плінтуса да плінтуса. Потым сам, як скамечаная фігурка, валяешся на чужых дыванах. Марыш, гарыш, астываеш, тухнеш, парахнееш, рассыпаешся. Высвятляецца ўсё, на што ты здольны, усё, для чаго гэта было, увесь сэнс папярэдняга жыцця, няісная мова для цябе і нейкага хлопчыка-фрыка. Мова, пра якую лепш нікому не расказваць, а асабліва тым, з кім жывеш, асабліва самым родным. Што, так і выглядае сэнс жыцця? Дык ці варта было так выпінацца? Ці варта было так мучыцца і марыць? Навошта былі гэтыя 20 гадоў? І навошта я табе ўсё гэта выдаў, пацан? Навошта прызнаўся, а, Козліку? Я паглядзеў яму ў твар, намацваючы ў кішэні цыгарэты. Але цыгарэт не было, выпалі, відаць, пакуль я імчаў па праспекце. Козлік усміхнуўся вінавата і выцягнуў перад сабой ногі ў кароткіх шортах, голыя, кароткія, натрэніраваныя. Прабачце, Аля, я амаль нічога не зразумеў. Відаць, доўга мне яшчэ вучыць бальбуту. Цяжкавата вось так, на слых, асабліва, калі так хутка гаварыць, як вы. Я паклаў руку яму на пухнатае калена. Мне было страшнавата, сорамна, ды і ніз жывата зноў заныў. І ўсё ж я выказаўся. Даўно я не гаварыў ні з кім так шчыра. Навокал і праўда паспакайнела. Цені сышлі далёка, да прыступак, у траве скакалі вавёркі. «Враки, враки, враки! Вот Верочка услышит, вот уж она с работы вернется!» Горад адсунуўся ад майго твару, шапка дзяржцырку налезла на лоб вечароваму натоўпу, і ў фантане з голымі дзяўчатамі зноў зашумела вада. Бронзавы лупака сутаргава зглынуў і выставіў наперад мяккае падбароддзе. І ўсё ж нешта было не так. Быццам Верачка і праўда чула, што я тут нагаварыў. Але яна даруе. Проста я зашмат выпіў. Ці замала. Раптам я адчуў, што Верачка недзе блізка. Прыбраў руку з калена Козліка і дастаў тэлефон. Шматзначна так дастаў, з намёкам, і адсунуўся ад Козліка. На якісьці сантыметр, але адсунуўся, так, каб ён таксама нешта адчуў. Але той быў на сваёй хвалі. Я мала што зразумеў, паўтарыў Козлік, летуценна усміхаючыся. Але гэта было так прыгожа, як музыка. Я думаю, я хацеў бы пачуць ваш аповед зноў. Напішыце мне сёння ліст, добра? Раздзел 7. Вядома, я яму напісаў, як заўжды, уначы. Напісаў, каб ён не прымаў блізка да сэрца тое, што я яму панарасказваў, што я проста выпіў лішняга, а алкаголь на мяне няправільна дзейнічае. На бальбуце мой ліст выглядаў дзікавата. Як высветлілася, гэтая мова не надта добра пачуваецца ў апраўданнях. Увесь час даводзіцца хаваць простыя словы за складанымі апісаннямі таго, што хочаш сказаць, і ў выніку любое выказванне нагадвае квяцісты падман. Вось і скажы пасля гэтага, што бальбута прымітыўны арганізм. І хоць ніхто мне такога пакуль што не казаў, я апантана ўвязаўся ў спрэчку з гэтым нікім.
Бальбута раскручвалася як спружына, ужо амаль без майго ўдзелу. Зрэшты, я не для гэтага яе ствараў, не дзеля апраўданняў. Проста лепш не ствараць такіх сітуацыяў, пераконваў я сябе. Трэба жыць так, як падказвае Бальбута, а не наадварот. Ісці за мовай, каб яна вывела да простасці і шчырасці. Вядома, я напісаў Козліку. А потым напісаў яму яшчэ і яшчэ. Ён адказваў практычна адразу ж, такое адчуванне, што ён толькі тым у жыцці і займаўся цяпер, што чакаў маіх паведамленняў і кідаўся пісаць адказы. Неяк мы зноў сустрэліся і доўга гулялі каля Белай вежы, абмяркоўваючы нашу Бальбуту і прыкладваючы яе да самых розных рэчаў і з'яваў, кумекаючы ды камечачы яе просты і адначасова такі складаны слоўнік. Часам мы смяяліся, разыгрываючы сцэнкі. Напрыклад, візіт бальбутаніна ў раённую паліклініку або прамова Лукашэнкі на Бальбуце ў дзень работніка жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Часам спыняліся і ўзрушана чыталі адзін аднаму вершы на Бальбуце, пераклады любімых паэтаў. Часам прыкідваліся турыстамі з Бальбуты, заходзілі ў паўпустую краму і пачыналі прыцэньвацца да якіх-небудзь звяроў з саломкі, балбочачы па-свойму. Нам верылі, нязменна верылі. Цярпліва тлумачылі, пакутліва ўспаміналі ангельскую, рабілі знакі пашаны, і амаль ніхто так і не спытаўся, адкуль мы. Легкаверная беларусутыка, як жа мала вы ведаеце пра свет, пра тых, хто жыве сярод вас, якую ж хваравітую балючую павагу маеце да ўсяго чужога. Лета мінула, выгарала, выкіпела, прабулькала ў такой вось Бальбуце. Гэтым імклівым летам Козлік упершыню нікуды не паехаў. Мы так і праседзелі ў горадзе, прывучаючы яго да гукаў новыя мовы. З чырвонага радка пачалася восень. І вось у нейкі цёплы дзень мы з Козлікам пайшлі па праспекце, захоплена разважаючы пра слоўнік. Карані Бальбуты, злучаныя ў мностве камбінацый, давалі нам такую прастору для дзейнасці, што мы вырашылі падзяліць нашу працу і распраектаваць яе на некалькі гадоў. Козлік браў на сябе распрацоўку лексікі медычнай, транспартнай, юрыдычнай, сельскагаспадарчай, эканамічнай і спартовай. Я – лінгвістыку, гісторыю, палітыку, кулінарыю, медыі і мастацтва. Літаратуру ніхто не хацеў аддаваць, і мы вырашылі займацца ёй разам. Перад намі адкрываліся такія перспектывы, такія бяскрайнія палі для эксперыментаў, што мы не звярталі ўвагі на тое, дзе мы і хто мы. Мы нават дарогу некалькі разоў на чырвонае святло перайшлі. Учынак для вышкаленага Менску нечуваны. Але нам пашанцавала, ніхто нас не спыніў і ніхто не размазаў па асфальце. Узбуджана махаючы рукамі, мы дайшлі да станцыі метро Маскоўская і толькі там ачунялі. З'елі па піражку, седзячы на бардзюры, памаўчалі, уражаныя задумай. Па крысе размова разгарэлася зноў. Выкалупваючы языком мяса з зубоў, я ішоў наперад і нараджаў на хаду новыя словы Бальбуты і адначасова слухаў Козліка, які таксама быў сам не свой. Так мы дайшлі ажно да Барысаўскага тракту, перасеклі кальцавую, спусціліся з горкі. «Дарэчы, я тут зусім блізка жыву», – сказаў раптам Козлік, нібы мімаходзь. Я якраз дазволіў сабе невялікую мрою. Зараз бы сшытак агульны, такі, як у дзяцінстве, школьны тоўсты сшытак. Так хочацца запісваць, што аж моцы няма. Ноутбук я з сабой не браў, не хацелася з ім цягацца. А са сшыткам пасядзіць у цені самае тое. І тут Козлік і сказаў тое, чаго я зусім не чакаў пачуць. «Так, зусім блізка, хвілін 10 адсюль». І падміргнуў мне няўмела абодвума вачамі. «Можам да мяне зайсці, у мяне чыстых сшыткаў хапае, маці прыносіць з працы. Пасядзім, піва пап'ем халоднага». Сам не ведаю, чаму я пагадзіўся. Чаму даў яму павесці за сабой у пераход, а потым у двары па сцежцы, вытаптанай сярод шматпавярховікаў. «А бацькі? Супраць не будуць? Ты ж з бацькамі жывеш?» – спытаў я глуха, калі мы агіналі агромністы дзіцячы садок, драцяная агароджа якога ніяк не сканчалася. З таго боку агароджы за намі сачыў вартаўнік, а мо і дворнік, высахлы дзед,
ці то зломам, ці то з дзяржаком ад лапаты. Яны на працы, яшчэ ж толькі 4, а яны о 6 канчаюць. Козлік спрытна пераступаў праз кучы нейкага будаўнічага друзу, а я ледзь перастаўляў ногі. Нешта нядобрае лунала ў паветры, стомленым, стаячым, дзесьці ніяк не маглі завесці машыну, і шум рухавіка гучаў, як воплескі вялікай канцэртнай залі. Дворнік перамяшчаўся ўздоўж агароджы, не адстаючы ад нас. Я паскорыў хаду, каб ён нарэшце апынуўся за спінай, і Козлік здзіўлена нагнаў мяне каля пад'езду. «Не сюды», — мякка сказаў ён. «Верачка!» — крыкнуў нехта з балкона. Мы нырнулі ў нейкую арку і выйшлі ў шырокі двор. Тут я і жыву. Мы падняліся на невядома які паверх. Я зусім не ведаў, што гэта за вуліца і як дайсці да метро. Козлік адчыніў дзверы, за якімі была каморка з 4 дзвярамі, у якой стаяў той самы ровар. Нахіліўся, даў мне тапкі. «Праходзьце». Калідор напоўніўся пахам майго поту. Кватэра шамацела шырмачкамі, фіранкамі, гардзінкамі, жалюзі, утульнае жытло сям'і з 3 чалавек. Двухпакаёўка з выглядам на школьны стадыён. Козлік пасадзіў мяне на канапу, пругкую, чыстую, засланую нечым такім прыемным на дотык, што я адразу ж схапіўся за тканіну і пачаў перабіраць, мацаць, круціць на пальцы ніткі. Нібы хатнюю жывёлу песціў, уціраўся ў давер. Ён паказаў мне свае багацці. Тое, што прывозіў са сваіх азіяцкіх падарожжаў. Нейкія смярдзючыя, усе ў адбітках тлустых пальцаў барабаны, вырваныя з дагістарычных кніг старонкі з напаўсцёртай вяззю, пэўна ж падробка, нейкія ржавыя нажы з мудрагелістымі тронкамі, выцвілыя фота невядомых кінаакторак з вусікамі над пульхнымі вуснамі. Я без асаблівай цікавасці разглядваў ягоныя скарбы. Ён прынёс піва, запытальна паказаў на паліцы з кнігамі. «Калі вам цікава, бярыце, гартайце, магу нешта даць пачытаць. Бацькам даўно гэта ўсё не трэба». Я думаў адмовіцца, але волю маю як паралізавала. Узяў з ягоных гладкіх, як калені рук, нешта, чытаў, і яшчэ нешта таксама чытаў. Вядома, ён пахваліўся піперскім, от эсперанта до дотракійскага. У яго яна была на паперы, гэтая запаветная кніжка, а я спампаваў яе на флібусце і чытаў з ноўта. Ну ладно, кніжка была файная, але пакінула лёгкае расчараванне, бо занадта хутка скончылася, мне было мала. Піперскі як піперскі. А па канлангах? Конлянгі тут. Ён нахіліўся, футболка задралася, выглянуў азадак. У яго цэлая паліца, самая ніжняя была ўся пра канлангі, на розных мовах, але ён шчыра прызнаўся, што паловы яшчэ не прачытаў. «Я марудна чытаю, і ведаеце, калі я пачаў бальбуту, ні пра што іншае не магу думаць». Сярод кніг я заўважыў тоўсты альбом у шыкоўным пераплёце, ляніва пацягнуўся. Козлік зрабіў ледзь прыкметны рух, гэта быў нават не рух, а нейкая стрэлка магчымай сутаргі, але я адзначыў, ён пратэставаў. Стрымаўся, каб не паказаць. Зацікаўлены я схапіў кнігу і расклаў на каленях. «Это бацькоўская», — сказаў Козлік незадаволена. Альбом быў і праўда шыкоўны. У ім была парнаграфія. Ды якая! На тоўстай шляхетнай паперы, старонка за старонкай, адна і тая самая жанчына займалася любоўнымі ўцехамі са сваім сабакам, тонкім і мускулістым догам ва ўсіх магчымых позах у раскошнай атмасферы арыстакратычнага дому пачатку 20-го стагоддзя. Фрызура жанчыны ўвесь час змянялася, таму я не адразу ўцяміў, што на ўсіх малюнках выяўленая менавіта яна. То ў раскіданых светлых кудзерах, то з хлапчуковай стрыжкай, то наогул з выгаленай галавою, то надзеўшы віктарыянскі парык, яна аддавалася свайму догу з чалавечымі вачамі, і толькі валасы ў яе паміж ног заставаліся нязменна густымі, выпісанымі старанна і таленавіта і намаляванымі кожны раз так, каб глядач бачыў усе падрабязнасці яе ўлоння. Я чуў, што ўзбудзіўся. Пад альбомам, што ляжаў у мяне на каленях, расло тое, што ніяк не спішаш з рахункаў. Мне захацелася мець гэтую кнігу.
Калі схаваць яе ад верачкі, можна было б дарыць сабе час ад часу такія імгненні, што можна было калекцыянаваць. Ніякае порно ў інтэрнэце не магло параўнацца з тым, што я тут пабачыў. Я трымаў альбом на каленях менш за хвіліну, а ўжо меў у ім любімыя карцінкі. «Бацькі, я бачу, у цябе досыць ліберальныя», хрыпата і неяк здзекліва прамовіў я, паклаўшы рукі на альбом. Мне не хацелася, каб у словах быў хаця б цень здзеку, але нешта двухсэнсоўнае павісла ў паветры. Бедны козлік сумна глядзеў на лямпу, што тырчала проста са сцяны над маёй галавой. Відаць, тут ягоныя бацькі ўвечары сядзяць і п'юць гарбату, а мо віно. Культурныя людзі, бацькі культурнага сына. Вырасце, супакоіцца, галоўнае менш ціснуць і нічога не забараняць. «Гэта падарунак ад адной знаёмай», — неахвотна сказаў козлік, а рукі прасілі «аддайце». Вялікія рукі, яму не пасуюць, козлік дробненькі. «Я не ведаю, чаму вам пра бацькоў сказаў. Яны з гэтых паліцаў не бяруць нічога. Яны наогул кніг не чытаюць, ім не цікава». «Ясна». Я яшчэ мацней прыціснуў да сябе альбом. «Дарэчы, ведаеш, як на бальбуце можна сказаць «секс»? Здагадайся, як секс на тваёй бальбуце? Ну, козліку, давай». «Паюта, дузу паюта», — сказаў ён нерашуча, «дузута паютыма». Прыгожа атрымалася, па-мойму. «Добра, а грубей?» — паспешліва спытаў я. «Грубы секс, але добры, жарсны, як ты скажаш?» «Такузу паюта». «Таку маў паюта», — казаў ён, і вочы ягоныя раптам асвяціліся нейкім пакутлівым агнём. «Стріло ў пругое!» «Чорт, вы і праўда геній. Так музычна і непрыстойна. Насамрэч, як карцінку бачыш». Задаволены сабой, я драпежна ўсміхнуўся. Я хацеў яго яшчэ трошкі памучыць, але тое, што расло пад раскладзеным альбомам, не думала чэзнуць. Я быў напружаны і ўзбуджаны. На шчасце, козлік не бачыў, як падрыгваў пад маімі рукамі альбом. «А зараз скажы, мастурбацыя. Ну давай, гэта лёгка». Мяне забаўляла, як ён танчыць перада мной, намацвае стол сваімі няўклюднымі пальцамі. «Сабау паюта. Сабау дузута паютыма». «Нецікава», — укалоў я яго. «Занадта проста. Фантазія, дзе фантазія, козліку?» «І руку-та паютыма», — сказаў ён і пакрыўся плямамі. «Добра», — я ўзяў прынесенае ім піва. «А калі, напрыклад, я вам шытак прынёс, можа, запішам тое, што я прыдумаў?» Козлік сеў каля мяне. Так ён сядзіць каля бацькі. У тыя вечары, калі ўся сям'я ў зборы і па тэлевізары ёсць нешта цікавае. Пра жаночыя фрызуры 100 гадоў таму і ролю сабакаў у цырульніцкім мастацтве. «Так, давай». Я так і не аддаў яму альбом. І тады ён паклаў на адкрытую старонку сваю руку. «Вы, канешне, заўважылі, тут унізе вершы». «Вершы?» І праўда, захоплены пякучымі карцінкамі, я нават увагі не звярнуў, што ўнізе кожнай старонкі файным шрыфтам парыжскіх афішаў былі надрукаваныя кароткія 4-радкоўі. «А гэта на якой мове?» «Не ведаю». Козлік нецярпліва пагартаў пусты сшытак. «І ніхто не ведае. Іх аўтарка на гэтых карцінках. Гэтыя вершы напісала яна ў 1901, апісваючы свае адчуванні. На мове, якую выдумала сама. Але ніхто такі не здолеў прачытаць. Франсуаза Дарлон. Так яе звалі. Загадкавы праект быў у кабеты. Я спрабаваў зразумець некалькі гадоў таму, але нічога не выйшла. Я проста не магу намацаць сувязяў, ніякія метады не працуюць». «Здаецца, я ведаю, у чым рэч», — сказаў я, разглядваючы надпісы. «Гэтыя словы не маюць сэнсу». Козлік паглядзеў на мяне з сумневам. «Дакладней, маюць, вядома. Калі б ты быў жанчынай і займаўся тым, чым яна на карцінках, ты таксама мог бы напісаць нешта падобнае. Гэта мова яе вульвы, якую лашчыць сабака. Ты маеш вульву, а клітар, а сабаку, таму ты і не разумееш. І я таксама. Калі б у нас была знаёмая, якая, магчыма, яна зразумела, пра што пісала Франсуаза Дарлон». Ён нарэшце забраў у мяне альбом і таропка паставіў яго назад. «Такое тлумачэнне ніколі не прыходзіла мне ў галаву», — прамармытаў ён,
уздыхнуў, зрабіў вялікі глыток піва і з палёгкай адкінуўся на спінку канапы. Мы ўзялі ягоныя чыстыя агульныя шчыткі, схапілі кожны па асадцы і падазрона паглядзелі адзін на аднаго. А потым кінуліся пісаць, як па камандзе. І ўсё ж хутка я выдыхнуўся. Ці зрабіў выгляд, што выдыхнуўся. Таму што мае пальцы, пакінуўшы сыраватыя ад поту тапкі, ужо даўно поўзалі па дыване пад нагамі, і дурныя думкі падымаліся ад падлогі козлікавай кватэры, ачмураючы мне галаву. Вось тут я пабудаваў бы папяровы горад. Тут, у засені бамбукавай фіранкі, за якой пачынаецца калідор. А вось тут пад фатэлем была б выдатная пячора, дзе можна было б размясціць войска на выпадак нападу. З таго боку дывана цяжка ацаніць ягоную шматлікасць, а вось тут, на выгіне канапы, быў бы святарны ўзгорак. Яны прыходзілі б сюды маліцца перад бітвай, мае воі. Зялёны ўчастак пад таршэрам – это лес, куды я выправіў бы свайго галоўнага героя. А там, дзе дыван сканчаецца і пачынаецца роўняць ламінату, там мора. І на краі дывана, дзе жоўтыя палосы, я збудаваў бы порт. І караблі плылі б у кухню здабываць там золата, срэбра, шоўк. Тут, у гэтай краіне, жылі б папяровыя людзі, тут гучала б бальбута ад краю да краю. Папрасіць бы ў козліка нажніцы і рэзаць паперу, множачы народы, мовы, звычаі, памкненні, увасабляць усё тое, што не ўдалося, не выйшла, усё тое, дзе я схібіў. Але нельга. Трэба гнаць ад сябе дурныя думкі, заставацца па гэты бок мяжы. Ну, калі ласка, зусім маленькі кампраміс. Спіна баліць, працадзіў я, скрывіўшыся. Хто куды, а я на падлогу. І, не чакаючы козлікавай рэакцыі, я за салодаю споўз на дыван, лёг на яго бокам, падпёршы рукой галаву. Як нічога ніякага я ляжаў і пісаў у агульным шчытку словы бальбуты і адчуваў, як рука пачала дранцвець. Я ўдыхаў пах дывана, заляжалага пылу, далёкі водар сродку для мыцця ламінату і ведаў, што козлік здасца хутчэй, чым я запоўню старонку. І ён здаўся. Горача! Ён раптам скінуў футболку, худы, бледны, дробны, як дзіця з густой барадой і светлым рэдкім валоссям на грудзях, паміж якіх тырчала вялікая радзімка, ды і не радзімка нават, а цэлая ягада, як трэцяя смочка. Сіметрыя была жахлівая, быццам ён сам яе туды прыляпіў. Я не мог адвесці ад яе вачэй, хацелася яе зрэзаць. Горача! Паўтарыў козлік і расцягнуўся на падлозе побач са мной, высалапіўшы язык. «Маеш нажніцы?» – спытаў я чамусьці па-беларуску. Ён здзіўлена падняў вочы. «Прынесці? Навошта?» «Ды не, нічога». Я зноў перайшоў на бальбуту. «Працуем». Мы моўчкі пісалі. І я бачыў, што козлік займаецца слоўнікам ужо без усялякага імпэту. Нешта брадзіла ў ягонай галаве, п'яніла яго, напаўняючы гэтую маладую галоўку дурным газам, ад якога вочы ў козліка зрабіліся зусім шкляныя. Мы ляжалі на падлозе, зусім блізка, я ў сваёй пакамечанай кашулі і джынсах, басанож, вастранож, анягош і козлік у адных кароткіх шортах. Раптам мне заклала вушы. Відаць, я занадта рэзка апусціўся на дыван. Зноў у мяне праблемы з ціскам. Краем вока я назіраў за маім вучнем і неўпрыкмет скуб пальцам дывановую траву. Дзве імперыі сышліся ў чыстым полі. Два войскі, два ўладары. Трэба правесці мяжу і выставіць варту, і сачыць за козлікавымі рукамі, сачыць, інакш ён можа схаваць свае атрады дзесьці пад канапай, над якой сонцам тырчала лямпа, пад якой увечары, кожны вечар, кожны божы, д'ябальскі, нядобры вечар садзіцца козлікава сям'я, козлікаў тата, козлікава мама, тата-казёл і мама-каза. «Здрасце!» – сказала мама-каза, якая вырасла з бамбукавых зараснікаў. За яе спінай у калідоры стаяў тата-казёл, ростам з козліка, але без барады. Нічого не скажаш, ціха ходзяць казловічы.
Мякка ступаюць капытамі па ламінаце, бародамі не трасуць, лісце звецця не паскубваюць, на лішнія не адвлекаюцца сур'ёзныя жыхары ўручанскіх джунгляў. Тыгры, а не траваедныя. Козлік ускочыў, схапіў чамусьці футболку, пачаў нацягваць задам наперад. Козлікаў тата выйшаў наперад, зрабіў такі рух, быццам даць мне капытом у твар збіраўся, але стрымаўся. «Здрасте, это кто?» «Это мой друг», — сказал Козлик з-пад футболки. «Олег Олегович». Я з годнасцю, не спяшаючыся, падняўся, разумеючы, як гідка гэта гучыць. «Олег Олегович». Ёсць нешта непрыстойнае ў гэтых «о», нешта з намёкам на не зусім законныя рэчы, за якія шмат не дадуць, але пра якія напішуць у хроніцы здарэнняў на Тутбаі. Пачуўшы маё імя, тата казёл ажно скалануўся. Ды і Козлік быў здзіўлены. Я працягнуў тату казлу руку, але ён яе не паціснуў. Падняў мой сшытак, пачаў чытаць, варушычы вуснамі, але што ён мог там зразумець? «Это што?» — спытаў ён, разглядваючы мяне. Знізу ўверх. І гэта давала мне надзею, што ўсё абыдзецца. Урэшце, што ён мне прад'явіць? І што наогул такога адбылося? «Мы с Олегом Олеговичем язык учим», — сказал Козлик, запинаючися. «Сложный. Олег Олегович — известный специалист». «Не знаем мы что-то таких специалистов», — заморочно сказал Козликов тата, уважливо разглядываючи меня с головы до ног. «Мы таких специалистов что-то вообще не того. Не знаем. Знаем мы их, специалистов таких». Козликова мама адчула, што трэба ратаваць ситуацию, крикнула с кухни, закашляўшыся. «Денис, ты звонил в приемную комиссию?» «Да», — Козлик хотел заслонить меня от татовага драпежнага позірку, але куды там? Я быў вышэйшы і шырэйшы ў плячах, так што цяпер узвышаўся над імі абодвума. «Ел уже? Мы с папой в магазин зашли». «Отвечай, когда мать спрашивает», — тяжко проживал словы тата-козёл. «А мы пока покурим сходим, со специалистом». Ён пайшоў проста на мяне. І мне нічога не заставалася, як адступіць да балкону. Ён схапіўся за ручку і выштурхнуў мяне туды, дзе ліянамі звісала бялізна Казловічаў, ужо зусім сухая. Я прыбраў з твару штаны Казловіча старэйшага і прыкрыў вочы станікам мамы казы. Так было зручней адбівацца. «Ну что скажешь, Олегович?» Тата дастаў скамечаны пачак чырвонага мінску, але цыгарету так і не выцягнуў. «Чему ты учишь? Рассказывай, специалист». «Да так», — я глядзеў на яго скрозь станік мамы казы, як праз проразі на шаломе. «Учу». «Ага», — ён паківаў, быццам мой адказ яго цалкам задаволіў. «Учишь, значит. Молодец». На школьным стадыёне пад намі малыя гулялі ў футбол. Жоўты мячык замітусіўся па карычневай высахлай зямлі, малыя мацюкаліся, тонкія сарваныя галасы. Яны нібыт скавалі гэты мяч, і ён не ведаў, куды падзецца, скакаў то ўправа, то ўлева, то падлятаў угору, да сонца, але яму не было куды схавацца. А яны крычалі, узбуджана і з азартам, яны ведалі, што ўрэшце загоняць яго як зайца, і ён упадзе, знясілены дзесьці ў кустах, так і не паспеўшы ўцячы. І тады яны накінуцца на яго і раздзяруць сваімі малочнымі зубамі і насыцяцца і разыдуцца па дамах. Навучальный год пачаўся, а я и забыл. «Слушай, ты забирай свои бумажки, и чтоб я тебя больше с Дениской не видел», прошипел страшный маленький козел, запраныя майткі якога пагрозліва пагойдваліся у яго над вухам у такт словом. «Ты мне, парня, не порти, хуй ты бумажный. Знаю я таких специалистов заднего ряда. Увижу еще раз с Денисом, ты у меня таким специалистом заделаешься». Козлік глядзеў на нас з таго боку акна, разгублена стоячы пасярод пакоя і трымаючы ў руках сшытак, ці то мой, ці то ягоны. Я асцярожна вярнуў станік мамы казы на месца і выйшаў з балкону. «Денис, иди сюда!» — пачуўся з кухні трывожны голас. Козлік неахвотна пайшоў на кухню. Тата-казёл рушыў за ім, пагардліва махнуўшы ўяўнай барадой і адцясніўшы мяне элегантным рухам таза. «Мам, я сейчас!» Пачуўшы, як я абуваюся, Козлік выскачыў у калідор і схапіў заплечнік. «Я вас правяду!» Ён нахіліўся да майго вуха
і зашаптаў на бальбуце, што вінаваты, што бацькі прыйшлі раней, што яны ніколі раней засем не з'яўляліся і што бацьку ягонага за такое. Усміхаючыся, я моўчкі ўзяўся за ручку дзвярэй. «Такая девка ходила!» — бушевал на кухне козел старейший. «Кровь с молоком! Отец с матерью на дачу специально гоняли, чтоб он тут с девкой делом занялся. Нет, послал Олесю, сам послал, не она его. На бумажке белять променял. Чем они здесь занимались, а, мать? Ты мне можешь объяснить? Развелось белять специалистов, а ты его все защищаешь. Денис, ты куда это? Стоять, я тебе сказал!» Але козлік ужо рвануў на сябе дзверы, і мы затупалі па прыступках, скаціліся, адпіхваючы з дарогі ровары, вазочкі, збіваючы нагамі цацачныя грузавікі, усё, чым былі застаўленыя сходы, скаціліся, выскачылі з пад'езду, і нейкая бабулька гучна сказала нам наўздагон: «Вот скатаўё!» Ідучы кудысьці, я не ведаў дарогі, я раптам засмяяўся на ўвесь голас, і козлік уміг прасвятлеў тварам. «Твой тата цікава вымаўляе слова «блядь», — сказаў я козліку, калі мы зноў ішлі ўздоўж дзіцячага садка. «Білядь! Адкуль там галосны?» «Не ведаю, ён заўжды так казаў, як быццам акцэнт сярэднеазіяцкі. Нармалды. Это яшчэ адно ягонае слова, калі ён у гуморы. Ён насамрэч неблагі чалавек». Козлік давёў мяне да метро. Мы больш не гаварылі. Толькі калі я працягну яму руку на развітанне, ён раптам расшпіліў заплечнік і выцягнуў кнігу Франсуазы, той самай, «Мадемуазель Дарлон». «Я так зразумеў, яна вам патрэбная». Паміж намі праціснуўся, заехаўшы мне ў бок локцем нейкі нецярплівы уручанец. «Пасталі ў праходзе, не прайці, іностранцы в вашу мать». Ён азірнуўся і весела падміргнуў, чарнявы на падпітку у футболцы з расійскімі арламі. Падміргнуў і знік. І ўсё ж запомніўся мне назаўжды, хто ведае чаму. І яшчэ, козлік уздыхнуў, «Вас праўда клічуць Олег Олегович?» «Так». «Можна я не буду вас так называць?» «А як будзеш? Як і раней, абыходзіцца без імя». Я паціснуў плячыма і пайшоў да турнікета, прыціскаючы кнігу тытулам да жывата. Хоць вокладка і так была без карцінак. Напэўна, козлік глядзеў мне ўслед, а можа і не. Мне было пляваць. Некалькі дзён ад козліка не прыходзіла ніякіх лістоў. Можа, яно і добра, думаў я. Трэба было супакоіць Верачку. У мяне было такое адчуванне, што яна пачала нешта падазраваць. Напэўна, козлік усё ж мучыўся пачуццём віны, і я даў яму напакутавацца ўдосталь. Я ведаў, што рана ці позна ён назавецца. Магчыма, тата-казёл пазбавіў яго інтэрнэту, але было ясна, што козлік ужо дастаткова дарослы, каб супрацьстаяць дыктатуры вялікіх казлоў. Ясная рэч, ён шалее, гэты ягоны бацька. Шалее, што так і не навучыў сыночка хадзіць ціха, жаваць сціпла, думаць як траваедныя, ненавідзець паперу і любіць козачак. «Праверыў бы, што ў цябе за кніжкі на паліцы стаяць пад самым тваім носам», — думаў я зласліва, адпачуваючы ў прыемным таварыстве мадемуазель Дарлон. «Можа, тады б усё было інакш. А цяпер прымі ўсё як ёсць, казёл. І дзякуй Богу, што ў цябе такі сын, а не тупы атожылак, які паўторыць твой бяздарны шлях». Так, я верыў у козліка. Ён мог бы быць маім сынам. Ён быў на 20 гадоў за мяне маладзейшы. Гэты факт мы з мадемуазель Дарлон абмяркоўвалі не раз. Кніга, якую даў мне козлік, я так і не зразумеў, ці мушу яе вярнуць, заняла трывалае месца побач з маім ноутбукам, і цяпер я штодня, папрацаваўшы над бальбутай, доўга сядзеў над загадкавымі вершамі распуснай Франсуазы, спрабуючы пачуць іх, адчуць на смак і, чым чорт не жартуе, зразумець. Пасля гісторыі з Казловічым старэйшым мы з козлікам дамовіліся сустракацца толькі ў Шчодрым. Так было бяспечней. Да таго ж ні ён, ні я не забывалі, якую ролю гэты барчык адыграў у гісторыі бальбуты. Козлік нават прыдумаў мемарыяльную дошку, якая будзе тут вісець праз паўстагоддзя. На бальбуце, вядома. Не скажу, што мне спадабалася гэтая ідэя. Сам прынцып бальбуты выключае існаванне мемарыяльных дошак.
Хоць, вядома сказаць, на бальбуце мемарыяльная дошка тэарэтычна не цяжка. Фларекута далое ведутіма, напрыклад. Але нешта небальбутанскае ёсць у спалучэнні гэтых словаў. Нешта, што супярэчыць філазофіі маёй мовы. Маёй мовы. Але ці заставалася яна маёй? Цяпер яна нібыта была нашая з Козлікам на дваіх. І гэта чамусьці пачынала мяне непакоіць. Я разрываўся паміж радасцю і рэўнасцю. Але Козліку гэтага не паказваў. Спачатку трэба было вызначыцца самому, чаго я ўсё ж хачу ад бальбуты і ад сябе. Я ўсё адкладваў і адкладваў гэтае няпростае рашэнне. І быццам помсцячы мне за нерашучасць, жыццё зрабіла яго яшчэ больш складаным. Быў канец верасня, калі мы зноў сустрэліся з Козлікам за столікам каля шчодрага. Седзячы адзін насупраць аднаго, мы напаўголасу абмяркоўвалі Козлікаву працу. Раздзел нашага слоўніка, прысвечаны транспарту, быў амаль гатовы. Цэлы рой паравозаў, трамваяў, легкавікоў, кантралёраў, машыністаў вісеў над нашымі схіленымі галовамі, нягучна ракочучы зычнымі і даючы свісткі галосных. Я люблю цягнікі. Козлік быў спец па карэтах, павозках, брычках і ўсім падобным. Вось жа старамодны ёлупень. Неўпрыкмет мы так захапіліся, што ўжо не звярталі ўвагі на тое, што робіцца навокал. Нейкія людзі прыходзілі і сыходзілі, прыслухоўваліся да нашай бальбутанскай балбатні, раздражнёна або з паважлівай цікаўнасцю. І тут проста з-за пляча ў Козліка нехта спытаў па-ангельску: «Прабачце, калі ласка, на якой мове вы размаўляеце?» Мы павярнуліся, прысаромлена замаўчаўшы. Гэта была дзяўчына, з тых, пра якіх нельга адразу сказаць, школьніца яна ці студэнтка. Голас у яе быў хрыпаты, прастуджаны ці што. Нічога дзіўнага, у руцэ яна трымала кубак з такой порцыяй марозіва, што з яго можна было зляпіць чалавечую галаву, такую, як мая, напрыклад. Лізнуўшы гэтую сіняватую галаву у яе бліскучую лысіну, яна махнула вейкамі і спакойна, зусім не сумеўшыся, паўтарыла пытанне. Гэта баскскае, сказаў Козлік, пачырванеўшы. Яна засмяялася. Зубы белыя, але непрыгожыя, крываватыя. Ясна, на брэкеты грошай няма. Не, яна выцерла вусны, гэта не баскскае. Абсалютна, ні разу не баскскае. Адкуль ты ведаеш? Спытаў я смурна. Ты ў якую клясу ходзіш, дзяўчо? Пачуўшы маю ангельскую, яна адразу ж зразумела, хто мы, і загаварыла на чысцюткай беларускай. У 10-ю, дзядуля. Наконт баскскай забудзьце, маскіроўка так сабе. Чакайце, да мяне дайшло. Мы моўчкі глядзелі, як ад ледзяной галавы ў яе руках адколваецца кавалак чэрапа і збіраецца ўпасці ёй на спадніцу. Яна закаціла вочы і склала халодныя мокрыя вусны для здзіўленага «у». «Ну і што да цябе дайшло?» – спытаў Козлік, апусціўшы вочы. «Я думаю...» – яна прымружылася, быццам разважаючы, выдаваць нам таямніцу ці не. І нешта мы з Козлікам зажурыліся ад гэтага прыжмуру, і зрабілася нам страшна і весела, як у чарзе да зубнога. «Я думаю, гэта канланг», – сказала яна цвёрда, і зірнула на нас з выглядам пераможцы, вочы ясныя, як у птушкі. Замарожаная галава ў яе руцэ павольна і ўрачыста развалілася на дзве часткі. І мы інстынктыўна, кожны са свайго боку, пацягнуліся, каб іх падняць. Раздзел 8. Я веру ў вар'ятаў.
І ў вар'ятак веру не менш. Адзін белы бант у ганаровым каравуле абавязкова несапраўдны. Разумееце маю метафору? Адзін белы бант у ганаровым каравуле, на які так смешна глядзець, калі сядзіш за столікам каля Шчодрага на плошчы Перамогі і папіваеш цёплае піва, хоць бы адзін белы бант заўжды злезе на бок, адклеіцца, павісне, смеху варты, нахабны, непакорлівы, хоць бы адзін белы бант абавязкова выявіцца чорным, зялёным, жоўтым, а то і не бантам зусім, а марской зоркай, ці медузай, ці кавалкам марозіва. Вар'яцтва не цярпіць няволі, вар'яцтва смяецца з нас, нябачнае і бязлітаснае. Яно тут. Проста трэба ўмець бачыць. А калі табе вельмі пашанцуе, яно само зверне на сябе ўвагу. Кашкан Наталля Яўгенаўна. Так у вас там запісана, правільна? Дык вось, Кашкан Наталля, то бок каштанка, была вар'яткай старэйшага школьнага ўзросту. Яна любіла марозіва, мовы і мужчын, старэйшых за яе на 25 гадоў. І толькі мужчын з гэтага кароткага спісу яна любіла плятанічна. Не любіла нават, а цікавілася імі, як цікавяцца пандамі ці сланамі. Праўда, Козлік быў старэйшы за яе ўсяго на 3,5 гады. Ну, няважна. Хто з нас панда, а хто слон, мы меліся высветліць пазней. І высветлілі. Усё роўна канкурэнцыі з марозівам і мовамі нам было не вытрымаць. Яе любоў да марозіва была паталагічнай. Нібы ў гэтай дзяўчынкі ўнутры гарэў агонь, які яна ўвесь час намагалася суцішыць усё новымі і новымі порцыямі салодкага лёду. Мяне гэта раздражняла. Я памятаю марозіва свайго дзяцінства, у якім любові, марозу і малака было значна больш, а хіміі, цукру і розных іншых лішкаў наогул не адчувалася. Гэта было марозіва, якое злівалася з кончыкам твайго языка ў экстазе, што неўзабаве пераходзіў у пяшчотнае і спакойнае сяброўства, у цудоўную гармонію смакавых стасункаў. Цягам свайго жыцця я мог назіраць няўхільную і прыкрую дэградацыю марозіва. Усё больш з'яўлялася новых гатункаў, усё больш рабілася слодычы і ўсё больш разнастайваўся дызайн, але язык лізуна, язык гурмана, язык паглынальніка лёдаў адвыкаў ад сапраўднага смаку. З аматараў марозіва мы ператварыліся ў спажыўцоў, што купляюцца на рэкляму, на нежывы холад, на хімічную віягру падробленага малака і лішняга цукру. Спажыўцы, настальгію якіх бессаромна і цынічна выкарыстоўваюць дзеля продажаў. Вось кім зрабіліся людзі, што ядуць марозіва ў новым тысячагоддзі. Дзеля справядлівасці, вядома, трэба адзначыць, што ў горадзе М існуе каштан. Адзінае марозіва, якое можна есці, якое хоць неяк адпавядае колішнім стандартам. Каштан, каштанка, відаць, нездарма мы яе так называлі, хоць мянушка была прыдуманая не намі. А кім? Не, Чэхаў тут ні пры чым. Пра мянушку я раскажу пазней. З марозівам ясна, а вось мовы, тут у каштанкі быў спецыфічны густ. Як і Козлік, дзесяціклясніца каштанка была ўладальніцай дзіўнай кнігі. Не, парнаграфіі там амаль не сустракалася, хоць якія народныя прымаўкі бясспорна. Проста яно схаванае глыбока, дзеці не дастануць. Каштанку порна не цікавіла. У яе быў скарб, які яна не прамяняла б ні на што на свеце. Мы ёй нават не паверылі, пакуль яна не прынесла яго аднойчы ў Шчодры і не тыцнула ў нашыя мядзведжыя насы. Нейкім чынам яна яшчэ ў 8 клясе займела слоўнік прымавак народу кунду, складзены ў 70-х гадах адным нямецкім даследчыкам і надрукаваны для ўнутранага карыстання ў Гумбольдтскім універсітэце. Слоўнік быў яе настольнай кнігай. Яна ведала яго ледзьве не на памяць і сыпала прымаўкамі направа і налева, як афрыканская бабка. Прымаўкі заўжды зляталі з яе вусна ў арыгінале. Калі каштанка была ў гуморы, яна перакладала нам, што значаць усе гэтыя таямнічыя словы, а калі не, здзекліва смяялася. Сабе на уме была дзеўка, і мы нічога не маглі з ёй зрабіць. Хіба засмяяцца разам з ёй. «Ние кама ломбоко!» Это значыць «Ой, не магу», сказаў шымпанзе, давячыся ад смеху. Такія ў іх кунду прымаўкі. Не паверыў бы, калі б не пабачыў кнігу.
Каштанка прынесла яе на адну з нашых сустрэч, дала пагартаць, і, праўда, кніжка была што трэба. «Дай пачытаць», — папрасіў Козлік. «Мбее эсі фола», — сказала, хаваючы сваю кнігу Каштанка, што значыла «а гаршчэчак не наеўся». Так кажуць маці Кунду, калі дзеці просяць яшчэ салодкага. Яе бацькі, інтэлігібельныя, інтэлігентныя, інтравертныя інтэлектуалы, беларускамоўныя прыхільнікі дэмакратычных каштоўнасцяў кожны год бралі яе з сабой у Берлін. Вось якія дзеці пайшлі. Яна расказвала пра Берлін так, што я яе ненавідзеў. 16гадовыя ашвэндаюцца па замежжах так, нібы мы даўно ў развязе. У яе ўзросце я сумняваўся, што ў маім жыцці мне хаця б на дзянёк удасца вырвацца ў Еўропу, не кажучы ўжо пра Амерыку. Дык ты ў Берліне купіла свайго Кунду. Я называю гэта кніга, вось так, з вялікай літары, кніга. Кніга гэта вось, слоўнік Бальбуты. А ты лепш бы ў тым Берліне шмотак купіла, сказаў Козлік. Ходзіш абы ў чым, у школе, відаць, з цябе ржуць. На сябе паглядзі, я тыцнуў Козліка ў голае калена. Хіпстэрок. Так, аднойчы раніцай я гуляла па Берліне, па Кудам, і купіла кнігу. Каштанка задумалася і прачытала нам з тэлефона. Берлін, учора я купіла кнігу. А на што яшчэ можна патраціць грошы ў Берліне ў наш час? Усё гэта і раз такое, што некалі меў гэты горад, усё, чым ён мог спакусіць раней, усё, чым ён здзіўляў, раздражняў, раніў, усё, чаму прымушаў зайздросціць, мы даўно ўжо маем. Дзякуй. У нас тыя самыя крамы і тыя самыя кошты, тая самая стома і тая самая прага валодаць, якую некалі так карцела прымераць на сябе. Ці ўмеем мы так прагнуць? Ці зможам мы спажыць столькі і не падавіцца? Як высветлілася, зможам. Мы ўлезлі ў берлінскія стандарты і шчасліва усміхнуліся свайму адбітку ў люстэрку. У нас тая самая спустошанасць і тая самая ілюзія вечнай непаўнаты, тая самая ліхаманкавасць рухаў і тыя самыя страхі, тыя самыя густы і тыя самыя праблемы з выбарам. Wir sind Berliner. Калі я кажу гэта, дык уяўляю, ясная рэч, тыя самыя прысмакі, ад аднаго выгляду якіх некалі круцілася галава. Мы берлінеры, людзі-пончыкі з шакалядным, яблычным і абрыкосавым начыннем. Прадаемся ў найбліжэйшых суседзях па 60 копеек. Купі нас, wir sind Berliner. З жаданага, жывога, патрэбнага, нянаскага у Берліне засталіся хіба музеі, але іх не купіш, не прывязеш дамоў і не павесіш на сценку. Музеі і яшчэ кнігі. Тое, што і як мы чытаем, мае свае прычыны і наступствы. Калі ты купляеш кнігу, то знаходзішся ў палоне ілюзій, што яна табе цікавая, то бок адпавядае нейкім тваім інтарэсам. Насамрэч, часцей за ўсё гэтыя сапраўдныя прычыны і наступствы недасяжныя для нашага разумення, прынамсі спачатку. Часам мы ўсведамляем іх і жахаемся свайму адкрыццю, але гэта адбываецца значна пазней. У большасці выпадкаў так і застаецца таямніцай, навошта ты ўзяў у рукі тую ці іншую кнігу. Няўжо ты такі дурань, што можаш купіцца на прыгожую вокладку, мілагучнае імя, настойлівую анатацыю? Няўжо кнігу можна здабыць выпадкова? Дык ты пісьменнік, засмяяўся Козлік. Я строга паправіў яго. У Бальбуце трэба ўжываць фемінітывы, не Натален, а Наталінга. А ты проста Козлік, сказала Каштанка, якая імгненна пераняла маю звычку так яго называць. Які ты мілы Козлік, я правільна ўжыла казлянятыў. І яна паглядзела на мяне нявінным позіркам чалавека, які зноў трэці раз на дзень збіраецца саграшыць з марозівам. Яна так хутка пачала размаўляць на Бальбуце, што я яе запаважаў. У дзяўчынкі былі здольнасці. А вось Козліку Каштанка з першага ж знаёмства прыйшлася неяк недаспадобы. Ён увесь час няўмела спрабаваў яе патроліць, але, здавалася, ёй было хутчэй забаўна слухаць гэтыя хлапечыя падколкі. Магчыма, ён раўнаваў. І колькі б я яму не тлумачыў, што нас ужо трое Козліку, менш чым за год, такімі тэмпамі Бальбута захопіць сусвет. Паміж Козлікам і Каштанкай часта ўзнікалі хуткія і бязглуздыя спрэчкі. Даводзілася ўключаць сілу сваіх ОО, даводзілася быць суворым і справядлівым.
а бальбута не надта прыстасаваныя да такіх рэчаў, як строгасць, дысцыпліна, закон і суд. «Ты першая жанчына ў свеце, якая гаворыць на бальбуце», павіншаваў я неяк каштанку, спадзяючыся на тое, што яна заганарыцца, расцвіце, пачырванее. «А ты першы мужчына, які прыдумаў нешта вартае ўвагі», адказала яна, не міргнуўшы вокам. Яна казала мне «ты». Гэтая дурнічка казала мне «ты». Калі яна была ў гуморы, дык называла мяне «о-о», а калі злавалася, не называла ніяк. «А марозіва?» «Я думаю, яго прыдумалі жанчыны, афрыканскія жанчыны». «Тваё марозіва белае», — сказаў Козлік, «так што ўсё роўна ты расістка, белая, салодкая, гетэрасексуальная, і ты яго ліжаш». Гэта мне не спадабалася. Ён так і сказаў на бальбуце, спалучыўшы яе словы не самым удалым чынам. «Тау і зімое паюта овілое, тау не амілузу сутима оное твіутима, овілое азуркое і смакутима, амілузу онкуру оное сексутима, тау фузу паютима нау». Я пастараўся перавесці размову ў іншае рэчышча, скіраваць іх на працу. Я не ведаў, што мне з імі рабіць. Бальбута выходзіла з-пад кантролю, і толькі ад мяне залежала, ці мае гэта небяспеку для кагосьці з нас. Мы даручылі каштанцы працу над адным з раздзелаў нашага слоўніка, лексікай, звязанай з флорай і фаунай. Вырашылі паглядзець, ці дасць яна рады. Да таго ж яна хадзіла ў гэтую сваю школу, нельга было загружаць яе працай, як дарослую. Каштанка ўзялася за працу з імпэтам, а я ўсё мацней адчуваў, што хачу, зусім не па-даросламу хачу, каб яна аддала перавагу маёй мове і забыла гэтых сваіх улюбёных напаўфантастычных кунду. Пакуль што бальбута ёй падабалася. Але ці не было гэта проста дзявочым капрызам? Вядома, калі ведаеш нейкую кніжку на памяць, хочацца пачаць іншую, але тая, якую ведаеш, яна нібы першае каханне, не забываецца. Я ўсяляк імкнуўся схаваць, што мяне злуе, калі сярод шляхетных гукаў моей бальбуты яна ўстаўляе ўсе гэтыя афрыканскія выгукі, усе гэтыя мбэ дынго. Але вырашыў нічога ёй не казаць. Няхай яна забудзе сваіх чорных берлінскіх кунду сама. Вядома, яе любімыя прымаўкі і на мяне зрабілі ўражанне. Я не чакаў, што нейкае афрыканскае племя валодае такім наборам фраземаў, да таго ж па духу нічым не адрозным ад нашых народных, крынічных, сялянскіх моўных скарбаў. У нашых народных прымаўках былі ваўкі, сабакі, кані, мядзведзі, у далёкіх кунду леапарды, дзікабразы ды антылёпы, але ўсе яны былі братамі і сёстрамі з падобнымі характарамі. А я прыдумаў бальбуту не дзеля брацтва ці сястрынства. А навошта? Пакуль я думаў навошта, нас стала ўжо трое. А там, дзе трое, можа саспець змова ці здрада. Ясная рэч каштанка, што б яна там не казала і якімі пагардлівымі мурынскімі слоўцамі не плявалася, дужа ганарылася, што належыць да самага, што не ёсць таемнага таварыства. Яна была такая, як мы. Усведамленне таго, што яна валодае сакрэтам і можа гаварыць на мове, пра якую ніхто не падазрае, нібы асвятляла яе знутры і было прадметам яе неверагоднай гордасці. Але надта ўжо яна была разумная. Да таго ж дзеўка. Я не верыў, што дзеўкі ўмеюць захоўваць таямніцы. Толькі мужчыны валодаюць навукай трымаць рот на замку. Здаецца, я пачаў яе трохі баяцца. І быццам насуперак гэтаму страху, быццам каб падражніць мяне, нашыя размовы ў сеціве нязменна сканчаліся дамоўленасцю сустрэцца каля шчодрага. Каштанка брала марозіва, двайную порцыю, я гарэлку, што здымала страх, а Козлік сваё піва. Як я выглядаў побач з імі? Як бацька? Магчыма. Я спадзяваўся, што гэта так, пакуль не здарылася непапраўнае. Мы сядзелі каля шчодрага і абмяркоўвалі каштанчыну працу. За месяц яна зрабіла неверагодна шмат, што значыць маладосць, калі раптам пачулі аднекуль з залітага апошнім сонцам пераходу. «Каштанка!» Тады мы не ведалі, што яе можна так называць, што яна адгукаецца на гэтую мянушку. Мы называлі яе, а ніяк не называлі. Таму ў момант адчулі палёгку, ад якой самі здзівіліся.
Каштанка, так проста і так пасуе. Было відаць, што самой каштанцы гэты вокліч радасці не прынёс. «Блядь», — сказала яна ціха і паморшчылася, — «это Буня». А да нашага століка, недаверліва ўзіраючыся ў Козліка і з апаскаю ў мой няголены твар, ужо набліжаўся добры моладзец, стрыжаны паводле апошняй моды. Шырокі ў плячах, 2 козлікаў не хапіла б, каб скласці аднаго такога маладзёна, са сківіцай прадаўца спорттавараў, у яркай кашулі і маднявых штанцах. Карацей, стандартны Буня. «Привет!» — ён падышоў да каштанкі і нахіліўся над ёй, абхапіўшы аберуч крэсла. «Здравствуйте!» «Здравствуйте» — это было мне. Я змрочна кіўнуў. Козлік не ведаў, куды падзець свае лапы. Каштанка сціпанула плячыма. «Привет, Буня!» «Станислав!» — ён працягнуў руку мне, а потым, ашчэрыўшыся Козліку. «А это кто с тобой?» «Тебе дело, Буня?» — каштанка, удаючы спакой, даядала морозива. «Я тебя с ними уже 3-й раз вижу. Дай, думаю, подойду, познакомлюсь. Каштанка, ты чего вчера убежала? Я тебя весь вечер искал. И чего ты трубку не берешь?» «Я тебе говорила, чтоб ты за мной не ходил, а, Буня?» «Не, ну чего ты в самом деле? Я поговорить хотел», — сказал Буня покрывдженно. «Они что, иностранцы? Я слышал, как вы говорили». «Это Олег Олегович, мой репетитор», — раздражненно сказала каштанка. «А это мой друг Козлик». Козлик почервонел. «Козлик?» — Буня зароготал. «Извини, брат, не смог сдержаться. Хорошая у тебя фамилия. Или это она придумала? Каштанка у нас, походу, любит клички давать. Знает, что ничего из-за этого не будет. Пока что». «Шел бы ты, Буня, по своим делам», — каштанка облизала палец. «Хороший у тебя репетитор, я смотрю». Буня павольна дакрануўся да майго плястыкавага кубка, дзе плавалі мае другія 100 граммаў. «А что репетируете? Чему учитесь?» «Тебе дело? Давай, Буня, быстрым шагом», — промовила каштанка, і вочы яе бліснулі. «У тебя ж бизнес, все дела». На выгляд Буню было гадоў 20. Ён падумаў, і ў ягоных раскосых прыгожых вачах з'явіўся сумнеў. «Ладно», — ён адпусціў крэсла каштанкі, выпрастаўся. «Я только другу твоему Козлику кое-что сказать хотел. На 2 слова, брат». «Не пойду я никуды», — нечакана гучны і абурана сказаў Козлік. «Кажы, або знікні, а стапіздзі ўжо». «Ого!» — Буня падышоў да яго. «Беларуская мова? Паважаю. Мова на нова, пагоня, галерэя у. Толькі ў сэрцы трывожным пачую. Нормально, я тоже магу. Таксама магу па-беларуску размаўляць. Слухай, Козлік, сябар, каштанку не абіжай, добро? Мы з ёй сябры, я яе кахаю, зразумеў?» «Ты что, бухой, Буня?» Каштанка устала и взяла его за руку. «Ладно, позвоню тебе сегодня. Репетируйте, только закусывайте». Буня миролюбно потиснул мне руку. «До побачення, Олег Олегович». І ён сваім павольным развалістым крокам пайшоў да парку, пару разоў абярнуўшыся і неяк тужліва выхопліваючы нашу тройцу з-пад ценю рыпучых парасонаў. «Моке абеке бемоке». «Не, ён нармальны хлопец», — сказала каштанка і пералічыла грошы. «Не палезе, але апрыкраў так, што хоць ты яму нагу зламі. Ходзіць за мной і ходзіць. Што яму ад мяне трэба? Сказала ж Буня, ніякіх шанцаў». Козлік гмыкнуў, а я сабраў са стала паперы. «Ён за табой сочыць». Я зноў падумаў пра асцярожнасць і неяк ніякавата зрабілася, нібы сачылі за мной. «Ты што, не бачыш, каштанка?» Яна не слухала, мармытала нешта пад нос, не на бальбуце і не на кунду. Я не адразу зразумеў, што яна напаўголасу мацюкаецца. «Каштанка!» Яна страпянулася, паглядзела на мяне здзіўлена. «Табе пасуе», — усміхнуўся Козлік. Яна паказала яму кончык языка. Сінявата-чырвоны, змерзлы. Козлік адвярнуўся. «Трэба прыдумаць іншае месца», — задуменна сказаў я. «А можа, і наогул пакуль што легчы на дно».
Раздел 9. Некалькі тыдняў мы амаль не ліставаліся, а на пачатку лістапада слоўнік быў гатовы. Не скажу, што гэта мяне ўсцешыла. Бальбута нібыта набывала форму, але ці ішло ёй гэта на карысць? Не, не ішло. І я наогул уже не зусім разумеў, куды і што ідзе ў маёй гісторыі з гэтай дзіўнай мовай, што вырасла аднойчы з кубка, на дне якога цямнела астылая кававая гушча. Бальбута задумвалася мной як няспынная льючаяся форма, якая ніколі не мусіла застываць. Няўжо і праўда законы, іх законы, непазбежныя, і мы не можам паразумецца, не дамовіўшыся перад тым строга выконваць правілы. Бальбута нарадзілася як каранёвая база і збор нескладаных правілаў. Слоўнік ставіў Бальбуце ультыматум. Ён загадваў ёй зрабіць выгляд, што яна існуе даўно, і яе не прыдумалі, але ўспомнілі. Гэта быў загад падмануць. Бальбута на маіх вачах ператваралася ў езуіцкую гаворку, што вымагала ад нас траіх здраджваць і забіваць у імя разумення і веры. Але што заставалася рабіць? Напэўна, гэта быў заканамерны шлях яе развіцця, адзіна магчымай. Неяк нам прыйшла ў галаву вар'яцкая ідэя узяцца за пераклад на Бальбуту Джойсавага «Уліса». Мы нават падзялілі тэкст. Нам з Козлікам дасталася па 6 эпізодаў, каштанцы, як адзінай дзевачцы ў нашым таварыстве, 4. Вядома, это была толькі ідэя. Але я не проста пагадзіўся, я нават размеркаваў, хто за якія часткі возьмецца. Нібы нехта нашэптваў мне, што самы час паказаць, хто тут галоўны. Не, мой аўтарытэт першага бальбутаніна, прарока Бальбуты і яе імператара ніхто не аспрэчваў. І ўсё ж я разумеў, калі паслабіць хватку, калі не падтрымліваць у гэтых дваіх штодня полымя Бальбуты, з часам мне застанецца толькі дымок і папялішча, на якім я буду сядзець адзін і аплакваць свой народ. Іх нельга было адпускаць. Так што няпростым быў канец гэтай восені. Некалькі разоў мы сустракаліся ў нейкіх душных, набітых моладдзю піцэрыях, але хутка разбягаліся, не вытрымліваючы шуму і марнасці. Вяртаючыся да хаты, я кожнага разу мучыўся і не мог зразумець. Я адначасова дакараў сябе, што паддаўся спакусе і сабраў нас усіх, і шкадаваў, што мы пасядзелі так нядоўга. Як толькі мы развітваліся, я пачынаў сумаваць па маіх бальбутанах, а як толькі сустракаліся, з нецярплівасцю чакаў, калі ж нарэшце можна пайсці дамоў і не бачыць іхных юных і таямнічых твараў. Мяне ўратавала Франсуаза Дарлён. Яе твар поўны паюта, яе паўзаплюшчанае окутіка паютіма і яе незразумелыя тэксты, у якія я ўзіраўся ашалелымі вачыма сярод ночы, голы і пракураны так, што ў мяне нават валасы пад пахамі пахлі нікатынам. Я лавіў сябе на думцы, што хачу, каб у гэтых яе вершах сапраўды не было ніякага сэнсу, каб мая здагадка выявілася правільнай. А яшчэ я адчуваў зайздрасць да юрлівай вар'яткі Франсуазы. Даўно памерлай Франсуазы з яе даўно згнілым у парыжскай зямлі сабакам. Магчыма, там, дзе спачыў гэты дог, перад сабачымі вачыма якога адкрываліся такія магчымасці, цяпер стракатая арабская крама, ці кот-дывуарская, ці панглядэская. Зрэшты, ці існаваў той дог насамрэч. І ці праўда так ужо любіла Франсуаза уладкоўваць яго між сваіх караткаватых ног? Ці гэта была проста фантазія добрапрыстойнай дамы, якая так добра ўмела маляваць сама сябе з дробных завітушак і мушыных кропак? Зайздрасць. У Франсуазы Дарлён сапраўды атрымалася прыдумаць мову, якую ніхто так і не здолеў зразумець. Мову толькі для сябе. Я думаў, што Бальбута атрымаецца такой самай. І вось на табе. Давялося дзяліцца. Цяпер я для іх — это заўжды я плюс мая мова, пакуль я існую. Мяне не стане, а Бальбута застанецца. Яны зробяць ёй усё, што захочуць, па праве маладых, іхным неад'емным праве.
Я чуў, як варушыцца мая рэўнасць ува мне глыбока, як у ложку, накрыўшыся з галавой і дыхаючы, удаючы сон. Ну так, Верачка. Верачка мяне не пакідала. Верачцы трэба было нешта падараваць на Новы год. Мінулым разам я проста пакінуў для яе на стале кветкі. Узяла. Шкляны слоік пасля таго яе візіту стаяў пусты, вымыты, ніякіх слядоў. А побач ляжаў яе падарунак мне. Тая кашуля, якую я цяпер нашу, амаль не здымаючы. І калі я часам адчуваю у самых розных месцах, што Верачка недзе блізка і пачынаю задыхацца, і ногі мае сцюдзянеюць, і рукі пачынаюць дрыжаць, я амаль упэўнены, гэта ўсё кашуля. Яна падаравала мне яе, каб ведаць, кожную хвіліну ведаць, дзе я знаходжуся. Таму я не здымаю гэтую сінюю кашулю. Я не хачу злаваць Верачку. Хто ведае, як яно ўсё складзецца, калі Верачка кіне мяне. Наўрад ці як у кіно. Неяк у канцы лістапада я сустрэў каля Шчодрага Буню. На шчасце, я быў адзін. Залегчы на дно, як высветлілася, аказалася правільнай ідэяй. Стоячы каля дзвярэй, столікі, вядома, даўно прыбралі, і на месцы, дзе мы любілі сядзець, цяпер пеніліся толькі дажджавыя пляўкі, я піў каву і курыў сырую крывую цыгарету. А тут з-за павароту вылезла раптам ярка-аранжавая куртка з тых, якія я ненавіджу, і знаёмы твар сунуўся да мяне, ухмыляючыся. «Здрасце!» Я пагардліва кіўнуў. «Ну как, репетируйте? Как успехи?» Буня бачыў, што я не хачу з ім размаўляць, і ўсё ж спыніўся, прыціснуў мяне да сцяны. «Да ладно, Олегович, я знаю, что вы с Каштанкой и с этим козлищем по городу бегаете. Или с вами только на белорусском говорить надо? Я могу». Ён усё ухмыляўся, ён сам быў збянтэжаны. Ён таксама мог бы быць маім сынам. Я дакурыў, адным глытком дапіў каву і рушыў у абход аранжавай курткі. Ён зрабіў выгляд, што хоча загарадзіць мне дарогу, але адразу ж адступіў. «Берегите себя, Олег Олегович», пачуў я за спінай. «Беражонага бег беражэ». Пра сустрэчу з Бунем я нікому не расказваў. У Каштанкі ад гэтага сапсаваўся б настрой, яшчэ пачала б разбірацца са сваім абрыдлым ухажорам, каб абараніць нашае таварыства. А Козлік пачаў бы зноў ва ўсім абвінавачваць Каштанку, маўляў, калі б мы яе не ўзялі, дык ніякага Буні не было б. Проста не існавала. Козлік напісаў мне неяк, што пакуль у жыцці ёсць мовы і кнігі, людзі не нясуць у сабе небяспекі. А варта пачаць блытаць мовы і кнігі з людзьмі, што размаўляюць і пішуць, вось тады і праўда, пішы прапала. «Прапала», адказаў я яму. Бо і праўда. Каштанка была з намі, добра гэта ці не, і мы нічога ўжо не маглі зрабіць з яе існаваннем. Яна ведала бальбуту, а значыць, мусіла быць побач. Не маглі ж мы прымусіць Каштанку яе забыць. Слоўнік атрымаўся на 7000 словаў. Вядома, на ўліс гэтага не хапала, але згодна з тэорыяй Козліка, у працэсе перакладу лексычны запас бальбуты мусіў павялічыцца ў 5 разоў. Так што задача была не толькі велічнай, але і рэалістычнай. Гэта надавала нам сілаў. І вось неяк у пачатку снежня, халодным сырым вечарам з грубым ветрам і жменямі калючага дажджу, мы сустрэліся ўтраіх каля ратушы і пайшлі шукаць кавярню. Але месцаў нідзе не было, а там, дзе былі, мы па нейкай негалоснай згодзе адразу вырашалі, што тут мы адчуваем сябе не ў сваёй талерцы. Чуючы, як мы балбочам на інастранным языке, на нас азіраліся і зноў хавалі позіркі ў талеркі. Каштанку гэта забаўляла, і яна смяялася, досыць непрыстойна, даводзілася і выгаворваць, а гэта была цяжкая для мяне роля. У нейкі момант я ўзяў яе за руку. Яна не вырвалася, толькі зірнула, ці не бачыць Козлік. Я разумеў, што трэба гэта спыніць, але пачуццё поўнага кантролю над імі ўжо апанавала мяне. Цяпер я ведаў, куды вяду іх праз непагадзь. «Я жыву тут недалёка», — сказаў я, — «хоць сагрэемся». І пацягнуў Каштанку за руку. Вецер ганяў па вуліцы бястварых мінакоў,
У святле ліхтароў пагойдваліся, як развешаныя на нябачных вяроўках, сінія надзьмутыя плашчы, зялёныя, чырвоныя, апельсінавыя, чорныя, белыя курткі. Па нямізе прабіраліся машыны, асвятляючы адна адну фарамі, спыняючыся, аб'язджаючы, быццам усе тут шукалі некага аднаго, збеглага страшнага злачынцу, якога небяспечна лавіць у адзіночку. Моўчкі мы дайшлі да майго дому з мемарыяльнай дошкай. За рогам вуліцы не было ветру. Профіль савецкага дзеяча праплыў міма нас, нібы мы апынуліся ў нейкім чорна-белым фільме без дыялогаў, кіно не для ўсіх. Толькі ў кватэры вусце ж паціху развеялася. Я зрабіў козліку і каштанцы гарбаты, а сабе наліў таннага віна, поўную шклянку. Марозіва ў мяне няма. Я праверу, каштанка кінулася на кухню. Якая бессаромная хлусня! Яна з'явілася ў пакоі са скрынкай шакаляднага. Я не ведаў, адкуль яно тут. Не сорамна так падманваць бедную школьніцу, о-о! Каштанка села на мой ложак побач з козлікам. «Это жонка купіла», — сказаў я. «Напэўна». «У вашай жонкі добры густ», — каштанка з інтарэсам азіралася вакол. «Ой, можа, нельга? Я пастаўлю назад». «Жары», — дазволіў я. «А вось гэта пакладзі назад, маленькая яшчэ». Каштанка акурат пацягнулася да кнігі Франсуазы Дарлён. Рука яе замерла, яна нахмурылася, але я вырваў кнігу з рук і схаваў у шуфляду. Зірнуў на козліка. Ён запусціў указальны палец у бараду і чухаў там, круціў, як ненармальны. Каштанка паціснула плячыма і ўзялася за Марозіва. «На раство мы з бацькамі зноў едзем у Берлін», — сказала яна. «Прымаю замовы. Ад козліка прывязу любую кніжку, а вам, о-о, нічога не прывязу. Помста. За тое, што не далі паглядзець, што за альбомчык». «Як ты сказала? Як ты назвала каляды?» Што за дзяўчом яна была? Каб сказаць раство на бальбуце, трэба мець неабыякое мысленне. Тое, што прыдумала каштанка, гучала проста дасканала. Я сказаў бы «дынута кроское маутыма каўбуковтузу» — дзень малога хлопца, які ўратуе. А хутчэй проста каладутыка, крыстмасута. Яна ж сказала так «дынута неброє кофтыма» — дзень няхуткага ратавання. І ўсё ж мы ўсе зразумелі, што яна мела на ўвазе. Мы даўно былі настроеныя на адну хвалю бальбуты, і яна несла нас невядома куды і пагражала зваліць у вір, але мы ўжо навучыліся захоўваць раўнавагу. Каштанка раптам засумавала. «Марозіва нясмачнае?» Я павярнуўся да яе ў сваім старым кампутарным крэсле. «А я казаў табе, смачнага марозіва ўжо даўно няма. Яго перасталі рабіць, калі ты яшчэ ў памперсы какалася». «Ды не», — каштанка махнула лыжачкай. «Так, успомніла». «А давайце папрацуем», — нецярпліва сказаў козлік. «Слоўнік жа гатовы, можна звесці ўсё разам. У вас ёсць прынтер?» Каштанка забралася на мой ложак з нагамі. «Не, прынтера няма. Я ўніз хаджу, там нейкі цэнтр капіравальны», — адказаў я, не зводзячы вачэй з каштанкі. «У мяне ўсё ў сшытках. Дык працуем? Толькі давайце на падлозе». Козлік саскочыў і разлёгся на маім нячышчаным дыване. Дакрануўся да яго шчакой, правёў па пыльным старым ворсе. «Тут файна». «Каштанку замарозім». «Такую замарозіш, вунь як жарэ, і не бярэ яе ніякая халера». Козлік млява расклаў на дыване свае вялікія рукі. Каштанка апусцілася на дыван, не перастаючы задуменна класці ў рот марозіва, лыжачку за лыжачкай. Я неахвотна апусціўся побач з імі. Нічога не адгукалася, і чамусьці цягнула да кнігі Франсуазы Дарлён. Цікава, калі б каштанка разгарнула яе, можа, яна зразумела б, адчула, што мела на ўвазе гэтая вар'ятка. Ніхто з нас не рухаўся. Козлік ляжаў на спіне, гледзячы проста ў маю люстру, у якой ляжалі высушаныя, хто ведае ў якім годзе, памерлыя мухі. Можа, яшчэ за саветамі. Каштанка сядзела побач з ім, падагнуўшы пад сябе ногі ў цёплых чорных калготках. Я ляжаў на баку і скуб ворс. «Проста я ўспомніла, як раней бацькі ездзілі ў Берлін без мяне.
прамовіла каштанка, адставіўшы ў бок скрынку з марозівам. Мне было 13. Яны пакінулі мяне разам з цёткай Галяй. Можна я раскажу? Мне чамусьці вельмі захацелася. Я хутка. Мы працаваць збіраліся, незадаволена рыпнуў Козлік. Расказвай, сказаў я ўладна і дапіў віно. Добра. Цётка Галя, маміна стрыечная сястра, мяне ненавідзела. Я гэта ведала і вельмі не хацела з ёй заставацца. Але бацькі ўперліся. Гатэль на дваіх, куды мы цябе паселім, там канферэнцыя, з дзецьмі ніхто на такія штукі не прыязджае. Ага, канферэнцыя. Каляды на двары. У Берліне вайнахцмаркты, вурстмітзенф, бананы ў шакалядзе, дурная музычка, ад якой хочацца рагатаць, як пасля травы, глювайн для дарослых, а для дзяцей пунш, ад якога адрыжка такая, быццам у глотцы калейдаскоп. Ведаеце, такія дзіцячыя калейдаскопы. Прыставіш да вока і не можаш спыніцца, так бы і глядзела, не адрываючыся, пакуль не аслепнеш. Яны проста ад мяне адпачыць хацелі. Па Берліне пагуляць, сэксам спакойна пазаймацца, па музеях пахадзіць, быццам бы я ім некалі замінала хадзіць па музеях. Ды я сама іх першая заўжды цягнула. Але рабіць не было чаго. Раніцай бацькі паехалі ў аэрапорт, а па абедзе прыехала цётка Галя. Накарміла мяне, ёй усё здавалася, што маці не ўмее гатаваць, і яна зварыла боршч. Ненавіджу боршч. Я наогул тады хацела зрабіцца вегетарыянкай. Увесь вечар я ляжала і чытала дублінцаў, а цётка Галя ляжала ў суседнім пакоі і глядзела нейкае расейскае гаўно. Серыял, ага, і ўсё клікала мяне. Наташа, Наташа, давай ко мне, ха-ха-ха, тут такое паказваюць, я не магу. Наташа! Дагэтуль голас яе ў вушшу стаіць, брыдкі, як сала ў баршчы. У некаторых людзей дар замінаць іншым чытаць. У цягніку, напрыклад, ці ў кавярні, ці ў пустой кватэры ў снежні, калі бацькі ў Берліне, дублінцы ў цябе на каленях, а ў вачах слёзы і на сэрцы жабка. А нехта нічога такога не бачыць, не чуе, не разумее і крычыць. У некаторых людзей гэта іхны адзіны дар. Ну вы ведаеце, вы ж ведаеце. І каштанка зірнула на нас з такой надзеяй у вачах, што мы толькі змрочна прамычэлі нешта. Цяпер яна выглядала так, як і мусіла выглядаць амаль 16гадовая дзяўчына. Наіўнай, ранімай і упэўненай, што недзе ёсць істоты, здольныя яе зразумець. Я падумаў, што, расказваючы нам сваю гісторыю, яна абыходзіцца без гэтых сваіх афрыканскіх прымавак. Упершыню. Напэўна, мы першы раз чулі сапраўдную каштанку, а не тую, якую яна прыдумала замест сябе. Калі серыял скончыўся, цётка Галя паклікала мяне вячэраць. Чамусьці яны так шмат жаруць, такія цёткі. Я адмовілася. Яна пакрыўдзілася, доўга грымела посудам, мармычучы ў голас так, каб я чула, што я няўдзячная, сапсаваная, капрызлівая, але, і тут цётка Галя прыйшла да мяне і села на край ложка, што мяне можна вылечыць, і што заўтра мы паедзем некуды, дзе мне з галавы дурату павыбіваюць. Я не слухала, я ўжо тады ўмела рабіць так, што свет быццам бы выключаўся, засынаў, заставалася толькі я, вольная і ўсё магутная. У такія моманты я магла рабіць, што хачу. Дурная цётка, якая заўжды паўтарала маім бацькам, што мной варта заняцца, інакш позна будзе, вось гэтая вось дурная цётка знікла некуды. Я была ў зусім іншым горадзе, і вакол мяне зноў далі зусім іншыя людзі, важныя і разам з тым такія простыя, што мне хацелася з імі загаварыць. Цётка Галя нарэшце заўважыла, што я яе не слухаю, і гэта прывяло яе ў шаленства. Яна ўзяла мяне за руку і пацягнула ў іншы пакой, і пасадзіла побач з сабой, і ўключыла нейкую перадачу. Я заўжды вымаўляю гэтае менавіта так, перадачу, бо варта сказаць гэтае слова так, як яны, і сама апынешся ў перадачы, і загінеш там, застанешся перадачыць. Я даўно гэта вывучыла. Некаторыя словы трэба драбніць на склады, каб пазбавіць іх моцы, каб уцячы ад іх. Разбітыя на склады, яны нічога не могуць з табой зрабіць. «Цётка Галя», — сказала я, «цётка Галя», і паўтарала так, смеючыся, пакуль цётачка побач са мной не азвярэла. «Заткнись!» — раўла яна. «Заткнись, ты больная, заткнись!» А я ўсё паўтарала. «Цётка Галя, цётка Галя». Я магла гэта паўтараць да бясконцасці, пакуль бацькі не вернуцца. Мне было не цяжка паўтарыць гэта мільярд разоў.
Яна зацягнула мяне ў ванны пакой, раздзела, засунула пад ледзяны душ, але я паўтарала свой заклён. Тады яна дала мне нешта выпіць, і я ўжо проста варушыла вуснамі. Было так холадна, што я думала, зараз памру. І вось я ўжо проста ляскала зубамі і ўсё роўна дзяліла цётку на склады, дзяліла, пакуль не адключылася. Я прачнулася рана. Цётка Галя стаяла нада мной і шыпела. Я і не ведала, што яна ўмее так шыпець, нібы з яе паветра выходзіла. Яна апранула мяне, гідліва, паспешліва, паўтараючы, што я абарванка, маленькі бомж і што бацькі мае перад Богам адкажуць за тое, што выгадавалі такую дачку. «Но я помогу, шипела яна, штурхаючи меня у коридор. «Как же сестре не помочь? Сейчас поедем, съездим в одно место, к бабушке, приедешь домой человеком, перестанешь папу с мамой мучить». Солнце яшчэ не устало, а мы уже выходили з пад'езду, нас чакала машина, а ў ёй цётчын Галін муж, дядя Слава. Цётка затаўкла мяне ў машину, помолилася, і мы поехали. Я сядзела побач з цёткай Галіяй, якая моцна ўчапілася мне ў руку, быццам баялася, што я выскачу на хаду. А я была нібы ў сне, і ў галаве круцілася думка, што яна мне нешта падсыпала ўчора, падсыпала атруту ў шклянку, аб якую я ледзь не зламала зубы. Мы выехалі з гораду, і толькі тады сонца з'явілася над намі. Цётка Галя выглядала так вусцішна ў ягонай чырванаватай свецені, што я закрычала. Але крык не вырываўся, ніяк не вырываўся, яна заляпіла мне рот далоней. «Быстрей!» — командовала я на дядьку. «Быстрей! Ты что, не видишь? Плохо нашей девочке. Не хватало еще в больницу попасть. Сейчас бабушка тебя полечит». Мы імчалі па шашы, а я думала пра бацькоў. Ці ведаюць яны, ці здагадваюцца, што са мной ідзея. А калі даведаюцца, што скажуць? «Нічога», — скажа тата, — «мы павінны быць удзячныя Галі, яна хацела як лепш. Навокал не так шмат людзей, якія хочуць як лепш. Хіба з табой здарылася нешта благое, Наталка? Не, новы досвед, это важна, мы мусім цаніць гэты досвед. Ён дастаецца нам абсалютна бясплатна». І засмяецца. «Мілы тата, ён у мяне такі добры. А мама скажа, урэшце Галя мела рацыю, ты і праўда паводзілася не найлепшым чынам. Божа, калі тое, што яна расказала праўда, усе гэтыя гістэрыкі, крыкі, ігнараванне, свінячыя выхадкі, я яе разумею. Ты пакрыўдзіла яе, без ніякіх падставаў». Так яна скажа, мама, калі даведаецца. Я супакоілася, дапамогі чакаць не было адкуль. «Бацькі ведаюць, куды ты мяне вязеш?» — раптам спытала я. Цётка Галя так здзівілася, што я гавару з ёй нармальнай мовай, нават руку отпустила. «Да, конечно», — схлусила яна, — «я им позвонила. Они же умные люди, переживают за тебя, не хотят, чтобы ты всю жизнь прожила дурочкой». Дядька Слава з палёгкай уздыхнуў і ўключыў радыё. Так мы і праехалі гадзіну, потым другую, пад радыё, якое не змаўкала ні на секунду. Але мне ўжо было ўсё роўна. Нарэшце мы павярнулі з шашы і паскакалі, папаўзлі, патрэсліся па лясных дарогах, міма вёсак, правальваючыся ў снег, аб'язджаючы па некалькі разоў размоклыя сметнікі, пытаючыся дарогу, а потым сталі. Цётка Галя насунула на мяне шапку, закруціла на шыі шалік, нібы задушыць хацела, узяла за руку, і мы пайшлі праз лес. Я, вядома, адразу пра братоў Грымаў успомніла. Завядзе мяне цётка ў гушчар і кіне. Такая перспектыва мяне так узрадавала, што я ўжо пачала ўяўляць, чым займуся. Знайду хутар і застануся там жыць. Прыкінуся хлопцам, наймуся ў парабкі, буду на сене спаць разам са свіннямі і так пражыву ўсё жыццё, да гадоў 25. А потым мяне конь капытом у скронь стукне, і я памру на месцы. Мяне пакладуць на вясковых могілках, на месца, дзе ўжо нехта ляжыць, і поп прыедзе, нап'ецца, малітву п'яную прачытае, словы забываючы, а праз год ужо і не ўспомніць ніхто, што быў такі хлапчына. Сур'ёзна, пра гэта я і думала. Але лес расступіўся, наперадзе возера бліснула, побач з возерам хатка, бокам. Цётка Галя перахрысцілася і павяла мяне па каляінах ад шынаў аўтамабільных проста на падворак. «Бабушка!» — крыкнула яна, азіраючыся. «Бабушка!» З хаты кот выйшаў, паглядзеў на яе важна, сеў, лапу лізнуў. «Бабушка!»
Цётка Галя мяне з катом пакінула, а сама ў хату пайшла. Я паглядзела на ката, а ён на мяне. «Чаго прыехала?» – спытаў кот. «Па запіси или па жывой очереди?» «Па жывой». «У нас строга», – сказаў кот. «Предупреждать надо». «Я непаўналетняя», – патлумачыла я яму. «Я з цёткай, яна мяне забіваць прывезла. У вас тут як, хутка забіваюць? Ці трэба пацярпець?» «Спецыялісты ў нас найлепшыя», – сказаў кот. «Бабка так робіць, што пікнуць не паспееш. Чык, і ўжо гатова. Но подождать придется. Она одна, а вас много». «Дзе ж много? Я і цётка». «Не сезон», – пагадзіўся кот. «Да бабкі вясной усе едуць. У лесе зімой заблудзіцца можна. А ты это, можа, уцякай, пакуль не позна. Нехарошы чалавек твоя цётка. Я такіх за кілометр чую». «Не магу», – сказала я. «Хай забівае. Можа, ёй гэта дапаможа. Можа, і зусім чутачку не хапае, каб добрай стаць. Мяне заб'е і стане шчаслівая, спакойная. Я гатова. Ахвяраваць сабой гэта святое. Так мяне мама з татам вучылі». «Дурныя яны», – сказаў кот. «Ну, ладно. А ты што любіш? Перад тым, як памерці, трэба нешта прыемнае ўспомніць». «Мовы, марозіва і мужчын», – адказала я. «Это добра ў нас хапае», – кот абвёў лапай наваколле. «Снег за горадам, смаката. Мовы, дык у бабкі маёй такім мовам можна навучыцца, што табе і не снілася, нават неандертальскай. Ты па-неандертальску як, кумекаеш?» «Не», – прызналася я. «А яна можа», – падняў лапу кот і адкусіў сабе кавалак жаўтаватага кіпцюра. «Ну, а мужчыны?» «Што мужчыны?» «Ну, падумай, паглядзі навокал». Я азірнулася. Лес, возера, снег. Я нахілілася, схапіла жменьку ліпучага снегу, лізнула. І праўда смачна. «Не бачу я ніякіх мужчын». «Ты што, сляпая? Дык да афтальмолага табе трэба, а не да бабкі. Паглядзі перад сабой, боўдзела». Я паглядзела на прагнілыя дзверы хаты. «На мяне паглядзі». Кот размаўляў такім голасам, быццам бачыў перад сабой ідыётку. «Я што, баба? Вось, дайшло. Яйцаў не бачыш. Усе вы такія. Так, правільна, пагладзь. Можаш тут і тут. А тут не трэба, малая яшчэ». «Наташа!» – скрыпнулі дзверы. Кот ледзьве паспеў адскочыць у бок. Цётка Галя выйшла і схапіла мяне за руку. Пацягнула ў хату. Цёмную, страшную, смярдзючую. Завяла за печку. За печкай стаяла бабка. Чорная, як негрытос, а вочы сінія. Я яе не заўважыла б ніколі, калі б не вочы. «Я снаружи подожду», – сказала цётка і выйшла. У хаце было цёмна, а стала яшчэ цямней. Толькі вочы бабчыны сінія на белым круціліся, у мяне ўпіваліся. Бабка-п'яўка, страшная бабка, як смерць страшная. Каб не даць ёй мяне адолець, я пачала бабку на склады дзяліць. «Бабушка, бабушка, бабу». Але на бабку гэта ніякім чынам не дзейнічала. Яна паглядзела на мяне з-пад лба, але без злосці, і працягнула руку. І я зразумела, што яна мяне раздзявае. Перастаў душыць шыю шалік, адзін за адным адскочылі гузікі, і вось я стаяла перад ёй у адных майтках, а бабка лёгка соўгала сваімі сухімі рукамі па маім целе. «Это правда, што вы неандертальскую мову ведаеце, бабушка?» – спытала я шэптам. Я ўжо не баялася, мне было лёгка і цёпла. Нібы лета было за дзвярмі гэтай хаты. Мне падалося, што яна ўсміхнулася. І тады я раптам пабачыла восеньскі сонечны дзень, я сяджу за столікам, ем марозіва, двайную порцыю, і чую, як за суседнім столікам… «Хлусіш», – спакойна сказаў козлік, нервова тузаючы бараду. «Это ты толькі што прыдумала». Каштанка засмяялася. «Ніле конді бама уне йоэлоа». «Чаго?» – козлік перайшоў на беларускую. «Это моя любимая прымаўка», – задаволена сказала каштанка. «Я не ела арэхаў, чаму мяне мусіць імі ванітаваць?» Так кажа кунду, калі яго абвінавачваюць у тым, чаго ён не рабіў. «Я не ела арэхаў, чаму мяне мусіць імі ванітаваць?» Цудоўная прымаўка. Мне і праўда настолькі спадабалася тая фраза, хоць сам на ўзбраенне бяры. Як там, я не еў арэхаў, чаму я мушу імі ванітаваць? На бальбуце будзе так. Аубім не кусузу трудое струдутикама, пароусоу аубу оттоудузу струдутима.
Ну, прыкладна так. Каштанка задумалася, але не пра мой пераклад, пра нешта сваё, каштанчына, замарожанае, белае, салодкае. Табе лепш відаць. Слухайце, мы працаваць збіраемся? Козлік пагрыз кончык асадкі. І тут я пачуў, як недзе далёка адсюль, яшчэ няўлоўнае, але ўжо жывое, цёмнае, абуджанае нашымі галасамі, варухнулася, цяжка ступіла на зямлю, рушыла праз дамы і вуліцы, рассоўваючы рукамі вецер, здзімаючы курткі. Верачка. На сёння хопіць, сказаў я і ускочыў з падлогі, абтрасаючы пыл са штаноў. Але мы... Козлік неўразумела і умольна паглядзеў на мяне, учапіўшыся ў дыван, нібы я збіраўся адняць у яго нешта бясцэннае. Хопіць, я лёгонька таўхануў яго мыском нагі. Вам трэба ісці. Козлік неахвотна падняўся. Каштанка пачала апранацца, думаючы пра нешта сваё. Хутчэй! Я штурхнуў Козліка ў мяккую спіну, да дзвярэй, прэч. Вашая жонка, пачаў быў Козлік, але я прыкрыў яму рот далонню. Яны выйшлі і сталі там на парозе, чакаючы, што я скажу ім нешта на развітанне. Але я проста моўчкі зачыніў проста перад іхнымі юнымі, такімі разгубленымі тварамі свае ненадзейныя дзверы, якія ўжо не маглі мяне ўратаваць. Раздел 10. Вось і выйшла, што наступны раз мы сустрэліся толькі пасля Новага году. Нарэшце прыйшоў сапраўдны мароз. Я нацягнуў старую лыжную шапачку, на якой ніхто ніколі не збіраўся вышываць слова майстар. Козлік быў у доўгай куртцы, такія акурат увайшлі ў моду, бясформенныя апранахі да калена, з-пад якіх маладыя козлікі махалі тонкімі капыткамі ў вузкіх джинсіках і ідыёцкіх кедах. Як падстрэленыя, як казала мая бабуля. Затое каштанка ўзімку выглядала проста шыкоўна. Было відаць, што гэтым разам у Берліне яна ўсё ж паддалася спакусе і купіла сабе пару-тройку рэчаў, якія і праўда ёй цудоўна пасавалі. Стылёвую чорную кепку, пад якой яе твар зрабіўся вузкім і зусім нянаскім, ды палітончык, што добра падкрэсліваў талію, ды высокія боты на шнуроўцы. Дзяўчынка была з выклікам, нічога не скажаш. Цяпер мы, швэндаючыся па горадзе, выглядалі так, быццам каштанка і козлік былі гасцямі з далёкай недасяжнай бальбуты, а я нагадваў менскага бамжару, які за выпіўку пагадзіўся быць іхным гідам. Праўда, бамжарам я быў клясы люкс, бо гаварыў па-інастраннаму не горш за сваіх апекаванцаў. У студзені бальбута канчаткова распухла і пачала балець, калі я да яе дакранаўся. Думаючы пра складзены намі слоўнік, я адчуваў прыкрасць і злосць. Слоўнік забіваў бальбуту, ён пачынаў дыктаваць і усталёўваць непахісныя правілы, таму я на першай жа сустрэчы запатрабаваў ад сваіх рабятаў забыць усё, што яны напісалі, і стварыць абсалютна новы лексікон, прынцып якога супярэчыў бы ўжо распрацаванаму. Соль бальбуты ў тым і ёсць, што кожны сам вырашае, з дапамогай якіх каранёў яму перадаваць сэнсы. Слоўнік пазбаўляў таго, хто звернецца да бальбуты, свабоды, самага галоўнага крытэру, паводле якога бальбутамоўны чалавек канструюе свае выказванні і думкі. Здаецца, каштанка зразумела мяне лепш за козліка. Яму падабалася пакрываць бальбуту ўсё новым і новым павуціннем правілаў, нормаў, падабалася пашыраць каранёвую базу маёй мовы. Маёй. Я ўсяляк стараўся нагадаць ім, што гэта мая мова, і толькі я вырашаю, куды ёй рухацца, як апранацца і што рабіць з намі,
слабымі людзішкамі, якія хочуць зрабіцца шчаслівымі бальбутанамі. І ўсё ж зіма была не найлепшым часам для нашых шпацыраў. Мне патрэбныя былі столікі, патрэбныя як паветра. Без іх я не пачуваўся ўпэўненым, не пачуваўся гаспадаром. Я з нецярплівасцю чакаў, калі над усімі столікамі кавярняў гораду М распусцяцца нарэшце кветкі парасонаў, узыдуць іхныя сонцы, што будуць рыпець на ветры. Мне патрэбнае было гэтае рыпенне, яно надавала мне рашучасці, маім словам няспешнай і важкай уладнасці, яно нагадвала мне пра хісткасць усёй гэтай маёй авантуры. Над намі мусілі рыпець няўклюдныя парасоны, як мачты карабля, што імкне невядома куды па гэтых шырокіх вуліцах і плошчах. Не дзіва, што ў сярэдзіне студзеня мы зноў апынуліся ў мяне дома, усе трое. А потым, праз тыдзень, яшчэ раз і яшчэ. Кожны раз, калі яны раскладвалі на маім дыване свае дасканалыя маладыя целы, я ўспамінаў пра Верачку, і нейкі ледзяны жах агартаў мяне з галавы да ног, быццам у маёй кватэры пасярэдзіне гэтай зімы раптам выбіла ўсе вокны. Але я браў сябе ў рукі, усміхаўся, як бы нічога не было, і толькі стараўся прыслухоўвацца валаскамі на спіне, ці не збіраецца Верачка сёння мяне наведаць. Але мне шанцавала. Верачка абірала іншыя дні. Яна, можа, і здагадвалася пра тое, што ў мяне бываюць госці, але з далікатнасці не хацела іх бянтэжыць. Магчыма, я дарэмна баяўся. Я люблю перабольшваць свае страхі. Цалкам магло стацца, што яна пашкадавала б іх, абмінула, не стала б помсціць. Але лепш было ўсё ж не сутыкаць іх, маіх юных вучняў і яе, ад якой невядома чаго варта было чакаць. Падымаючыся да мяне на трэці паверх, мы ўсё часцей сустракалі суседзяў, нейкіх мужчын з дзецьмі і санкамі, жанчын, якія віталіся са мной з такім хітрым выглядам, нібы ўсё пра мяне ведалі. І як у іх выходзіць напускаць на сябе такі выгляд? Я ўсё жыццё не магу гэтага зразумець. Рэч у касметыцы, у выразе вуснаў, у тым тоне, якім яны прамаўляюць сваё здрасце, жартаўліва бязлітасным, як у доктарак, якія кажуць табе распрануцца. У мяне што, поўны пад'езд доктарак? Адна з іх нават неяк пачала чапляцца да мяне з роспытамі. Яе зычлівы голас усыпіў маю пільнасць, і я ледзь не прагаварыўся. «Сколько вы платите за квартиру?» – спытала яна спагадліва. «У меня сын снимает. Я ему говорю, дорого, а он не слушает. Говорит, ты цены по городу знаешь, мама? Вот и молчи». «Да не так и дорого», – отказал я. «Всего-то...» И тут зразумеў, што зараз скажу лишнее, и промармытал толькі. «Всего-то ничего. Ничего не плачу. Я здесь не живу. Меня цветы просили поливать. Хозяева в отъезде. Вот и захожу». «В отъезде, да», уважліва глядзячы мне ў вочы, з той самай бязлітаснай і хітрай усмешкай сказала суседка. «Мы знаем, это она правильно сделала, сестра ваша, что попросила цветы поливать. Очень правильно. Цветов жалко, когда уезжаешь. Засохнут ведь цветы, живые же, умрут. Так что это хорошо, когда есть кого попросить». Пра тое, што ўсё часцей яе няголены сусед у старым паліто і лыжнай шапачцы ходзіць паліваць кветкі ў кампаніі дзяўчыны-школьніцы і студэнта, яна нічога не сказала, але некалькі разоў мы ўсе разам сутыкаліся з ёй на лесвіцы, і было ясна, што яна запомніла выгляд козліка і каштанкі ва ўсіх падрабязнасцях. Што зробіш? Мы занадта кідаліся ў вочы, ды і ў вушы, бо здаралася, што мы забывалі пра ўсё на свеце, спрачаючыся пра будучыню бальбуты, і, заходзячы з вуліцы ў пад'езд, напаўнялі яго сваімі гучнымі незразумелымі суседзям воклічамі. На пачатку лютага мы зноў сядзелі ў мяне. Недзе а 9 вечара я пайшоў правесці маіх козлікаў на прыпынак. Каштанка мусіла а 10 быць дома, каб не выклікаць падазрэнняў. Козлік папрасіўся яе правесці. Я давёў іх да метро, пакурыў, стоячы на марозе ў расшпіленым паліто і за салодай удыхаючы паветра. У той вечар я выкурыў у фортку пачак цыгарэт і яшчэ ў кватэры пачаў крыху задыхацца. Раней са мной такога не здаралася. Па дарозе дамоў зайшоў у Рублёўскі, купіў сабе віна і дранік з мясам, які папрасіў разагрэць. Была лянота засоўваць яго ў мікрахвалёўку.
І тады ўжо бегма, каб ежа не астыла, дабег да пад'езду, тыцнуў пігулкай ключа ў чырвонае вока дзвярэй, пачаў падымацца і зразумеў, што на сходах мяне нехта чакае. Аранжавая пляма, плечы, што занялі з сабой усю лесвічную пляцоўку. «Олег Олегович, а я вас жду!» Так, гэта быў Буня. Усміхаючыся ва ўвесь рот, трохі вінавата, трохі развязна, а перадусім нахабна, як гэта ўмеюць 20гадовыя малыя прадпрымальнікі з ясна вызначанымі жыццёвымі плянамі, ён стаяў перада мной, і мне не надта хацелася адольваць 4 прыступкі, каб апынуцца з ім у поравень. «Чего тебе?» «Не поверите, Олег Олегович, практически ничего», — вздохнул Буня. «Хожу за вами, за шоблой этой вашей дружной, и ничего не понимаю». Я маўчаў, гладзячы аблупленую фарбу парэнчаў. Ён то пазіраў на мяне, то адводзіў позірк і рабіўся ўсё больш скрушны, самотны, пакінуты. Я і праўда на імгненне паверыў, што яму нічога не трэба. «Я просто сказать зашел», — Буня склаў вусны, як дзіця. «Даже не знаю, не хочется вас огорчать, Олег Олегович. Ну вот я с родителями Каштанки поговорил. Говорю, видел вашу Каштанку с репетитором. Они прифигели. Сказали, ни к какому репетитору она не ходит». И он подцокал языком. Сполошились, давай меня расспрашивать. Буня опусціў вочы долу. Цяпер я бачыў толькі ягонае вуха, вялікае, выпнутае, як у жывёлы. «Что да как? Да чего это я интересуюсь? Вы, Олег Олегович, не переживайте. Я им ничего не сказал. Дурачком, походу, прикинулся. Не, говорю, просто подумал, что ей же поступать, так надо ж репетитора. Так, наверное, она с репетитором была». Успокоились вроде. Ее родители меня знают, уважают, кстати. Они бы и не против, чтобы мы встречались. Кормят меня, когда прихожу, чаем поят, кофе. Только это, шизанутая, давно уже мне сказала, чтобы я ни с чем таким к ней не лез. Каштанка. Говорит, ничего не получится, неинтересно я для нее. А я, дурак, все надеюсь, ну вы понимаете. И что дальше? Давай кончай и дай пройти, а то милицию вызову. Мой голос дрыжал. «Да не вызовите», — махнул рукой Буня. «Что я, дебил? Я аж вижу, что вы сами боитесь. Дальше ясно все. Я ж не знал, что она походу себе такого дедушку нашла. Вас, то есть. Кто б мог подумать, а? Что Каштанка, девочка же еще совсем, а на такого старичка клюнет. Она вас дедушкой называет? Или все-таки папочкой?» Я уже збираўся кинуться униз по сходах, але Буня прымірэнча сказал. «Не, ну ладно, я только знать хочу. У вас это что, серьезно? И еще хочу знать, что вы, Олег Олегович, это по ходу чувствуете, когда школьницу это, не знаю, как сказать, раздеваете. Вы же ее раздеваете?» «Нет», — сказал я твердо. «Ошибаешься ты, Буня». «В смысле?» — и он ускинул на меня свои мутноватые вочи. «Не раздевайте, а сразу? Я вас сейчас бить буду. Так вы уж не стесняйтесь, Олег Олегович, чтоб я знал, что извращенца отпиздить пришел, а не просто там какого-то старичка, у которого на девочек встает». «Ничего у нас нет с Каштанкой», — торопко заговорил я, нібы оправдываючися. «Ничего такого, что ты себе в башку вбил. Я к ней не дотронулся, ни разу». «Пиздёшь», — сказал спокойно Буня. «Я видел, как вы ее за руку держали». Я отвел вочи. «Ну, держал и все, больше ничего». «Кто ж вам поверит, Олег Олегович?» Буня зірнуў на мяне са шкадаваннем. Як жа хутка ў яго змяняліся эмоцыі. Мужик называется. «Ясно, что вы там в квартире с ней делаете. Вместе с пидором этим, козликом. Это фотограф? Или вы втроем? Вы ее голой фоткаете? Или...» «Клянусь, что ничего такого», — сказал я. Прогучала, канешне, глупствам, але чамусьці, я сам здзівіўся, ён засумняваўся. Няўжо такое пустое марнае слоўца, здольнае яшчэ на цуды? «Клянётесь?» — Буня почухался, як малпа. «Мы вот что сделаем, Олег Олегович. Пойдем сейчас к вам, разберемся. Каштанка и этот козел. Часа еще не прошло, как они от вас ушли. Пойдем к вам, и я проверю. Я сразу пойму, чем вы там занимаетесь. От меня ничего не спрячешь. Я, походу, в таких делах шарю». Пагаджацца было нельга. Ні ў якім разе нельга было пагаджацца. Але недзе блізка над намі адчыніліся дзверы, зазвенелі ключы, зашаргатаў пакет. Нас маглі тут пабачыць, і гэта было б ужо занадта.
Это могла быть тая самая суседка, подумаю я со страхом. Видать, это яна і ёсць. Спусціцца зараз, пройдзе міма нас, кіне вачыма на мяне, на Буню, усміхнецца, адзначыць у графіку, запомніць нашы разгубленыя пысы, нашы паставы, суддзі і абвінавачанага, следчага і паддоследнага. Нельга, нельга было дазволіць, каб яна пабачыла. Ну, ідём. Я пайшоў на Буню, ён адступіў бок, я намацаў ключы і паспешліва затаўхаў ягоную аранжавую спіну ў цёмны калідор. Бразнуў дзвярыма, і тут жа за імі пачуліся крокі. Я так і не паспеў зразумець, хто з суседзяў спускаўся па сходах. Але рашэнне было правільнае. Лепш так, чым прыцягваць увагу. «Каштанка!» — уцягнуў паветра ў свае шырокія ноздры Буня, калі я ўключыў святло. «Каштанкой пахнет. Я ее запах знаю, как собака. Ни с каким другим не перепутаю». Дома я осмялеў, упаў сваё крэсла, уключыў ноутбук, насмешліва пачаў назіраць, як Буня ходзіць па пакоі, прынюхваецца, правярае ложак, шафу, падлогу і чамусьці аконную шыбіну, у якой мы адбіваліся з ім, як героі нейкага чорна-белага трылера. Ён выглядаў расчараваным. Схадзіў у прыбіральню, на кухню, з павагай спыніўся каля кніжных паліц. «Кніг у вас много», — сказаў Буня прысмірэлым голасам. «Чытаць любіце?» Я засмяяўся, і мне падалося, што ён адразу аслабнуў ад гэтага майго д'ябальскага смеху. Усміхнуўся неўразумела, нават жаласліва. «Сколько бумагі!» — працягнуў ён з дзіўнай інтанацыяй чалавека, які апынуўся ў няёмкім становішчы. «Это ж надо столько бумаги исписать. Лесов вам не жалко, Олег Олегович. Это ж надо. Тут же на пару тонн потянет. Бумажный вы человек. Сразу видно». «Доволен?» — спытал я. «Ну, не знаю». Буня сел на мой ложек. «Ничем таким не пахнет. Ничего такого не видно. Одна бумага. Дышать из-за нее нечем. Может и правда. Может и не врете. Ну тогда чем вы тут втроем занимаетесь?» Я молчал. Я не ведаў, што сказаць. Хлусіць была лянота. Я стаміўся. «Не, ну правда, што вы тут робіце?» Раптам успомніў нашу любоў да беларушчыны Буня. «Размаўляеце? Можа, у вас тут запрышчонная секта, а, Олег Олегович?» «Мы вывучаем мову бальбута», — сказаў я, павярнуўшыся да яго спінай. Добрая рэч гэтыя кампутарныя крэслы. Круць, і ў твар надакучліваму ідыёту глядзіць спіна. «Чего?» — голос Буни гучал так сур'ёзна, што мне хацелася зарагатаць. «Это что за мова такая? Где на такое размаўляют?» «В Караганзе». «Что, правда?» «Ды не, вядома». Я не стрымаўся і засмяяўся. «Забаўны ты, Буня. Ты калі-небудзь чуў пра мову бальбута?» «Не», — сказаў ён шчыра. Я зноў павярнуўся да яго. На свеце некалькі тысяч моваў. Я разглядваў ягоны круглы твар, на якім цяпер была тупаватая ўвага. «Ты мусіш мне паверыць. Ты ж не ведаеш, што гэта за тысячы моваў, так? Цалкам магчыма, што бальбута існуе. Проста ты ніколі пра яе не чуў. Правільна?» «Ну, паходу, да». А вось і няправільна. Я прысунуў крэсла да яго. Бальбуты не існуе. І ўсё ж мы на ёй гаворым. «Загадачны вы, Олег Олегович», — сказаў Буня. «Каштанка такіх любіт». «Усё проста, ніякіх загадак». Мяне раззлавала, што ён усё думае пра сваю каштанку ненаглядную, у той час, як я тут яму новы свет адкрываю. Бальбуту прыдумаў я. «Вы? А так можна придумаць мову?» «Не всем дано», — сказаў я горда, — «а я прыдумаў». І на цяперашні момант, Буня, ва ўсім свеце толькі 3 чалавек валодаюць бальбутай. Я, Козлік і каштанка твая драгацэнная. Ацані». Буня ацаніў. Не скажу, што ён сядзеў з адкрытым ротам, але ў галаве ягонай, і я адчуваў гэта, закруціліся, зарыпелі ржавыя колцы, неўроны кінуліся ўтвараць новыя сувязі, мозг напружана працаваў, пыхкаў, пляваўся парай і дымам, ператвараючыся ў тое, чым яго задумалі. Складаны механізм, дадзены чалавеку не толькі для таго, каб ведаць, як уключыць смартфон. На маіх вачах нараджаўся новы чалавек. І я ганарыўся гэтым. Можа, нават больш, чым калі адкрыў бальбуту для Козліка і каштанкі. Я даў яму апамятацца.
а затым загаварыў, гледзячы яму проста ў пашыраныя зрэнкі. Бальбутай ва ўсім свеце валодаюць толькі трое: я, козлік, каштанка. А ведаюць пра існаванне такой мовы чацвёра: я, козлік, каштанка і яшчэ адзін чалавек. Назаві ягонае імя. Не знаю я, Буня паціснуў плячыма. Откуда мне знаць? Ну падумай, як яго зваць? Паняцця не имею. У яго смешнае імя. Ну, не знаю я. Буня яго зваць, нецярпліва сказаў я і закаціў вочы. Буня! Каго ў гэтым пакоі завуць Буня? Мяне? Стол завуць Буня? Можа, тут сядзіць нейкі іншы Буня? Што ты, дурня, з сябе ўдаеш? Чацверты — гэта ты. Ты цяпер ведаеш пра Бальбуту, і я раблю з усяго гэтага такую выснову лягічную і простую. Калі ты ўжо ведаеш, чым мы тут займаемся, дык мусіш вучыцца. Бальбута — мова настолькі простая, што ёй можаш авалодаць нават ты. Буня маўчаў, агаломшаны маім наступам і ўсёй той інфармацыяй, якая раптам абрынулася на яго. Відаць, ён усё яшчэ не надта мне верыў, але я ўжо ведаў, як яго пераканаць. Раскрыў файл з Бальбутай для пачаткоўцаў і пачаў тлумачыць. Буня выявіўся здольным вучнем. Ужо праз паўгадзіны да яго дайшло, чаго я ад яго хачу. Праўда, ягоная меркантыльнасць мне замінала. Ён ва ўсім намагаўся знайсці практычны сэнс і ўсё думаў пра сваю каштанку, замест таго, каб сканцэнтравацца на філазофіі Бальбуты, якую я імкнуўся ўбіць у ягоную стрыжаную галаву. Зрэшты, гэта быў чалавек, які меў для вывучэння моцны стымул. Калі да Буні дайшло, што цяпер ён не толькі ведае таямніцу каштанкі, але і зможа размаўляць з ёй на адной мове, ён акрыяў і кінуўся працаваць з падвоенай сілай. Надышла ноч. Трэба было зрабіць перапынак. Бедны Буня выглядаў дохленькім ад усяго, што адбылося з ім гэтым дзіўным вечарам. Я пайшоў на кухню, наліў сабе віна, а Буню зрабіў кавы. Вярнуўся і заспеў яго з кнігай Франсуазы Дарлён у руках. Ён не мог адарвацца ад малюнкаў. Дзіва што. «Корпаешся ў маім стале», — сказаў я сталёвым голасам. «Ведаеш, Буня, у маім доме гэта забаронена. І калі ўжо мама цябе не навучыла, што лазіць па чужых рэчах кепска, дык і я наўрад ці навучу. Давай, ідзі, тупай дамоў, і каб я цябе больш не бачыў». «Да ладно, Олегач», — прымірэнча сказаў Буня. «Я случайно. Открыл, а тут такое». Я расказаў яму коротка, што гэта за кніга, і схаваў Франсуазу ў шуфляду. «Тайна, што пиздец», — ухваліў Буня. «А можна мне яшчэ разок зірнуць?» «Не». «І ўсё ж вы, Олег Олегач, то яшчэ вычварэнец», — засмяўся Буня, шумна адпіўшы гарачай кавы. «Хоць і не ў такім сэнсе, у якім я думаў». Я з гордасцю паглядзеў в акно. Буня сышоў ад мяне раніцай, узяўшы з сабой раздрукоўкі, што валяліся пад сталом. Некалі я зрабіў іх проста так, невядома для каго, мне падабаўся іхны выгляд. А цяпер іх папера служыла важнай і цяжкай справе. Справе жывых і тонкіх, як кніжныя старонкі, людзей, пра існаванне якіх я яшчэ 10 месяцаў таму не меў ніякага ўяўлення. Раздел 11. Я вырашыў пакуль не расказваць пра Буню ні козліку, ні каштанцы. У мяне з'явілася вар'яцкая ідэя падрыхтаваць ім сюрпрыз. Я ўяўляў, які прыўкрасны шок выкліча навіна, што нас цяпер 4, нібы я прынёс ім пазашлюбнага сына. Прычым невядома ад каго, і ўсім адразу.
Таму я ўпотай перапісваўся з Буням, некалькі разоў сустрэўся з ім у Шчодрым, цяпер нам не было чаго хавацца. Я курыў, піў кілішак за кілішкам і вучыў яго бальбуце. Буня пазіраў на мяне з усё большай павагай, а я радаваўся ягонай кемлівасці і снаваў свае каралеўскія пляны. Быць настаўнікам Буні аказалася прыемна. Вось хто насамрэч умеў выказаць сваю ўдзячнасць і сваё абагаўленне маёй сціплай персоны. Ён слухаўся мяне без пярэчанняў, а я ўсё часцей прыкмячаў, што бальбута ідзе яму на карысць. Ніколі нельга быць пэўным, што можа змяніць безнадзейнага, здавалася б, экземпляра тупаватага юнака без асаблівых талентаў. Прыдумай і дай яму добры канланг, і ты зробіш з яго чалавека. Мне патрэбная была толькі добрая нагода, каб увесці яго ў таварыства. І такая нагода натрапілася досыць хутка. Занадта хутка. Значна хутчэй, чым я думаў, і зусім не там, дзе я яе чакаў. Неяк у нічым непрыкметны дзень, зіма ўжо дагнівала, мне напісала Каштанка. Вядома, мы перапісваліся рэгулярна, бальбута няспынна падтрымлівала гэтае жаданне не страчваць сувязь. Яна была як наркотык, без яе мы ўсе адчувалі ломку, ды і навык маўлення страціць без камунікацыі было лёгка. Мы ўсе баяліся гэтага і пісалі адно аднаму, нават не маючы што сказаць. Проста так, балбатня. Балбатня на бальбуце была не менш важнай, чым малітва яе словам і правілам. Але гэтым разам, калі я апынуўся онлайн, усё было інакш. Каштанка напісала мне, і толькі мне. Не ў нашую групу, а мне асабіста. Яна не хацела, каб нашую перапіску бачыў Козлік, і гэта мяне насцярожыла. Яна скінула мне нечае ліставанне, копію нечага ліставання, якое я не мусіў пабачыць. Але яна скінула яе мне на пошту, яна хацела гэтым нешта мне сказаць. Я ўзіраўся ў словы чужой размовы і разумеў з усё большым шаленствам, што не магу яе прачытаць. Ні слова. Кожнае слова гэтай размовы было мне незнаёмае. Я паспеў ад такога адвыкнуць. Падумаўшы некалькі хвілін, я знайшоў прычыну. Прычына была непрыемная. Ды што там казаць? Гнюсная прычына, якую я не мог ні падмануць, ні абмінуць. Гэта была гутарка на абсалютна незразумелай мне мове. Гутарку вялі двое, і адзін пісаў шмат, выпускаў са сваіх загонаў цэлыя статкі словаў, а другі адказваў 2-3 словамі. Быццам яму не надта падабалася размова, быццам ён хацеў хутчэй яе скончыць. А словы выглядалі зусім нешляхетна, нешта псеўдагерманскае, брэккен, тэккен, куэккен, да яшчэ розная іншая прыгожанькая лухцень, кару, свару, інга. Абы што. Мова кунду і тая выглядала пякнейшай, прынамсі на маё вока. Таму я даслаў Каштанцы цэлы букет пытальнікаў, і яна адказала мне здзеклівымі смайлікамі. Мы дамовіліся сустрэцца з ёй у нейкай кавярні, якая нядаўна адчынілася на Нямізе, я там ніколі яшчэ не бываў, і я чуў у пальцах забытае ўжо далёкае трымценне таямніцы. Назаўтра я прыйшоў на дамоўленую вуліцу каля кінатэатру «Перамога», які тады яшчэ стаяў на сваім месцы, пужаючы народ колерамі, жоўтым, крывава-чырвоным, у якія пафарбавалі калёны, і пяшчотна-ружовым. Засохлы торт, ад аднаго выгляду якога пачыналі балець зубы. Мне трэба было нырнуць у двор. Там, за задубелай за зіму тэрасай, былі дзверы, праз шкло якіх выглядваў сумны твар адміністратаркі. Я даўно не хадзіў у такія месцы. Кава тут каштавала суму, за якую я мог купіць паўбутэлькі таннага каньяку. Я ўвайшоў, сівы дзядзька ў прапаленым цыгарэтным попелам паліто і лыжнай шапачцы. На мяне зірнулі так, быццам на гэтай клоунскай шапцы і праўда было напісана «майстар». Менавіта так, па-беларуску. Трэба было напіцца перад тым, як туды ісці. Але Каштанка ўжо махала мне з глыбіні залі. Я пайшоў да яе і пляснуўся на мяккае крэсла, не зняўшы паліто. Што і казаць, яна выглядала шыкоўна. Свежая, з шаўкавістай скурай на насмешлівых шчоках, з загадкавымі ценямі на вострых скулах.
Чаму яна падалася мне непрыгожай тады, у нашу першую сустрэчу? Яны што, так хутка растуць, гэтыя 16гадовыя? Каштанка спачувальна сачыла за тым, як па маім твары прабягалі старэчыя зморшчыны. Яна не звяртала ніякай увагі на свет навокал, цадзіла свой безалкагольны кактэйль і няспешна рыхтавалася мяне здзівіць. А свет навокал сачыў толькі за ёй. Мужчыны за суседнімі столікамі не спускалі з яе вачэй, але, сустрэўшыся позіркам з той пагардай, якую я выпраменьваў, нахабна дасылаючы ім стрэлы ў адказ, яны з прыкрасцю хавалі твары ў сваіх куфлях ды фужэрах. Вось дзе Буню трэба было шукаць вычварэнцаў, а зусім не ў маім логавішчы, сціплай келлі святога. Добрапрыстойныя буржуі жавалі і варушылі тоўстымі пальцамі і тлустымі мазгамі, разважаючы, што Каштанка ўва мне такога знайшла. А я насміхаўся з іх і спрабаваў угадаць, што за таямніца мяне чакае. Гэтая заля была поўная неўразумення, і я разам з ёй. «Што будзеце піць, о-о?» – спытала Каштанка, падсунуўшы мне меню. «Водку». Яна расчаравана ўздыхнула. Ніхто тут не здагадваўся, колькі ёй. Таму я трыумфальна абвёў залю вачыма і выпіў першыя 100. І тады яна расказала, што здарылася. «Нядаўна, — прамовіла Каштанка, — калі Козлік праводзіў яе дадому, ён прызнаўся ёй у каханні. Пачуўшы гэта, я гучна рохкнуў, на нас азірнуліся, ужо не хаваючыся. Калі б не мая спадарожніца, мяне адсюль выгналі б. А можа, мяне ратавала не яна, а бальбута, на якой мы напаўголасу перамаўляліся. Іншаземцаў не так лёгка выставіць, нават з самай добрай кавярні, калі справа адбываецца ў горадзе М. Каханні? Козлік? Так, Каштанка засмяялася, сказаў, што я ягоная першая і апошняя любоў, і што кахае мяне з першага позірку. А я думала, ён мяне ненавідзіць. «І што ты будзеш рабіць?» – спытаў я, наліваючы сабе яшчэ гарэлкі з не такога ўжо і чыстага графіна. «Не ведаю», – Каштанка махнула доўгімі, зусім дарослымі вейкамі. «У мяне гэта нешта зусім не спалучаецца. Козлік, каханне, я». «А што ты да яго адчуваеш?» «Што? Я?» «Ты?» – я пачуваўся расчараваным. «Ну так, ад Козліка я і сам не чакаў нейкіх там пачуццяў. Ён жа Козлік, якія там каханні». Але ў тым, што расказала Каштанка, не было па вялікім рахунку нічога асаблівага. Яны ж яшчэ дзеці, яму хутка 20, ёй 16, нічога дзіўнага. «Вы сур'ёзна?» Каштанка нават пакрыўдзілася. «Я? Да Козліка? Ён жа ж смешны. Такі маленькі і смешны. Яго хочацца троліць, а потым шкадаваць і карміць. Вось і ўся любоў да хатніх жывёлаў». Ёй нарэшце прынеслі марозіва, цэлую вазу. Тое, што было ў вазе, зноўку нагадала мне чалавечую галаву, ці хутчэй гэтым разам чэрап. Каштанка асунула лыжачку проста ў цемя і дастала халодны, бліскучы ў мёртвым святле лямпаў мозг. Лізнула яго і закаціла вочы. «І гэта ўсё, што ты збіралася мне распавесці?» «Амаль», — хітра прымружылася Каштанка, — «ёсць яшчэ нешта». «Пачакай, я вып'ю». «Вось так. Цяпер можаш расказваць. Ці вам патрэбнае маё бацькоўскае блаславенне?» Каштанка паглядзела на мяне неяк дзіўна і хутка, быццам баялася, што перадумае выдаваць таямніцу, прамовіла. «А яшчэ Козлік прыдумаў для нас з ім сваю мову». «Што?» «Так, ён прыдумаў для нас з ім сваю мову. Усё распрацаваў і даслаў мне правілы. Сказаў, гэта мова нашай з ім любові. Але ён спадзяецца навучыць ёй усіх, каго мы палюбім. Я ўжо маю правілы, ведаю словы. Ён прымушае мяне яе вучыць. І тое, што я вам даслала, гэта нашая з ім размова. Ён, вядома, прасіў мяне вам не прызнавацца, сказаў, што гэта мусіць застацца таямніцай, але я... «Бляць!» – гучна сказаў я. Уся заля здрыганулася. З другога яе канца да нас накіравалася адміністратарка, на хаду прыладжваючы на твар карэктна незадаволены выраз. Маска спаўзала. Насамрэч, яна прагнула майго ганебнага выгнання. Я сама здзівілася.
Каштанка за салодай разглядывала мою перекошенную от злости и крывды пысу. «Мой друг извиняется. Он сегодня впервые в Минске, а его уже дважды ограбили. Войдите в положение». Это яна адміністратарцы так сказала, і тая, сумеўшыся, рэтыравалася. «Здраднік», — сказаў я прыцішана, — «чортаў козлік, сука». Каштанка кіўнула. «І як ён назваў гэтае сваё вынаходніцтва?» — спытаў я з д'ябальскім смехам. «Мову вашага вялікага і чыстага кахання». «А вы угадайце». «Ды ладно». «Форнаталь». «Як?» «Форнаталь, типа мова для Наталкі, для мяне, падарунак ад каханага». І тут я мусіла б з гордасцю сказаць, што я, напэўна, першая жанчына ў свеце, якой падаравалі мову. Але першай мовай, якую падаравалі мне, была бальбута. Я пра гэта памятаю, о-о. Так што ў мяне цяпер дзве мовы. Смотрите, завідуйце, у кожнай жанчыны мусіць быць змяя, а ў роце ў змяі джала раздвоеныя. Адзін канец форнаталь, другі бальбута. Я пайду пакуру. Мне трэба было застацца сам-насам з сабой. Еш свае мазгі, я хутка. Збіраецеся яму пазваніць? Збіраюся яго забіць. Можа, не трэба? Ён жа проста козлік. Проста здраднік. Форнаталь, блін, форнаталь, казліканта. Я выкурыў адну цыгарету, другую, трэцюю. Я адчуваў, што цверазею, а ўнутры расце млосць і чорная з махнатымі тоўстымі сцяблінамі, пякучая і ачмуральная злы бяда. Яна налівалася атрутай, яна цягнула свае цяжкія лісты праз увесь горад, навісаючы над праспектам, яна распасцерлася ажно да поўначы майго вялікага гораду. Яна захінула сваім чорным ценем шматпавярховік у цёмным мікрараёне. Яна ведала, што шукаць у гэтым лабірынце аднолькавых кватэраў. Стварэнне, якое мела назву «Паганы козлік», малое і убогае стварэнне, якое кінула мне выклік «Форнаталь». Я яму пакажу форнаталь. Я вярнуўся і развітаўся з каштанкай, якая адказала мне нейкай сваёй афрыканскай прымаўкай. Дашлі мне ўсё па гэтым форнаталі. Добра, з гатовасцю пагадзілася каштанка, але я хацела вас папрасіць, каб вы не надта балюча яго забілі, о-о. Проста я думаю, што... Але я ўжо не слухаў, што яна там шчабеча. Я ўжо ведаў, што я зраблю. Я ўжо рыхтаваў суд. Першы судовы працэс на мове бальбута. Каштанка паабяцала нічога не расказваць гэтаму здрадніку, і я ёй верыў. Ну так, дзеўка, але яна не такая, як усе, яна ўмее захоўваць таямніцы. Але і пра сваю ідэю я ёй таксама нічога не сказаў, ці мала што ёй у галованьку стукне. Праз некалькі дзён яна і козлік атрымалі ад мяне ліст, цалкам прысвечаны бальбуце, і толькі ў самым канцы, нібы незнарок, я напісаў, што чакаю іх у сябе 2 красавіка, роўна о 7. А затым я напісаў Буню, які таксама атрымаў ад мяне інструкцыі. Буня быў запрошаны ў маю рэзідэнцыю на 6 вечара. Заставалася толькі чакаць. Першым прыйшоў козлік. Імкнучыся нічым сябе не выдаць, я зрэч час пазіраў на яго, спрабуючы знайсці ў ягоным барадатым, кепска прамаляваным твары прыкметы здрадніка. Але ён выглядаў як заўжды, толькі прышчоў паболела. У сакавіку на пысах маладога пакалення вылазяць цэлыя калоніі прышчоў, а нам цярпі. Цярпі і адводзь вочы ад гэтай брыдоты. Я цябе самога выцісну, як прышч. Прышч на прыгожым твары маёй мовы, козлік-муёзлік, кароль форнаталю, закаханы шекспірчык. Мала не падасца. Это будзе твой апошні вечар. Апошні вечар на выспе бальбуты. Закаханы шекспірчык ляжаў на падлозе і чытаў мае кніжкі. І толькі па тым, як падрыгвала яго шыя, па тым, як чырванелі шчокі, было зразумела, што ён чакае званка ў домафон. Чакае, што зараз прыйдзе яна. «Когда она?» — вспомніў я госцю з будучыні. Фільм з тых самых часоў, калі я, лежачы на падлозе з сябрукамі, выразаў з паперы фігуркі салдатаў, купцоў, чарадзеяў і аголеных жанчын. І чытаў словарь юнага філолага з халвой у прыкуску.
А гаварил, што романтик. Я усміхнуўся. Піва? Прапанаваў я козліку, ведаючы, што хачу выканаць яго апошняе жаданне. А ён, дурнічка, ні пра што не здагадваўся. Каштанка прыйшла роўна праз 10 хвілін. Можа, яны нават разам прыехалі да майго дому з мемарыяльнай шыльдай на баку. А потым козлік сказаў на сваім форнатале: «Спачатку зайду я, каб Олег Олегович ні пра што не здагадаўся, а ты праз 10 хвілін пазвоніш». І каштанка пагадзілася, гледзячы на яго сваімі нявіннымі вачыма. Пэўне, так і было. У мяне ўжо не было сумневаў. Ні ў чым не было сумневаў. Каштанка села на мой ложак. Звесіла ногі так, каб яны апынуліся ад козліка блізка-блізка, каб дражнілі яго, дражнілі і не давалі яму адчуць небяспеку. «Я думаю, Бальбуце патрэбная перазагрузка», — сказаў я змрочна. Козлік замахаў рукамі. «Гэтага я і баяўся. Вось паверце, я так і думаў, што аднойчы гэта пачую. Не, Бальбута ўжо жыве, яна ўбіраецца ў сілу, я ўжо думаю толькі на ёй. Перазагрузка яе заб'е, ёй трэба даць развівацца самой». Я спыніў ягоныя рытуальныя выгукі уладным рухам рукі. Аднымі вачыма я ўсталяваў маўчанне ў гэтай цёмнай, задымленай, здымнай аднапакаёўцы ў горадзе М, у доме з мемарыяльнай дошкай у часы ўсеагульнага мораку. Каштанка сядзела на ложку. Козлік паўляжаў каля маіх ног. Большую частку дывана займаў нізкі журнальны стол, шчодра лакіраваны, карычневы, на якім я расставіў пачастунак, разагрэтую піцу, зефір, накрышаную шакалядку, піва, віно і гарбату, ды яшчэ поўную скрыню марозіва колеру жаночай пудры. «Мая даражэнькія Бальбутаня», — сказаў я і усміхнуўся, — «нас робіцца ўсё болей. Дазвольце прадставіць вашага блуднага брата па Бальбуце, вольнага і шчаслівага». Я махнуў рукой і наліў сабе віна. Але Буня не з'яўляўся. Козлік і каштанка, здаецца, не зразумелі, у чым рэч. Замест таго, каб азірацца па баках, яны сачылі за маім ротам. Быццам іхны блудны брат па Бальбуце мусіў выскачыць адтуль. Прыдурак, дзе ж ён падзеўся? «Вось жа вольны і шчаслівы Буня!» — раздражнёна выгукнуў я, намагаючыся ўратаваць гэты тэатр. Буня выйшаў з калідору і стаў у дзвярах. Я доўга вучыў яго, што ён павінен прамовіць у гэтую хвіліну, але, відаць, ад хвалявання ён забыўся тэкст. Козлік і каштанка прысунуліся адно да аднаго. Аказала ніякай любові. «Што ён тут робіць?» Каштанка схапілася за скроні. «Што тут робіць гэтая марская свінка?» І тады Буня ўспомніў. Заікаючыся і блытаючыся ў словах, абсалютна ігнаруючы ўсе выдуманыя мной высакародныя «утіма», ён тым не менш павітаўся з маімі бальбутанамі і апісаў ім сваю кранальную гісторыю. Козлік не верыў сваім вушам. «Гэтага не можа быць», — сказаў ён. «Гэта сон. Або гэта сон, або вы геній». Апошняе было сказана мне. Чортаў хлус. Хлус, паскуда і здраднік. «Віншуем, Буня, цяпер ты адзін з нас», — прамовіў я так урачыста, як толькі мог. «Я думаю, усе мы дапаможам табе авалодаць Бальбутай так, каб ты змог ачысціцца ад шалупіння так званых жывых моваў і здолеў спаўна нацешыцца прыгажосцю і свабодай конлангу». Буня падсунуў пад свой азадак прынесены з кухні зэдлік і сеў каля дзвярэй, што вялі ў калідор. Козлік і каштанка глядзелі на яго з кепска схаванай непрыязнасцю. «Я ўсё яшчэ не веру», — сказаў Козлік. «Я хутчэй паверу, што каштанка прамяняе марозіва на чубурэк, чым...» «Нас было трое», — перапыніў я ягоную балбатню. «Прашу звярнуць увагу на арытметыку. Нас было трое, і нас застаецца трое. Ставячы сёння плюс, я стаўлю і мінус». Каштанка пачала здагадвацца, у чым рэч, і з цікавасцю назірала за Козлікам. Яна нават зручней уладкавалася на маім ложку. Ёй пачынаў падабацца мой спектакль. «Я», — сказаў Буня на Бальбуце і замаўчаў. Усе міжволі усміхнуліся. Козлік трохі трывожна. Адчуў казёл скурай, куды вецер дзьме. «Мой Козліку», — звярнуўся я да яго ласкава,
Ты быў першы, каго я навучыў бальбуце. На жаль, надышоў момант яе забыць. Так выйшла, што гэты момант прыйшоў толькі для цябе. Як для мяне? — усклікнуў Козлік, падскочыўшы з дывана. Ён абвёў вачыма мяне, каштанку, буню, і ягоныя вочы зноў вярнуліся да маіх, злых, бязлітасных і ўладных. Мой Козліку, — сказаў я, — ты мне здрадзіў і мусіш адказаць за свой учынак. Я прамовіў усё гэта на чысцюткім форнаталі. Нават сам ягоны стваральнік не мог бы сказаць чысцей. Нейкім заднім розумам я адзначыў сам для сябе, што выйшла складна. Мілагучны гэты ягоны форнаталь, нічога не скажаш, — пахваліў я Козліка ў думках. Здольны быў вучань, разумная казляня. Козлік ускочыў і сціснуў кулакі. Ён пераводзіў позірк то на мяне, то на каштанку, і толькі на буню ён не глядзеў, нібы яго не існавала ў гэтым паўцёмным пакоі, дзе я вяршыў свой строгі і справядлівы суд. Як стваральнік бальбуты, я выганяю цябе з яе нябачнай выспы, — сказаў я цвёрда, без ценя усмешкі. Спачатку на форнаталі, а потым на бальбуце, паўтарыўшы ўсё гэта яшчэ больш грозна. Як стваральнік бальбуты, я выганяю цябе з нашай нябачнай выспы. І тады з маленькіх вачэй Козліка пасыпаліся маленькія казліныя слёзы. Каштанка глядзела на іх, як заварожаная. Нешта спрабаваў прамэкаць каля дзвярэй буня, падымаў і апускаў руку, як цацачны мядзведзь. «Паеш на дарожку», — пяшчотна сказаў я, паказваючы на свой каралеўскі стол. «А потым ідзі і не вяртайся. Але спачатку скажы хоць нешта ў сваё апраўданне». Козлік набіраў паветра ў свае кволыя грудзі, трос барадой, але так і не сказаў ні слова. Я падумаў, яго зараз разарве. А можа, ён насамрэч быў ніякім не Козлікам, а паветраным шарыкам, балёнікам, які... «Давай, Козлік, скажы!» — настойліва і строга сказаў я, каб яго падахвоціць. Хоць мне было ўжо зусім не цікава, што ён скажа. «Што ж мне рабіць?» — ціха спытаў Козлік, звяртаючыся ўжо толькі да мяне. Да мяне аднаго, да таго, хто вырашыў ягоны лёс. «Паехаць дамоў да сваіх бацькоў, добра вучыцца і ўсё забыць», — адказаў я абыякава. «Ведаеш, як забываюць мову? Спачатку забываюцца асобныя словы, потым граматыка ў галаве захінаецца туманам, і ты ўжо ходзіш па мове навобмацак, яшчэ ўгадваючы нейкія абрысы, яшчэ памятаючы размяшчэнне аб'ектаў, спадзеючыся на інтуіцыю, на кантэкст. Затым ты ўжо проста блукаеш у цемры. А потым нехта ўключае святло, і мова, якую ты ведаў, падаецца табе проста сном. Вядома, зусім забыць мову немагчыма, застануцца нейкія ашмоткі, неясныя згадкі, раптоўныя асацыяцыі. Але гаварыць ты больш не зможаш. Ды і з кім? Бальбута не даруе здраднікам. Але... Козлік выслухаў мяне ўважліва, такі бледны, якім я яго ніколі не бачу. Але што мне цяпер рабіць? Вось дурань. Для каго я толькі што выпінаўся, а, Козліку? Але я... Ён плакаў і глядзеў мне ў вочы. «Я не ведаю, што мне рабіць. Я не змагу без бальбуты. Вы, бальбута, каштанка — это ўсё, што ў мяне ёсць. А калі б можна было выбраць нешта адно, што б ты пакінуў, ад чаго б адмовіўся?» — спытала каштанка. Буня з інтарэсам прыслухоўваўся да нашай размовы, але мала што разумеў. Яму пакуль не хапала практыкі. Козлік не адказваў. Толькі потым, з жахам вывучыўшы твар каштанкі, і калена паспела зноў зрабіцца такой непрыгожай, ён выціснуў з сябе тыя самыя апрыкрыя ўжо словы. «Што мне рабіць?» «Ды нічога з табой не здарыцца», — кінуў я злосна. «Можна жыць і без мовы. Гавары сам з сабой на сваім форнаталі, хоць да ўсрачкі. Нічога з табой не здарыцца, Козліку. Жыў будзеш. Успомні, што пісаў Імре фон Штукар. Мы паляцім у бездань, маючы ў зубах толькі крыкі. Мы зробімся лёгкія, як папера. Цэлы год ты жыў з бальбутай. Ты ўжо лёгкі і вольны. Твая душа ўмее даваць рады імкліваму падзенню. Ты ведаеш словы, якія не дадуць табе грымнуцца аб зямлю і разбіцца. Бальбута дасць табе сілы прыглушыць боль, ты плаўна апусцішся і пражывеш сваё нікчэмнае жыццё. Ты зробішся такім, як яны. Вось і ўсё». Я паказаў у акно і знясілена адкінуўся ў сваім крэсле.
Каштанка глядзела на мяне з захапленнем. Яна яшчэ не бачыла мяне такім. Козлік ківаў. Мне здавалася, ён мяне слухае так, як ніколі не слухаў, але ён раптам падышоў да ложка і заляпіў каштанцы аплявуху. Яе твар успыхнуў, яна нават зразумець не паспела, што адбылося, а потым упала тварам у падушку. Маю падушку. Не паспеў нічога зрабіць і я. У нейкім ступары я круціўся на крэсле і назіраў, як Буня ўскочыў з месца і пачаў малаціць козліка кулакамі. «Не тут!» толькі і змог я віскнуць, калі ачуняў. «Цягні яго на вуліцу і там рашайце свае справы! Не тут, Буня!» Як ні дзіўна, ён мяне паслухаў. Схапіў козліка за бараду і пацягнуў да дзвярэй. Козлік не супраціўляўся, толькі пыхцеў, і гэта было б смешна, калі б не было так убога. Я чуў, як яны спускаюцца па сходах, як ва ўсіх кватэрах гэтага цёмнага пад'езду ў доме з мемарыяльнай дошкай адчыняюцца і зачыняюцца дзверы. Каштанка выцягнулася на маім ложку і адвярнулася да сцяны. Я схадзіў і зачыніў кватэру, даў каштанцы марозіва, але скрынка з ім была цёплая, а марозіва амаль растала, верная прыкмета падробкі. Таму давялося збегаць на кухню, дастаць шмат ледзянога, цяжкага, як цагліна, купленага некалі сала і прыкласці да каштанчынага твару. Яна войкнула. «Выпі!» Я наліў ёй віна. «Спойваеце непаўналетніх!» Яна крыва ўсміхнулася, павярнуўшыся да мяне. «Мне так шкада яго, о-о!» «Да нічога з ім не зробіцца!» буркнуў я і асушыў поўную шклянку. Яна адпіла і зноў павалілася на падушку. Маю падушку. У дзверы зазванілі. Я пайшоў адчыняць, а калі вярнуўся, яна ўжо сядзела, моцна трымаючы сала каля скулы. У пакоі з'явіўся Буня, кінуўся да яе, застыў на паўдарозе, наляцеўшы на стол. «Як ты, каштанка?» «Вось падла, я яго добра павучыў», горда сказаў Буня. «Але ўсё роўна мала. Вырваўся і ўцёк, казёл». «Уйди, Буня», — промовила каштанка по-расейску. «Уйди и не приходи больше. Понял?» Твар у Буні зрабіўся чырвоны, як у п'янага. Ён не рухаўся з месца, стаяў і глядзеў на яе з любоўю і крыўдай. «Иди», — махнуў я яму. «Ты ж чуў, што табе сказалі. Давай, Буня, я табе напишу». Але ён стаяў. «Иди ў сраку!» — крикнула каштанка. «Я тебя видеть больше не могу. Уйди и убейся где-нибудь, и чтоб навсегда». Скамянелы Буня заварушыўся, але паслухаўся гэтага дзікага крыку. Зашамацела куртка, бразнулі дзверы, і мы засталіся адны. Каштанка паклала ў рот кавалак даўно астылай піцы і пачала асцярожна жаваць. «Налі мне яшчэ віна». Я наліў. Мы чокнуліся. «Я пасяджу ў цябе». «Сядзі». Я зноў прысеў каля яе. «Ты ж не збіраешся да мяне чапляцца, нічога не выйдзе». Я пакачаў галавой і выпіў яшчэ, а потым стаў каля форткі і закурыў. «Дзікабраз, што схаваўся ў нары, больш не малады», — сказала каштанка. «Забыла, як там на кунду, але сэнс такі. Ты мой стары дзікабраз, о-о». «Сама ты дзікабраз. Можаш мне дапамагчы?» Мы зноў гаварылі на бальбуце. Дакурыўшы, я падсеў да яе з кнігай у руках. Засланяючы далонню непрыстойныя карцінкі, усе гэтыя ганюсныя аўтапартрэты Франсуазы Дарлён і яе юрлівага сабакі з тонкімі лапамі і поўсцю, што станавілася дуба на кароткім загрыўку, я паказваў каштанцы толькі тэксты. Паказваў адзін за адным. І яна чытала іх у голас і моршчылася. І ўсё спрабавала прыбраць маю строгую далонь, але я трымаў яе там, дзе трэба, напружваючы запясце, пакуль яна мяне не ўкусіла. Хапнула зубамі проста за валасатую руку. «Ты чаго?» «Нічога». Я загарнуў кнігу і адкінуў далей ад ложка. «Магчыма, ты нешта адчула? Або зразумела? Ну хаця б нешта. Штосьці ўкалола, штосьці падалося знаёмым?» «Не», — сказала яна і дапіла віно. «Спаць хачу». На маёй даўно нямытай падушцы, утапіўшы ў ёй сваё чырвонае вуха, яна так і заснула. Я прылёг побач, спрабуючы ўявіць сабе козліка, як ён блукае па горадзе з разбітым тварам, страціўшы бальбуту і каштанку, і мяне, і цэлы год свайго жыцця.
Нічога, у яго яшчэ ўсё жыццё наперадзе. Усё доўгае жыццё. Я сам не заўважыў, як заснуў побач з каштанкай. А калі прачнуўся, было ўжо занадта позна. «Верачка!» – сказаў я і сутаргава глынуў сліну. На лесвічнай пляцоўцы ўжо былі чуваць яе крокі. У кватэры было цёмна, вока выкалаць можна. Побач прачнулася каштанка і заварушылася. «Што там за Верачка табе прыснілася?» – сказала яна ў змроку, такая блізкая і цёплая каштанка, якая пахла віном і салам. «Ціха!» – цыкнуў я. Позна, было ўжо занадта позна. Верачка асцярожна ўставіла ў замок ключ. Я схапіў каштанку і разам з ёй накрыўся пледам, тым самым пледам, пад якім я заўжды сустракаў Верачку і пад якім хаваўся ад яе. Тым смярдзючым пледам, які Верачка ніколі не магла падняць, бо ёй гэта было забаронена. Забаронена не мной, а тымі правіламі, якія ўсталёвалі не я і не яна, законам, які прыдумаў той, хто пасылаў Верачку з самага сэрца цемры. «Это твоя жонка?» – шэптам спытала каштанка, прыціснуўшыся да мяне пад пледам. Верачка ўвайшла, скінула боты, пайшла мыць рукі. Што яна напявала пад нос сёння? Я не мог разабраць. Шумнае дыханне каштанкі перакрывала сабой усё, казатала мне вуха, не давала дыхаць. «Это Верачка!» – шапнуў я. «Ляжы ціха, і тады ўсё, можа быць, скончыцца добра». «Але яна знойдзе нас тут!» Прыдушаны голас каштанкі гучаў пад пледам, як піск. Нібы па нашых целах бегалі мышы. Куча галодных і брыдкіх мышэй. Мы прыціскаліся адно да аднаго, і я закрываў каштанцы рот, але яна пачала торгацца, і я спужаўся, што задушу яе. Адпусціў, адчуваючы, што ў галаве пачынае злавесна і цяжка грукаць. Мне было блага. «Ёй нельга!» – прашаптаў я. «Зараз яна пойдзе на кухню, памые посуд, пакіне там штосьці, прыйдзе сюды, паляжыць побач, і потым усё скончыцца. Так заўжды бывае, але сёння можа стацца інакш». Каштанка замерла, пацерлася аб мяне, а потым зноў заказатала мне вуха. «А яна, гэтая Верачка, наогул чалавек?» «Я не ведаю», – сказаў я. «Я ніколі яе не бачыў». Каштанка засапла. Вось цяпер я і праўда быў гатовы яе прыдушыць. Верачка звінела посудам. Яна яшчэ не ведала, што дзеецца ў пакоі, дзе мы ляжалі з каштанкай, замёрзшы і прыціснуўшыся адно да аднаго. Зараз яна разбярэцца з кухоннымі справамі, а потым зойдзе, пабачыць і ўсё зразумее. Хутчэй за ўсё яна вельмі добра ўмее бачыць у цемры. Яе позірк пранікае скрозь сцены і дрэвы, скрозь сталь і бетон, скрозь шкло і снег, скрозь зямлю і паперу. Так, праз паперу. І толькі адно ёй забаронена – здымаць гэты стары, выцвілы, паедзены моллю плед. І гэта нас уратуе. Мы маем шанец. Гэта скончыцца. Некалі ўсё гэта скончыцца. І тады каштанка скінула яго. Рэзкім рухам, так, што я не паспеў яе ўтрымаць, яна скінула плед на падлогу і паднялася на ложку. Я ляжаў, моцна заплюшчыўшы вочы, і маліўся. «Брута маў, тау істузу у аутима, тау балбута светузу бу, тау стута айдузу бу, тайфузу уима сау алузу, утутима да аутима, дунау кусутима русое динути». Я больш не чуў ні Верачку, ні каштанку, ні гарадскога шуму за акном. Толькі свой голас, няшчасны голас прымата, які не можа дастаць да галінкі. Цёплыя рукі леглі мне на твар. «Тут нікога няма», – сказала каштанка, з усей эмоцыі выцілася каленам аб стол з маім д'яблавым пачастункам і вылаялася. «Я сыду з твайго логава інвалідам». Я паволі расплюшчыў вочы. Каштанка шчоўкнула выключальнікам, у пакоі зрабілася светла, знаёмыя, абрыдлыя мне прадметы пазіралі на мяне з пагардай. Рэчы ўздыхнулі і сталі на месца, гатовыя працягваць свой нерухомы бег. Каштанка, пакульгваючы, прайшлася па кватэры. «Нікога!» – пачуўся яе голас з кухні. «Нікога! Ніякай Верачкі!» Я недаверліва засмяяўся. «У цябе галюцынацыі!» – сказала каштанка. «Як інтарэсна!» Я, ўсё яшчэ не верачы, пайшоў да яе, абнюхваючы ўсе куты,
зусім як Буня, калі прыйшоў да мяне з інспекцыяй. І праўда, кватэра выглядала так, быццам ніхто не прыходзіў. Або я звар'яцеў, або каштанка спужала Верачку. Бедная Верачка, страшная Верачка, ніколі не бачаная мной Верачка, цемра Верачка, Верачка Вусціш. Ты уцякла ад нейкай саплівай школьніцы. Або ты ўсё яшчэ тут. Хаваешся, чакаеш, калі гэтае дзіцё сыдзе. Цярплівая Верачка, Верачка, якая не сыходзіць проста так, нічога не пакінуўшы і не забраўшы. Я пачаў адчыняць усё, што магло адчыняцца ў гэтай праклятай кватэры. Але марна. Калі Верачка і хавалася недзе тут, дык я мог яе і не пабачыць. Яна магла зрабіцца чым заўгодна. Хоць кавалкам гумовай піцы, хоць недапалкам, хоць моллю, што кружляла вакол каштанкі, стрыгучы спёртае паветра. Я апусціўся на кукішкі і такім вось клоунскім чынам пачаў даследаваць падлогу, спрабуючы знайсці хоць нейкія сляды. Каштанка назірала за мной, кпліва пасмейваючыся, а потым, уздыхнуўшы, таксама пачала поўзаць па падлозе. Я бачыў, якія брудныя ў яе калені, што скажуць яе бацькі. Ты не заўважыла нічога дзіўнага? Пакрэктваючы, я папоўз у бок, хоць мне не надта хацелася аддаляцца ад каштанкі. Я баяўся згубіцца ва ўласным жытле. Нічога не знаходзіла на падлозе, можа, гузік ці нітку, хоць бы нейкі след. Ды не, нічога, каштанка зазірнула за фатэль. Нічога такога, калі, канешне, не лічыць гэтага. Яна працягнула мне далонь, сваю чыстую, утульную далонь, на якой ляжаў кавалак паперы. Я паглядзеў на тое, што яна мне паказвала, і задыхаў часта-часта. Мне здавалася, сэрца зараз выскачыць з грудзей. На далоні каштанкі ляжала выразаная з паперы фігурка. Папера зусім пажаўцела, таму колер фігуркі быў падобны да колеру чалавечай скуры. Гэта была фігурка жанчыны. Няўмела, груба, дрыготкімі пальцамі выстрыжаная з паперы жанчына, у якой школьнай асадкай былі намаляваныя вочы, ледзь бачны нос, распусны і вялікі рот з вялікімі вуснамі, і смочкі, і пупок, і валасы на лабку, і ўсё тое, ад чаго некалі мы вар'яцелі, апантана арудуючы нажніцамі пасярод бяскрайняга дывана. Даўным-даўно, не тут, у іншым жыцці, у іншай імперыі, пад нагамі дарослых, якія вось-вось маглі вярнуцца з працы, на якой яны зараблялі нам хлеб. «Здравствуйте, Верочка!» – проспевала каштанка, усмехаючыся сваёй далоні. «Приятно с вами познакомиться!» Я хацеў вырваць фігурку ў каштанкі з рукі, але яна спрытна перахапіла яе двума пальцамі і кінулася ад мяне на кухню. «Прыемна быць мацнейшай за нечы страх», – прамовіла каштанка, беручы запалкі. «Бывайце, Вера». Не, я не спрабаваў яе спыніць. Я стаяў у дзвярах кухні і глядзеў, як паперка робіцца агнём, і агонь ляціць у ракавіну, як Верачка шыпіць, рассыпаецца на чорныя пялёсткі. Яна проста вярнулася туды, адкуль прыйшла. «Нго ібе ісакі така моломба», – сказала каштанка. «Двум леапардам цесна ў адной нары. Праўда, о-о?» Раздел 12. Скончыўшы сваю гісторыю, я нейкі час маўчу, слухаючы, як рэчы навокал пачынаюць вызваляцца ад улады майго голасу. Спачатку яны яшчэ ледзь чутна гудуць, быццам датычныя да таго, што я тут нагаварыў, але пакрысе пакой апаноўвае цішыня.
Я гляджу на свае пальцы, на іх сіні брудны пыл, вось у што ператварылася нітка, знойдзеная мной у шуфлядзе пустога стала. Стары савецкі дыктафон, стужкавы, казённы, ляжыць перада мной, і я зусім не ведаю, ці хапіла на ім месца, каб запісаць мой аповед да канца. Праверыць я не магу, ды не мая гэта справа. Магчыма, мне наогул нельга да яго дакранацца. Это казённая прылада, як і ўсё тут, людзі, гукі, паветра, і сам я казённы, бо не магу адсюль выйсці. Можна мне пайсці дамоў? Так мы прасілі настаўніцу ў школе, тую, чужую, якая прыходзіла праз 10 хвілін пасля званка на апошні ўрок, абвясціць, што нашая настаўніца захварэла і... Ад яе залежала, мусілі мы пасядзець ціха паўгадзіны і пазаймацца сваімі справамі, або заняткі ўсё ж адбудуцца, або... «Можна нам дамоў!» — гучаў нечы голас, і настаўніца ведала, што ён прагучыць, і мы ўсе цудоўна гэта ведалі і глядзелі на жанчыну каля дошкі з надзеяй і пакорай, і вось яна аглядвала нас, мружачыся, і казала. Што яна казала? Якімі былі запаветныя словы? Толькі ціха. Так гучаў яе прысуд, калі яна была ў гуморы, і мы і праўда ціхенька, але ўжо расплюхваючы радасны гул перад сабой па калідорах, хапалі партфелі і несліся стрымгалоў уніз на ганак да вольнага дня. Я сяджу і ўспамінаю ўсё гэта, і не ведаю, ці трэба мне ненавідзець свае ўспаміны, або лепш зберагчы іх, бо невядома яшчэ чым скончыцца гэты дзень. Магчыма, яны надоўга зробяцца адзіным, што мне дазволена будзе ўзяць з сабой. Даўно ўжо надышоў вечар. У будынку, дзе я сяджу, зачынены сам-насам з дыктафонам, сціхлі і дрыль, і краны, але ён не збіраецца засынаць. Наадварот, калідоры поўняцца ўсё больш гучнымі крокамі, зусім блізка чуваць стомленыя і грубыя галасы. Тут усё толькі пачынаецца, у доме, дзе гасударавы людзі робяць сваю справу. Я маўчу. Мне і праўда няма чаго больш сказаць. Нібы нехта іншы расказаў мою гісторыю, а я, хоць і заўважыў мноства недакладнасцяў, не адчуваю ў сабе права ўмешвацца і крэсліць. Калі б у мяне не забралі паперу, я расказаў бы ўсё як было, і месца на паперы хапіла б. Я ўмею пісаць на паперы. Магчыма, я апошні чалавек, які любіць і ўмее пісаць на паперы. Якая ж ненадзейная штука дыктафон. Ён можа выключыцца, на ім можа скончыцца месца для запісу, ён можа зламацца, і ўсё, капут, трэба расказваць усё наноў, а я не пэўны, што ў мяне хапіла б на гэта моцы. Мне хочацца дамоў, да сваіх кніг. Мне хочацца пакурыць і выпіць урэшце. У мяне дома паўпакета таннага віна, я думаю пра яго з пяшчотай, яно вярнула б мне сілы і прымусіла б зрабіць хоць нешта. Ды і ў прыбіральню даўно хочацца. Пакуль што я цярплю, але ведаю, што варта мне падняцца, і патрэба зробіцца нясцерпнай. Я стараюся не варушыцца. Пусты пакой таксама нічым не выдае сваёй зацікаўленасці. Здаецца, ён ужо зжыўся са мной. Тут мала рэчаў, але яны ўжо прымаюць мяне за свайго. Вось у чым яна, сіла такіх установаў. У тым, што яны робяцца часткай цябе раней, чым ты змог пра гэта падумаць. І вось нарэшце доўгачаканы грукат каля дзвярэй. Шчоўкае замок. «Честно говоря, я про вас забыл», — смеется мой государов муж, подкидываючи и ловячи ключи. «Столько дел. Еще и работы подбросили под вечер. Понапривозили этих. Не скоро домой пойду. Вот кто их заставляет ходить на все эти шести? Совести у людей нет». Я молчу. У яго добрый настрой. Напэўна, добры настрой у такого чалавека — это кепскі знак. Ён садится на край стола и забирает диктофон. «Выговорились?» «Не знаю». «А кто знает?» «Ладно, не волнуйтесь, уже не важно. Вообще-то я вот что пришел сказать. Можете спокойно идти домой. У нас к вам вопросов больше нет». «Как это нет?» — кажу я и разумею, что мне як мага хутчэй трэба знайсці прыбіральню. «Нет, нету», — потискаю он плечима. «Все в порядке, закон вы не нарушали. А если какой-то и нарушили, то не тот, который в нашей компетенции. Вскроются новые факты, вызовем. Хотя какие тут факты? Все ясно, все как на ладони. Интересное, конечно, дело на фоне остальных, с особенностями, но мы разобрались». Я не сыходжу.
Сяджу і гляджу на яго, як быццам гэта я тут галоўны. Олег Олегович. Я дрыжу. Я не ведаю, што мне сказаць. Олег Олегович, ідзіце, вы свабодны. Я глытаю сліну. І з раніцы нічога не еў, у роце кісла, я хачу памачыцца, але не сыходжу. Хотите еще что-то услышать? Здивляется он. Ну ладно, могу в 2 словах поделиться. Кашкан во всем призналась, рассказала, как было дело, как она придумала какой-то тайный язык, балбутта. От слова болтать, конечно. И с Козловичем на нем переписывалась. Детский сад. А потом задурила головы вам и Бундесу, а больше всех этому Козловичу Денису, который в нее тоже влюбился, дурак молодой. Приставал, проходу не давал, а она с ним покрутила, а потом дала ему отворот-поворот. Парень от любви несчастный из окна и выбросился. А перед этим ножиком на коже у себя стишки написал какие-то, на этом их тайном языке. Хотите знать, что он написал? Кашкан нам перевела. Что-то вроде «мы легкие, как бумага, падаем в пропасть и орем». Это он ей написал на балбутто, этом ихнем. У него психический срыв случился. Бывает. В таком возрасте гормоны еще как шалят. И он подошел до дверей, нетерпеливо позвониваючи ключами. А вам, Олег Олегович, советую, вы поосторожней с этими малолетками. Сами должны понимать, с ними свяжешься, можно под статью загреметь. Я-то вас понимаю в чем-то. И он понизил голос и по-змовницку усмехнулся. А вот у нас здесь не поймут. Вы уже не молодой человек, старше меня, пора уже успокоиться. Вы женаты? В разводе, сказал я и выбег у калідор. Ледзь паспеў да прыбіральні. Гасудараў муж здзіўлена паглядзеў, як я рву дзверы не ў той бок. Больш я яго не бачыў. У школе мы пасля такіх аблягчэнняў казалі, парадзіруючы тэлевізійную рэкляму: «Шчасце есть!» Зашпіліўшы штаны, я паглядзеў на сябе ў бруднае люстэрка і выйшаў на калідор. Паўсюль кіпела праца. Недзе крычалі, недзе ўшчувалі, недзе маўчалі так, што лепш бы з тых кабінетаў чуўся крык. Я выйшаў міма дзяжурнага на ганак і глыбока ўдыхнуў паветра. Закурыў і павольна пайшоў па вуліцы туды, дзе былі ліхтары, людзі, смех, дзе шумеў горад М. Мой горад. Я вырашыў дайсці пехам да свайго дому з мемарыяльнай шыльдай. Мне не было куды спяшацца. У кафетэрыі нейкага гастраному я купіў 2 піражкі з мясам і з'еў іх тут жа каля касы, выціраючы пальцы аб паліто. Прайшоў па Кнорына дадому кіно і па бульвары Талбухіна рушыў на праспект. Недзе там я ўпершыню сказаў Козліку пра лёгкасць. Працытаваў яму Імрэ фон Штукара, але не сказаў, што гэта цытата. Мне хацелася, каб ён думаў, што гэтыя прыгожыя словы напісаў я, на паперы, ад рукі, так, як я ўмею і люблю. На бульвары было даволі шмат людзей. У горадзе пацяплела, лаўкі былі занятыя моладдзю, прыкладна козлікавага ўзросту. Я чуў урыўкі іх размоваў. Не, Козліка на іхным месцы я ўявіць не мог. Козлік быў не такі. Гэтыя былі цяжкія, падуладныя зямлі, на якой ім собіла нарадзіцца. Яны жылі паводле законаў яе прыцягнення, слухалі яе і ступалі на яе ўпэўнена, бо ведалі, што яна будзе іх насіць яшчэ доўга, пакуль не стоміцца. А Козлік быў як слова, напісанае на паперы. Яны знікнуць, а Козлік застанецца. Да мяне раптам падбег сабака. Высокі, ладны паляўнічы сабака ў бліскучым ашыйніку. Я інстынктыўна адхіснуўся, схапіўшыся за край лавачкі, а ягоная гаспадыня ўжо бегла мне насустрач. «Карлотта!» — крыкнула яна. «Фу! Фу! Ко мне!» Я прысеў на лавачку і закурыў. Сучка тыцкалася мне ў калені вострай пысай, азіралася на гаспадыню, але не спяшалася пакінуць мяне ў спакоі. Я паглядзеў у сабачыя вочы. Мне было цікава, ці можна пабачыць у іх нешта, што сведчыла пра натуральную патрэбу сабакі ў падпарадкаванні. Але я так і не змог нічога ў іх прачытаць. Нібы гэта была кніга на зусім іншай мове. Гаспадыня падышла, круцячы ў руках павадок, надзела яго на паслухмяную тонкую сабачую шыю. «Извините», — кинула яна, облизнувши вусны, — убежала. Шею вытащила, и как умудрилась, вырвалась и убежала.
Но она не укусит, тем более вы ей, смотрю, понравились. Красивая собака, сказаў я. Але, здаецца, ёй было напляваць, што я думаю пра яе пародзістую сучку. Нічога не здарылася, і добра. Не сказаўшы ні слова, яна пацягнула сабаку ў цемру, а я паглядзеў на свае рукі, на іх скуру, на якой кучаравіліся сівыя валаскі, і падумаў, што ў мяне засталася ягоная кніга з вершамі і карцінкамі. Што яшчэ трэба такому чалавеку, як я? Можа, ён сам яе намаляваў і напісаў усе гэтыя вершы, а я біўся галавой аб паперу. Ну і што? Галоўнае, што я на волі, жывы, і ў мяне ёсць мова. А яшчэ я падумаў пра тое, што заслужыў сёння крыху спагады ад тых, хто мяне любіць, крыху спагады і асалоды. Павінен жа хоць нехта ў гэтым горадзе мяне любіць.